Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Валянцін Тарас на выспе ўспамінаў. На арбіце звязды. У раздзеле «Прарочыя сны» я ўжо згадываў Надзею Міхайлаўну Баўбель, кабету, якая была звязана з менскім падполлем. Згадываў пра тое, як па даручэнні Надзеі Міхайлаўны пабываў аднойчы ў прафесара Клумава, каб перадаць яму пэўную фразу, аб сапраўдным сэнсе якой не меў ніякага ўяўлення. Не ведаў, што фраза ўмоўная, што гэта шыфр. Тое было ў студзені 42-го, а на пачатку лета я стаў выконваць больш сур'ёзнае даручэнне, але цяпер ужо ведаў, што яно смяротна небяспечнае. Надзея Міхайлаўна даручыла мне распаўсюджванне падпольнай газеты «Звязда». Праўда, слова «распаўсюджванне» тут не зусім дарэчы. У Надзеі Міхайлаўны быў толькі адзін асобнік, з якім я хадзіў па розных адрасах да людзей, якіх Баўбель добра ведала і не сумнявалася, што ім можна даверыцца, даць ім прачытаць падпольную газету. Але казаць, адкуль яна ў мяне, я не павінен быў нікому. Казаў, што знайшоў пад дзвярыма, нехта падкінуў. І абсалютна нікому я не павінен быў нават паказваць газету без дазволу Надзеі Міхайлаўны. Не паказваць, не хваліцца, што бачыў яе, што трымаў у руках. Без майго ведама нікому ні слова. Гэта быў першы нумар падпольнай звязды, малафарматны, крыху большы за старонку школьнага сшытка, хутчэй улётка, чым газета. У музеі Вялікай айчыннай вайны на стэндзе экспазіцыі, прысвечанай менскаму гарадскому камуністычнаму падполлю 1941-1944 гадоў, можна паглядзець на адзін з ацалелых асобнікаў. У рукі яго не возьмеш, ён за шклом. І неяк дзіўна ўсведамляць, што 12-гадовым хлопчыкам я меў дачыненне да гэтай звязды 1942 году, і ледзь не паплаціўся за яе жыццём. Пакладацца над безданню. У спісах удзельнікаў менскага падполля Надзеі Міхайлаўны Баўбель не значыцца, і я ведаю чаму, але пра гэта пазней. Галоўнае, што яна была ў падполлі, ва ўсякім разе мела да яго дачынення, як і той чалавек, з якім яна сышлася падчас акупацыі. Муж Надзеі Міхайлаўны, міліцыянт Пётра Баўбель, пакінуў Менску апошнія дні чэрвеня 41-го году перад самым прыходам немцаў, і яна засталася адна з невылечна хворай дачкой на руках, 14-гадовай Ліляй. На руках у літаральным сэнсе. У Лілі была хвароба Даўна ў самай цяжкой імбецыйнай форме. Дзяўчынка амаль не ўмела размаўляць, не магла самастойна есці, яе кармілі з лыжкі, як малое дзіця. Аддаваць яе ў спецінтэрнат Надзея Міхайлаўна не хацела, кінула дзеля яе працу, працавала яна рахункаводам у домакіраўніцтве. Калі за год да вайны памерла Ліліна бабуля, маці Надзеі Міхайлаўны, і Ліля засталася без нянькі. Надзеі Міхайлаўне проста пашанцавала, што ў тым безвыходным становішчы, у якім яна апынулася, дом пайшоў дымам, сродкаў для існавання ніякіх, сваякоў у горадзе няма, блізкія знаёмыя, самі пагарэльцы і нічым дапамагчы не могуць. Ёй сустрэўся чалавек, на плячо якога яна змагла абаперціся, які раздзяліў з ёю такую турботу, як Ліля. Звалі таго чалавека Канстанцін. Прозвішча не ведаю, імя па бацьку выпала з памяці, можа таму, што я ніколі не звяртаўся да яго па бацьку. Для мяне ён быў проста дзядзька Костя. Ён быў не тутэйшы, прыехаў у менскую камандзіроўку перад самай вайной аднекуль з Каўказу, ці то з Грузіі, ці то з Асетіі, з нейкага невялічкага гарадку. Не ведаю, хто ён быў па прафесіі, з якой нагоды прыехаў у Менск, не ведаю і ягонай нацыянальнасці, ці то грузін, ці то асецін. Па-расейску размаўляў амаль без акцэнту, толькі некаторыя словы гучалі з акцэнтам, тыя, у якіх ёсць мяккае «л». Мякка яно ў яго не вымаўлялася.
Не ведаю таксама, як ён пазнаёміўся з Надзеяй Міхайлаўнай. Калі я ў студзені 42-го году няпрошана прыйшоў да яе ў госці, яны ўжо жылі разам. Прывёў мяне да Надзеі Міхайлаўны голад. Пра тое, як я галадаў у першую ваенную зіму, асобны расповед, а пакуль што аб тым, што звязана з Надзеяй Міхайлаўнай. Выпадкова я даведаўся, пачуў ад некага, дзе яна жыве, дзе пасялілася пасля таго, як не стала нашага трамвайнага завулку. На Цнянскай, у самым яе канцы, у дамку наводшыбе ад вуліцы. І адразу згадалася, як некалі да вайны у трамвайным быў з мамай у гасцёх у Надзеі Міхайлаўны, як яна частавала нас гарбатай, а да гарбаты быў пірог з чарнічным начыннем, яшчэ гарачы, толькі што з бляхі. Успамін пра той пірог і вёў мяне на Цнянскую. Надзея Міхайлаўна прыадчыніла дзверы, глядзела здзіўлена, не пазнавала і раптам ахнула. А божа, Валік! Узрадавана схапіла мяне за руку, зацягнула з ганку ў сенцы. Другія дзверы з сенца ў хату былі насцеж, і ў твар мне дыхнула ласкавым цяплом печы, густымі пахамі ежы, смажанай рыбы і варанай бульбы. І ў мяне адразу пацяклі слінкі, у роце зрабілася горача і кісла, цягуча засмактала пад лыжачкай. Дагэтуль, нават калі сыты, як толькі пачую тыя пахі, цякуць слінкі і пад лыжачкай смокча. Голад жыве ў маёй памяці, як салітэр у вантробе. І вось я ў невялікім пакоі. Нізенькая столь, выцвілыя жаўтлявыя шпалеры на сценах, два вакны ў сінявата-шызых карунках інію на шыбах. У прамежку паміж вокнамі стаіць стары абшарпаны камод, каля правай стенкі ложак, засланы сіняй капай, з горкай падушак адна за другую меншая. Па левую руку ад уваходу белая кафельная грубка, у топцы палаюць, патрэскваюць дровы. Каля грубкі сядзіць на падлозе Ліля, таўстая, у карычневай бумазейнай сукенцы, падстрыжаная пад нуль, як хлопчык, качае па падлозе сасновы цурбачок-кругляшык. А пасярод пакою, замест стала, даўгі вузкі варштат, завалены самымі рознымі дзвярнымі замкамі, клямкамі, засаўкамі, ваконнымі крукамі і шпінгалетамі, дзвярнымі петлямі, ключамі розных канфігурацый, усё іржавае ў акаліне. За варштатам стаіць незнаёмы мне мужчына ў чорнай паркалёвай кашулі з закасанымі рукавамі, у чорных паркалёвых шараварах, джыгае напільнікам падушцы замацаванага ў цісках вялізнага амбарнага замка. Я адразу ўбачыў, што гэты чалавек не беларус, не расейскі, і падумаў, што ён габрэй. Кучаравы, гарбаносы, чорныя вусікі, як у сёмы цырульніка з нашага трамвайнага завулку. Але габрэй не мог, як ні ў чым не бывала, знаходзіцца па-за гета. У любы дом у любую мінуту маглі ўваліцца паліцаі з праверкай дакументаў, ці суседзі маглі завітаць з якой нагоды. А ён белазуба усміхнуўся, спытаў, не ў мяне, у Надзеі Міхайлаўны, што за мальчык. Яна сказала, што мальчик свой, што яна сябравала з маёй маці, добра ведае ўсю нашу сям'ю. Неплохой мальчик. Ён усміхнуўся, звярнуўся цяпер ужо да мяне. Мальчик-спальчик, человечек-кузнечик, ты почему такой кузнечик, а, мальчик? Я сумеўся, не ведаючы, што сказаць. Сёння, згадваючы, як я выглядаў у тую зімку, усміхаюся, як тады дзядзька Костя. І сапраўды кузнечик, жаўтлява-зялёны конік, худенькі да празрыстасці, адны вочы на твары. Ён адклаў бок напільнік, выйшаў за варштату, падышоў да мяне, падаў руку як даросламу. «Меня зовут Константин». Ён назваў сваё імя па бацьку, якое я, як не стараюся, не магу ўспомніць. Я назваўся, але ён не адпускаў маёй рукі, глядзеў на мяне уважліва, дапытліва і неяк сумна, са спагадай, і раптам, панізіўшы голас, спытаў нібы па сакрэце: «Ты, наверное, очень кушать хочешь, а, кузнечик? Я тоже проголодался». И сказал Надее Михайловне: «Слышишь, Надя, мы с кузнечиком хотим кушать». Да нас, спатыкаючыся, як маленькае дзіця, якое вучыцца хадзіць, прыкульгала Ліля,
Ухапілася за матчыну спадніцу, утаропілася ў мяне, раскрыўшы рот з рэдкімі крывымі зубамі. Твар у яе быў круглы, як поўня, бледна-жаўтлявы, вочы шчылінкамі, бровы вертыкальнымі стрэлачкамі. Кітайчанё. Праз шмат гадоў я недзе прачытаў, што кітайскі твар у дзяцей адна з адзнакаў хваробы Даўна. «Гэта Валік, дачушка», — сказала Надзея Михайловна. «З нашага трамвайнага завулку, ты помніш Валіка?» Надзея Михайловна, як многія тагачасныя мельчукі, выхадцы з вёскі, размаўляла па-расейску і па-беларуску адначасова у залежнасці ад мовы суразмоўцы. «Валік!» — радасна прагнюсявіла Ліля. «Дядя!» З куточкаў рота ў яе цякла сліна, і Надзея Михайловна уцёрла ёй рот насоўкай, пагладзіла па галоўцы. «Разумніца ты моя!» Абедалі на куханьцы, і аказалася, што на абед няма ніякай рыбы, хоць ёю пахла на ўсю кватэру. Але гэта быў пах рыбінага тлушчу, якім Надзея Михайловна заправіла бульбу. На адной з паліц у куханьцы стаяла 3-літровая бутля гэтага тлушчу, ачышчанага, медычнага. У апошнія дні чэрвеня 41-го году і ў першыя 3 дні акупацыі мельчукі рабавалі харчовыя крамы, базы, склады, аптэкі. З аптэчнага складу і прынесла Надзея Михайловна тую бутлю. Расходвала ашчадна, у студзені 42-го ў бутлі заставалася не менш літра. О, гэты рыбін тлушч, ненавісны да вайны, які мама некалі прымушала мяне прымаць па сталовай лыжцы 3 разы на дзень пасля нейкай хваробы. І гэта было пакутай глытаць залаціста-зялёны, падобны на мёд, але такі гідкі рыбін тлушч, такі самы гідкі, як і касторка, а цяпер я прагна еў запраўленую ім бульбу, і яна была нечувана смачнай. На харчох Надзеі Михайловны я падушэў, крыху паправіўся, таму што стаў прыходзіць у дамок на Цнянскай ледзь не кожны дзень. Надзея Михайловна сама папрасіла, каб прыходзіў, а то Ліля ўвесь час адна, без равеснікаў. Ёй таксама кампанія патрэбна, гэта толькі здаецца, што яна нічога не разумее. Але яна ўсё-такі нічога не разумела, у яе быў розум 3-гадовага дзіцяці. Да таго ж неразвітага, я не мог з ёю ні аб чым размаўляць, не ўяўляў, як і ўва што з ёю бавіцца, хіба што качаць па падлозе бярозавыя цурбачкі. Я быў рады, калі дзядзька Костя даручаў мне сваю работу. Рашпілем і кавалкам наждачнай паперы я сашкрабаў іржу і акаліну з дзвярных замкоў, засавак і петляў, з усяго гэтага жалеза, якое ён назбіраў на попелішчах спаленых гарадскіх кварталаў. Рамантаваў і прадаваў на камароўскай таўкутцы. Ды хоць у час акупацыі літаральна ўсё, пачынаючы з цвіка і швейнай іголкі, зрабілася дэфіцытам, тавар дзядзькі Косці не карыстаўся попытам, таму што амаль ніхто ў акупаваным Мінску не будаваўся, не рабіў капітальнага рамонту, амаль нікому не патрэбныя былі ні замкі, ні шпінгалеты, ні якія іншыя скабяныя прычындалы. Гандаль імі быў для Канстанціна маскіроўкай, ягонае пастаяннае месца на камароўскім рынку выкарыстоўвалася для канспіратыўных сустрэч. Падыходзіць чалавек, цікавіцца замком ці якой клямкай, хто зверне на гэта асаблівую ўвагу. На камароўку дзядзька Костя выпраўляўся ў пэўныя дні тыдня разам з Надзеяй Михайловнай. І я некалькі разоў заставаўся з Ліляй за няньку, што было для мяне цяжкім выпрабаваннем. Як толькі за маці зачыняліся дзверы, Ліля пачынала раўці і раўла гадзінамі. Я не ведаў, што рабіць, чым яе супакоіць, спрабаваў як-небудзь насмяшыць, хадзіў перад ёю на карачках, мяўкаў, гаўкаў, мэкаў, а яна замаўчыць на хвіліну, глядзіць на мяне, раскрыўшы рот, і зноў пачынае раўсці. «Мама! Мама!» Пакутай было яе накарміць, я не мог да яе нават падступіцца. Яна адштурхоўвала талерку з зупай, матляла галавою, ухіляючыся ад лыжкі, якую я спрабаваў данесці да ейнага роту, плявалася, вішчэла. Ды каб жа толькі гэта, у маці яна прасілася на гаршчок, а ў мяне не прасілася, сюсяла на падлогу. А неяк не толькі ўсюсялася.
І тут ужо я быў бездапаможны, таму што падцерці за ёю лужыну я яшчэ мог, але сцягнуць з яе загаджаныя штонікі было звыш маіх сілаў. Не давала тое зрабіць не толькі гідлівасць, але і пакутлівая цяжкая няёмкасць, неадольны сорам, блізкая да нейкага незразумелага страху збянтэжанасць. Бо, нягледзячы на сваю амаль немаўляцкую дзяціннасць, Ліля была дарослая дзяўчынка. У яе ўжо выпукліліся грудзі, што мяне і бянтэжыла, палохала, хоць тады я яшчэ не разумеў, што са мною адбываецца. Такі ж сорам, такую ж пакутлівую няёмкасць выклікала ўва мне і Ліліна ласкавасць. Раптам яна пачынала лашчыцца да мяне, як лашчылася да маці і дзядзькі Косці, абдымала за шыю, лезла з пацалункамі, і я груба адштурхоўваў яе, гыркаў: «Сядзі ціха!» А Ліля, як кожнае малое дзіця, а яна была 14гадовае малое дзіця, ласкавы парыў якога зняважылі, пачынала ціхенька плакаць, горка, бездапаможна. І тады мяне ахоплівала вострае незразумелае пачуццё, пранізлівы адчай. Я не разумеў, што гэта пачуццё спачування, жаль да няшчаснай чалавечай істоты, якой я нічым не магу дапамагчы. Гэта цяпер я магу разабрацца ў тагачасных сваіх пачуццях, даць ім вызначэнне. Згадалася толькі што над гэтай старонкай, як такі самы жаль, што і жаль да Лілі, ахапіў мяне, калі мы, Алеся Адамовіч, Навум Кіслік і я, увайшлі ў палату псіхіятрычнай клінікі ў Навінках, дзе ляжаў наш блізкі друг Рыгор Бярозкін. Страшэнны інсульт, гэта здарылася летам 1979 году, знішчыў Грышаву свядомасць, разбурыў ягоны бліскучы і скрамётны розум, ператварыў Грышу ў бязмоўнае стварэнне з бессэнсоўнымі вачыма, якое магло адно мычэць і стагнаць. Але ўсё роўна гэта быў Рыгор Бярозкін, чалавек, якога мы любілі і працягвалі любіць, які і цяпер быў нам дарагі. І калі размова заходзіць пра эўтаназію, гэтае забойства ў імя міласэрнасці, каб пазбавіць такіх, як Ліля Баўбель, ад бессэнсоўнага, бескарыснага існавання, а такіх, якім стаў пасля інсульту Грыша, яшчэ больш бескарыснага, я думаю, а як быць з любоўю і жалем, як пераступіць праз іх, ці можа міласэрнасць прыняць аблічча гвалтоўнай смерці? Гэта ж у нацыстаў была праграма эўтаназіі. Памятаю, як дзякавала Богу ніякая няверніца Надзея Міхайлаўна за тое, што нараіў ёй нікога не слухаць і не аддаваць Лілю ў спецінтэрнат для цяжкіх даўнаў, што да вайны раілі ёй зрабіць многія. Помню, як яна баялася, што Лілю могуць адабраць у яе міласэрныя звяры ў чорных эсэсаўскіх мундзірах. Хоць, вядома, пытанне аб эўтаназіі спрэчнае, асабліва ў цяперашні вельмі рацыянальны час. Але вярнуся да падпольнай звязды. Яшчэ да яе была адна тайная небяспечная рэч. Школьны сшытак з перапісаным у яго вершам Сергея Міхалкова дзецям акупіраваных абласцей. Гэты сшытак Надзея Міхайлаўна дала мне прачытаць яшчэ зімою, у тым жа студзені 42-го году, калі я стаў сваім у доміку на Цнянскай. Помню той верш на памяць, хоць з тае пары ні разу яго не перачытваў. Ранним утром на рассвете, когда мирно спали дети, Гитлер дал войскам приказ и послал солдат немецких против всех людей советских, это значит против нас. Верш даўгі займаў увесь сшытак. У канцы аўтар заклікаў дзяцей, якія апынуліся ў акупацыі, прыняць удзел у барацьбе з нямецка-фашысцкімі захопнікамі. «А ты готовы прыняць удзел?» – спытала Надзея Міхайлаўна. «Не спужайся?» Вядома ж, я быў гатовы. Гэта цяпер бачу, што верш быў далёкі ад паэзіі, голая рыфмаваная агітка, але тады сэрца ў мяне калацілася ад хвалявання, было і радасна і страшна, вострае пачуццё небяспекі і разам з тым адвагі перапаўнялі маю хлапечую душу. Як да вайны у кіно, калі глядзеў фільм «Федька», дзе хлапчука будзёнаўца з усіх бакоў акружаюць белагвардзейцы,
А ён страляе па іх з кулямёта Максіма з тачанкі, якая спынілася пасярод стэпу. Усхрапваюць ад жудасці, ржуць і становяцца на дыбы коні, валакуць тачанку, у якой адляцела кола. Побач з Федькам хіліцца на бок цела забітага камандзіра. Вось-вось заб'юць і яго, 13гадовага Федьку, але ён і не думае здавацца, ён не збаіцца, і я не збаюся. Такое самае хваляванне ахапіла мяне, калі ўзяў у рукі нумар падпольнай звязды. Шэры газетны лісток біў па пальцах токам і замірала душа, як ад боязі вышыні, калі стаіш над высокім абрывам альбо на балконе высотнага гмаху на апошнім паверсе. І жудасна і цягне кінуцца ўніз галавою. Ведаю гэта па сабе, бо ў мяне гэтая хвароба, боязь вышыні. Забірала душа і кожнага разу, калі ішоў па пэўным адрасе з падпольнай звяздой за пазухай. Адчуванне небяспекі не пакідала ні на хвіліну, быццам ідзеш па вузенькай хісткай кладацы над безданню і ў любы міг можаш сарвацца. Вядома, усе гэтыя вобразныя параўнанні мне тады і ў галаву не прыходзілі. Гэта цяпер я іх знаходжу, а тады мне было проста страшна. Аднойчы я такі сарваўся з кладачкі. У габрэйскім гета. Час ад часу я прабіраўся ў гета ў адведкі да бабулі Крэйнай і дзеда Міколы. Яны жылі побач з юбілейнай плошчай на Танкавай, у маленечкім убогім доміку. На куханьцы, памятаю, падлога была земляная. Такім самым убогім, што і амаль усе хацінкі на даваеннай Танкавай, дзе спакон веку жыла габрэйская галота, рамесніцкі люд. Шаўцы, краўцы, бондары, лудзільшчыкі, майстры па рамонце гадзіннікаў, акуляраў, парасонаў, пільшчыкі дроваў, балаголы і гэтак далей. Дзед Мікола належаў да тамтэйшай эліты, ён быў сталяр-чырванадрэўшчык. У асноўным габрэі жылі і на іншых прылеглых да юбілейнай плошчы вуліцах, вулічках і завулках. Гета невыпадкова было ўтворана менавіта ў тым раёне Менска. Дзясяткам тысячаў людзей не трэба было нікуды перасяляцца. Там жа, на Танкавай, дзе цяпер узвышаецца велізарны жылы дом, абліцаваны чырвонай керамічнай пліткай, сімвалічна для будынка, узведзенага на крыві вязняў гета, хоць, вядома, праектоўшчыкі і будаўнікі наўрад ці думалі пра нейкую сімволіку. Стаяў у тыя гады даўжэзны, як лагерны барак, аднапавярховы драўляны дом, кватэр на 15. А ў адной з тых кватэр жыў хлопчык, якога звалі Люсік. Па гадох ён быў мой равеснік. З боку бабулі Крэйны ён даводзіўся мне нейкім далёкім родзічам. Праз яго ўсё і здарылася, хоць я і сам быў вінаваты. Самавольна, без ведама Надзеі Міхайлаўны, вырашыў даць яму прачытаць падпольную звязду. У той дзень на кватэры ў Люсіка у цеснай двухпакаёўцы сабралося поўна людзей. Нейкая там была сходка, нешта там абмяркоўвалі. На гета амаль кожны тыдзень накладваліся розныя санкцыі, кантрыбуцыі, уводзіліся новыя правілы. То жыхароў гета абавязвалі на працягу 3 сутак сабраць і ўнесці ў казну германскіх уладаў велізарную суму грошай на пакрыццё стратаў, якія панёс нямецкі народ па віне габрэяў, то здаць залатыя рэчы, футры і каштоўныя камяні, то абвяшчалася, што з такога-то дня габрэі абавязаны, знаходзячыся на вуліцах гораду па-за гета, хадзіць толькі па бруку у 5 кроках ад тратуару, а той, хто ступіць на тратуар, будзе сурова пакараны. Не ведаю, што менавіта абмяркоўвалі ў той дзень на кватэры ў Люсіка, але тая сходка ледзь мяне не пагубіла. Мне паклікаць Люсіка ў двор і там, дзе-небудзь за сараямі, паказаць яму газету, а я зрабіў гэта ў доме, на кухні. Загадаў, каб ён зачыніў дзверы, я табе нешта пакажу. Дастаў з-за пазухі складзены ўдвая лісток, разгарнуў і даў Люсіку. Прачытай, толькі хутка. Ён здзіўлена ўзяў газетку, забегаў вачыма па старонцы і тут жа адарваўся ад чытання, ашалела ўзрадавана вылупіўся на мяне. Адкуль гэта ў цябе? Адкуль, стуль, чытай. Але я не папярэдзіў, не паспеў папярэдзіць, што ён мусіць маўчаць, што гэта тайна. І Люсік раптам, як апантаны, кінуўся да дзвярэй, адчыніў іх нагою насцеж.
Я кінуўся за ім, схапіў яго ззаду за кашулю ўжо за дзвярыма ў калідорчыку, што вёў у пакойчык, дзе ішла сходка, але ён лёгка вырваўся і з парогу пакойчыка пракрычаў нешта па-габрэйску. У пакойчыку таўкліся чалавек 20, гаманілі ўсе разам, аб нечым спрачаліся, і ўсе разам на паўслове, як выключанае раптам радыё, замоўклі, утаропіліся ў Люсіка, а ён гучна, ледзь не крыкам, пачаў чытаць, абедзвюма рукамі трымаючы газету перад сабою. Нямецка-фашысцкая грабежніцкая армія церпіць паражэнне за паражэннем. Пад ударамі чырвонай арміі яна адкатваецца на захад. Доблесныя палкі і дывізіі чырвонай арміі падышлі да роднай нашай беларускай зямлі. Настаў час расплаты з крывавым ворагам. Гэта быў тэкст караценькага, якіх-небудзь 20 радкоў перадавога артыкулу пад назовам «Блізкі час аслабанення», пад якім чамусьці ў дужках стаяў подпіс «Сакратар ЦК КПББ», без прозвішча, але пісаў гэты безыменны сакратар ЦК няпраўду. Тады, у чэрвені 42-го, не фашысцкая, а чырвоная армія ўсё яшчэ цярпела паразу за паразай. Немцы прорвали савецкі фронт на поўдні, наступалі на сталінградскім напрамку, уварваліся на паўночны Каўказ, а заходні фронт грымеў далёка за Смаленскам. Пра гэта кожны дзень крычэла нямецкая прапаганда, але ёй не верылі. Верылі мне, таму што хацелі верыць, асабліва гета, асуджанае на смерць. Дачытаць Люсіку не далі, да яго прыціснулася хударлявая жанчына ў чорнай шоўкавай сукенцы, рыжавалосая, з выразна габрэйскім тварам, нос, што дзюба ў ястрабійцы. Яна падалася мне старой, як баба-яга, але цяпер, аднаўляючы ў памяці ейны твар, бачу, што ёй было гадоў 40. Люсік і апамятацца не паспеў, як яна спалохана і разам з тым драпежна выхапіла газету з ягоных рук, утаропілася на яе і адразу ж на Люсіка, нешта спытала па-габрэйску. Люсік не адказаў, азірнуўся на мяне, я стаяў за ім. Твар у яго быў разгублены, губы дрыжэлі. Жанчына адштурхнула Люсіка локцем, падступілася да мяне і таксама па-габрэйску, як толькі што ў Люсіка, нешта спытала. Але, відаць, па твары маім убачыла, што я не разумею, і злосна спытала па-расейску: «Ты кто? Я тебя не знаю. Почему ты без латы? Ты не еврей?» Вочы ў яе былі таксама нейкія рыжыя, ржавыя, поўныя жаху. Жах гэты перадаўся мне, перацёк ва ўсю маю істоту. Жах, як і гістэрыка, заразны. Я падаўся назад, але жанчына ўчэпіста схапіла мяне за руку, сунула под нос газету. «Это ты принес? Хочешь, чтобы нас всех расстреляли? Что ты молчишь? Я тебя спрашиваю, паршивец!» Я паспрабаваў вырваць руку, але жанчына яшчэ больш учэпіста сціснула мне запясце, вострыя пазногці, што кіпцюры уваткнуліся ў скуру. «Ты никуда не пойдешь, ты пойдешь со мной!» І тут нейкі стары дзядзька ў паласатай кашулі з закасанымі рукавамі, у саламяным капелюшы, з-пад якога тырчэлі сівыя кучаравыя валасы, таўсты, з барвовым тварам, нешта рэзка сказаў жанчыне, яна таксама рэзка адказала, і яны пачалі спрачацца, усё больш павышаючы голас. Я не разумеў ні слова, але што мне пагражае нешта страшнае, гэта я разумеў. Ногі ў мяне здранцвелі, і ўвесь я здранцвеў, і не было сіл упірацца, калі жанчына, адмахваючыся ад старога свабоднай рукой, заціснутай у ёй газетай, пацягнула мяне да дзвярэй. Стары заступіў ёй дарогу, страшным голасам гаркнуў «Найн!» і затрос сціснутымі кулакамі каля твару жанчыны, затупаў на яе нагамі і ўсё крычэў нешта страшным голасам. І ўсе, хто быў у пакойчыку, таксама закрычэлі, загаманілі ўсе разам, але стары перакрычаў усіх, выкрыкнуў нейкую фразу і стала ціха. І жанчына павольна адпусціла маю руку. І я пачуў: «Ладно, можешь идти. Помни тетю Гиту, что тебя пожалела, но больше здесь не появляйся». І як толькі яна гэта сказала, я выхапіў у яе з рукі газету, знянацку, як яна нядаўна выхапіла яе з рук Люсіка, кінуўся да дзвярэй. Людзі перада мною расступаліся жывым калідорчыкам. Пазней я даведаўся ад Люсіка, што адбылося.
Тая жанчына, Гіта, была служачай юдэнраду габрэйскага самакіравання гета і адказвала за парадак на Танкавай. Калі пакарыстацца цяперашняй тэрміналогіяй, была куратарам ад юдэнраду. Яна смяротна спалохалася, што за звязду праз мяне усю Танкавую расстраляюць і хацела здаць мяне нямецкаму каменданту гета, бо немцы ўсё роўна даведаюцца, што на кватэры ў Люсіка чыталі падпольную бальшавіцкую газету і лепш самім, пакуль не позна, адцурацца ад гэтага падшыванца, які яе прынёс. Крычэла, што ёй мяне шкада, але ж я гой, а свая габрэйская кашуля бліжэй да цела. Але стары Фрумкін сказаў, і ўсе, хто быў на сходцы, яго падтрымалі, што калі Гіта здасць мяне каменданту, габрэі Танкавай яе праклянуць, яе і ўвесь ейны род да 7-га калена, што яе пракляне Бог. 60 гадоў прайшло з таго дня, а я, згадваючы, як усё тое было, толькі цяпер да канца разумею, што гэта сама смерць неахвотна адпусціла тады маю руку. І адчуваю на запясці яе учэпістыя пальцы. На гэтым мае дачыненні да падпольнай звязды скончыліся. Недзе на пачатку ліпеня каля нашага дому на Пушкінскім пасёлку мяне падпільнаваў нейкі незнаёмы дзяцюк. Спытаў: «Ты Валік?» «Валік? А што?» «Цётку Надзю Баўбель ведаеш?» Я спалохаўся, ніколі не бачыў гэтага дзіцюка ў Надзеі Міхайлаўны. Таму прамаўчаў, толькі плячыма паціснуў, што азначала «разумей, як хочаш». Дзяцюк усміхнуўся: «Не бойся, я свой. Цётка Надзя прасіла перадаць, каб ты да яе больш не прыходзіў, яна паехала з гораду. Ты павінен мне верыць, таму не ўздумай правяраць. Табе пакуль што і блізка падыходзіць да ейнай хаты нельга. Гэта небяспечна, разумееш?» Я наіўна спытаў: «А куды яна паехала?» Дзяцюк зноў усміхнуўся: «На Кудыкіну гару». Толькі праз 12 гадоў пасля вайны, выпадкова сустрэўшы Надзею Міхайлаўну, я даведаўся, што тады, на пачатку ліпеня 42-го году, ёй імгненна трэба было знікнуць з Мінску. Гестапа выйшла на ейны след, з хвіліны на хвіліну ёй пагражаў арышт, і разам з дачкой яе і Косцю пераправілі ў лес да партызанаў. Але уцякаючы, яна думала не толькі пра сябе, не толькі сябе ратавала. Папярэдзіла мяне праз таго дзіцюка, каб я, крый Божа, не наведаўся ў ейную хатку. Хатка тая стаяла ў самым канцы Цнянскай вуліцы, асобна як хутарок, бо там я мог нарвацца на гестапаўскую засаду. Узялі б за каршэль: «Чаго ты, хлапчанятка, сюды прыпёрся? Што ты ведаеш пра Баўбель? Можа, скажаш, дзе яна? А галоўнае, што яна загадвала табе рабіць?» На тое, што я сапраўды хлапчанятка, яны зважаць не сталі б, ведалі, што з падполлем звязаныя і зусім дзеці. Нехта скажа, як гэта можна, каб сталая кабета, сама маці, уцягвала ў свае смяротныя небяспечныя справы 12-гадовага смаркача. Але так было, дзеці тады сталелі імкліва, вайна штыком падганяла. Хоць мне сёння і самому часам не верыцца, што гэта было са мною, і бывае дзіўнае адчуванне, што той хлопчык не я, што я ніколі не быў тым хлопчыкам. Настолькі ён за 6 дзесяцігоддзяў не проста аддаліўся ад мяне, але і аддзяліўся, стаў існаваць сам па сабе, нібы прыдуманы мною літаратурны персанаж. Таму я і ведаю пра яго ўсё да дробязяў. Аб тым, што звязда была мне наканавана лёсам, сведчыць не толькі прыведзены вышэй расповед, але і выпадак, які адбыўся са мною ў жніўні таго ж 42-го году, калі ён, лёс, літаральна носам тыцнуў мяне ў дзверы маёй звяздоўскай будучыні. Нехта з мяне пасмяецца, хоць у тым выпадку проста немагчыма не ўбачыць варажбу лёсу, ягонае вешчаванне. Тым жнівеньскім днём я аднекуль ішоў да хаты на свой пушкінскі пасёлак, які знаходзіўся ў раёне цяперашняй вуліцы Кузьмы Чорнага, і калі праходзіў міма дома друку, маецца на ўвазе стары, яшчэ даваенны дом друку, будынак якога да сёння стаіць на рагу праспекту Скарыйнай і Друкарскай вуліцы, насупраць мастацкай акадэміі. Калі параўняўся з ягоным ганкам, мяне гукнуў з таго ганку нейкі мажны дзядзька: «Гэй, хлопчык, падыдзі да мяне, ты мне патрэбны». Дзядзька быў у нейкім дзіўным адзенні.
Форма не форма, цивільная не цивільная. Падобная на канфедэратку шапка, зеленавата-жоўты фрэнч з вялікімі накладнымі кішэнямі на грудзях, такога самага колеру шырокае галіфе, жоўтыя боты з высокімі халявамі. Ніякай зброі пры ім не было, а побач з ім стаялі на ганку некалькі хлапчукоў майго ўзросту. Трое, здаецца, нейкія спалоханыя, і я таксама спалохаўся. Аблава! Гэта аблава! Па Мінску хадзілі чуткі, што немцы і паліцаі хапаюць на вуліцах падлеткаў, завозяць на таварную станцыю, адкуль сілком адпраўляюць у Германію. Гэта, дарэчы, былі не толькі чуткі. Я стаяў ні жывы, ні мёртвы, а дзядзька паківаў мне пальцам. «Падыдзі, не бойся!» Я падняўся на ганак, а ногі былі што з ваты, і рэзка захацелася сікаць. А дзядзька сказаў: «Ну вось, цяпер мне вас хопіць, хадземце са мною, хлопчыкі, патрэбна ваша дапамога». Следам за ім мы ўвайшлі ў пад'езд, у якім з правага боку знаходзілася дзяжурка. За адкідной драўлянай перагародкай, за столікам з 2 тэлефонамі і яркай настольнай лямпай сядзеў нямецкі жаўнер у акулярах, гартаў таўстую канторскую кнігу. Па наш бок перагародкі ляжала на падлозе цэлая гара нейкіх пакетаў, падобных на паштовыя бандэролі, але без сургучных пячатак і паштовых штампаў. Дзядзька кіўком паказаў на пакеты. «Трэба гэта занесці на 3-й паверх, адтуль пазносіць у двор смецце, рамонт у нас быў». Ён нешта сказаў па-нямецку жаўнеру за перагародкай, той паказаў жэстам, каб праходзілі. Пакеты былі лёгкія, кожны з нас узяў штук па 10 стосам, дзядзька таксама нагрузіўся, і мы падняліся на 3-й паверх, увайшлі ў даўгі паўцёмны калідор з мноствам дзвярэй па абодва бакі. Дзядзька накіраваўся да бліжэйшых справа, піхнуў іх нагой, і мы ўвайшлі ў пусты гулкі пакой, дзе пахла алейнай фарбай і сырой крэйдай. На шырокім падваконні вялізнага акна стаяў вазон, запырсканае кроплямі пабелкі алоэ ў гліняным гаршку. Дзядзька паказаў нам, куды складваць пакеты. «Вось сюды, хлопчыкі, да гэтай сцяны, толькі акуратна, не кідайце абы-як». Мы акуратна паклалі сваю ножку на падлогу і адправіліся за чарговай партыяй. Але я, як толькі выйшлі з пакою ў калідор, адчуў, што больш не магу стрымлівацца. Мая патрэба пасікаць зрабілася нясцерпнай, я скрыжаваў ногі і аж прысеў. Дзядзька спыніўся каля мяне, спытаў: «Што здарылася, хлопча, што ў цябе забалела?» Я, ледзь варочаючы языком, прамармытаў: «Сікаць хачу». Ён здзіўлена прыўзняў бровы. «Ну дык ідзі пасікай, вось жа прыбіральня», і паказаў на дзверы ў левым кутку калідору. Калі я пасікаў чысцюткі пісуар, нават слёзы выступілі ад палёгкі. І ад радасці, што ніякая гэта не аблава, усіх нас адпусцяць, весела пераскокваючы праз 2 прыступкі, пабег уніз. Яшчэ разы 3 вярталіся па пакеты, а потым дзядзька павёў нас у другі канец калідору да запаснага выхаду, за дзвярыма якога на лесвічнай пляцоўцы стаялі адзін на адным папяровыя мяхі з будаўнічым смеццем, мяхоў з 10. За паўгадзіны мы пазносілі іх у двор, пагрузілі на нейкі аўтапрычэп, а калі работа была скончана, дзядзька падазваў нас да сябе, дастаў з кішэні фрэнча пачак грошай і даў кожнаму па 100-рублёвай купюры з выявай Леніна. Падзякаваў: «Вельмі вам удзячны, хлопчыкі, выручылі, у нас сёння не было каму гэта зрабіць. Вось я вас і злавіў, вы, напэўна, спачатку спалохаліся». Ён з усмешкай кіўком паказаў на мяне. Гэты хлопчык ажно ледзь не ўсікаўся ад страху і спытаў, уважліва мяне разглядаючы: «Чаго ты гэтак спалохаўся, ага? Няўжо я такі страшны?» Твар у яго быў зусім не страшны, круглы, што поўня, нос бульбай, і голас быў дабрадушны, але малыя блакітныя вочкі глядзелі пільна, востра, і я пахаладзеў, таму што ні на момант не забываў, што я мечаны. І хоць я абсалютна не быў падобны на габрэя, кожны раз, калі на мяне глядзелі пільна, вывучалі мой твар, усё ўва мне мярцвела ад жаху, што зараз спытаюць: «Ты жыд?» Але дзядзька больш ні аб чым мяне не распытваў. Калідорамі першага паверху ён праводзіў нас да дзяжуркі, сказаў жаўнеру за перагародкай, каб той нас выпусціў, і мы высыпалі на ганак.
Усе былі радыя, за 100 рублёў можна было купіць на базары чвэрць бохана хлеба, альбо з паўкілё бульбы, альбо качан капусты. Акупаваны горад жыў галодна. Не ведаю, хто быў той дзядзька, ведаю толькі, што не немец, чыста хораша размаўляў па-беларуску. Не ведаю, што за пакеты мы, хлапчукі, якіх той дзядзька злавіў, цягалі на 3-й паверх дому друку. Мабыць, нейкія службовыя бланкі, але гэта не мае значэння. Я прывёў гэты эпізод таму, што, як я ўжо казаў, для мяне тая аблава аказалася прарочым знакам. Вядома, тады я гэтага не ведаў і не мог ведаць, але менавіта на 3-м паверсе старога дома друку размясцілася рэдакцыя пасляваеннай звязды, супрацоўнікам якой я стаў роўна праз 13 гадоў пасля таго жнівеньскага дня 42-го году. Увайшоў у той самы пакой, у якім хлапчуком цягаў нейкія пакеты. У той самы пакой, хоць я аніяк не павінен быў у яго ўвайсці. Лёс ведае сваю справу. Калі ў ліпені 1955 году я скончыў аддзяленне журналістыкі філфаку БДУ імя Леніна, звязда мне не свяціла. Ні звязда, ні іншыя партыйныя рэспубліканскія газеты. У мяне і ў думках не было ўладкавацца ў якую-небудзь з іх, тым больш у звязду, галоўны і старэйшы орган ЦК КПБ. Па-першае, я быў беспартыйны і быў упэўнены, што ў такой газеце, як «Звязда», могуць працаваць толькі сябры партыі, да таго ж асобы давераныя. Па-другое, калі б я нават быў сябрам партыі, хто возьме ў такую важную газету новаспечанага журналіста толькі-толькі са студэнцкай лавы? І хоць я даўно друкаваўся, у сталінскай маладзёжы цяпер знамя юнасці, у альманаху «Савецкая адчызна» цяпер часопіс «Нёман». Гэта былі ў асноўным вершы, як журналіст я павінен быў пачынаць з глыбінкі, з пасады літработніка раённай газеты. Па размеркаванні мне трэба было ехаць на Берасцейшчыну ў гарадок Ружаны, у распараджэнне рэдакцыі тамтэйшай раёнкі. І паехаў бы з радасцю, калі б у тыя ж Ружаны размеркавалі маю жонку, Рэню Бакуновіч. Мы пабраліся за год да заканчэння універсітэту. Але яна вучылася не на журналістку, скончыла аддзяленне лёгікі, псіхалогіі і расейскай мовы і па размеркаванні павінна была адпраўляцца ў Магілёўскую вобласць у сельскую школу. Мы, натуральна, сталі дабівацца, каб нас размеркавалі разам, куды заўгодна, але разам. Мы зусім не стараліся застацца ў Менску, хоць яна і я карэнныя мінчукі. Наадварот, мы хацелі самастойнасці, хацелі вызваліцца з-пад бацькоўскай апекі, вырвацца з убогага закутка, у якім туліліся ў хаціне Рэніных бацькоў, і ўжо адным гэтым, якое не ёсць, а ўсё ж жытло, былі ад іх цалкам залежныя. Пачаць самастойнае жыццё, адзінае, аб чым мы марылі, а дзе нам было ўсё роўна. Але размеркаваннем выпускнікоў аддзялення журналістыкі займаўся аддзел друку ЦК КПБ, а ўсіх іншых выпускнікоў філфаку размеркоўвала Міністэрства асветы ці адукацыі, не памятаю, як яно тады называлася. І пачала жонка абіваць парогі міністэрства, а я хадзіць у ЦК. Зрэшты, у ЦК шмат разоў хадзіць не прыйшлося, хапіла аднаго. Тагачасны загадчык цыкоўскага аддзела друку Рыгор Канавалаў, цяжкі змрочны чалавек, хамло ў дачыненні да простых смяротных, калі я папрасіў яго, каб ён паўздзейнічаў на міністэрскіх чыноўнікаў, хай накіруюць маю жонку ў тыя ж Ружаны, у тамтэйшую школу. Нават не выслухаў мяне да канца, пачырванеў ад злосці і закрычэў, што яму няма ніякай справы да маёй жонкі, што я абавязаны ехаць у Ружаны і паеду як миленькі, а калі не паеду, то нагул застануся без працы. Тебя не возьмут даже в многотиражку, я постараюсь. Ишь, вцепился в Минск, как клещ. Я яшчэ раз паспрабаваў патлумачыць, што гатовы ехаць у Ружаны хоць заўтра, але толькі разам з жонкай. Чаму ён не слухае, што яму кажуць? Але ён не слухаў,
Все, разговор окончен, не мешай работать. Дарэмнымі аказаліся і хадайніцтвы жонкі. У міністэрстве ёй сказалі, што ў ружанах няма вакансій для настаўнікаў яе профілю. Адзінае, што для яе зрабілі, далі ёй вольную, вызвалілі ад абавязку ехаць па размеркаванні. Але гэта азначала, што для міністэрскіх чыноўнікаў яна перастала існаваць. Сістэма прымусовага размеркавання выпускнікоў ВНУ, незалежна ад іх жадання, у інтарэсах дзяржавы, мела той плюс, што гарантавала выпускніку рабочае месца. Але калі патрабаваўся індывідуальны падыход, узнікаў прыватны выпадак. Бюракратычная машына адкідвала цябе ў бок. Адным словам, апынуліся мы з жонкай у падвешаным стане, абодва беспрацоўныя. Да таго ж мне вольную ніхто не даваў, і калі я не паеду ў ружаны, то мяне, згодна з законам, можна прыцягнуць да судовай адказнасці. Аднак лёс ведаў сваю справу. У адзін цудоўны, інакш не скажаш, дзень выпадкова сустракаюся на вуліцы з Барысам Михайловичам Пшонікам, загадчыкам аднаго з аддзелаў газеты «Сталінская маладзёж». У сталінцы я бываў часта, быў сябрам ейнага літаб'яднання, на паседжаннях якога амаль заўсёды прысутнічаў Пшонік, любіў слухаць вершы маладых паэтаў. Барыс Михайлович пытаецца, што ў мяне чуваць, як справы, чаму апошнім часам не заходжу ў сталінку. Расказваю яму пра сваё становішча, ён спагадліва слухае і раптам крыху няпэўна, асцярожна кажа: «Здаецца, я магу табе дапамагчы, цвёрда нічога не абяцаю, аднак шанец ёсць». І распавядае, што ягоная жонка, Шура, скончыла сёлета Акадэмію грамадскіх навук пры ЦК КПСС і трапіла па размеркаванні ў «Звязду» на пасаду загадчыка аддзелу літаратуры і мастацтва. Праўда, аддзелу яшчэ няма, ёсць толькі загад галоўнага рэдактара «Звязды» аб яго ўтварэнні, і пакуль што толькі Шура аддзел, літработнік, здаецца, яшчэ не прызначаны, кажа Барыс Михайлович. Патэлефануй мне дні праз 3. Мінаюць, цягнуцца як вечнасць, 3 дні я тэлефаную Пшоніку, і ён запрашае мяне да сябе дамоў, пазнаёміцца з Шурай. Я цябе абмаляваў як найлепш, але яна хоча сама на цябе паглядзець. Як на крылах імчуся ўвечары з букецікам кветак і бутэлькай партвейну да Пшоніка. Даўгая застольная размова пра літаратуру, тэатр, жывапіс, нагул пра жыццё. Я, што тут грахі хаваць, стараюся спадабацца Шуры, мабілізую ўсю сваю эрудыцыю. Пад канец размовы Шура, Александра Александровна Шаўня, кажа, што я яе задавальняю, але апошняе слова за Пышковым, галоўным рэдактарам «Звязды». Яна, Шура, заўтра пагаворыць з ім наконт мяне. Кажа, каб я патэлефанаваў ёй дамоў заўтра ўвечары. Ледзь дачакаўшыся таго вечару, тэлефаную і даведваюся, што з Пышковым Александра Александровна пагаварыла і што ў наступны панядзелак о 10 гадзіне раніцы я павінен з'явіцца да яго на прыём. Тут слухаўку бярэ Барыс Михайлович і кажа, каб на аўдыенцыі ў Пышкова я быў пры ўсіх сваіх медалях. Ты ж партызан, гэта для Пышкова таксама характарыстыка. На медалі Пышкоў не звярнуў ніякай увагі, адразу спытаў, які ў мяне багаж як у журналіста. Мне сказалі, што вы вершы пішаце, друкуецеся як паэт, а паэты мне не патрэбныя. У мяне ўжо ёсць адзін паэт, Сцяпан Гаўрусёў, толькі вершы і умее пісаць. І ён паглядзеў на мяне сярдзіта, нібы не я перад ім сядзеў, а невядомы мне Гаўрусёў. Я сказаў, што пішу не толькі вершы, што ў сталінскай маладзёжы друкавалася мая публіцыстыка, рэцэнзіі на кніжкі. І не ў папад, бо размова таго не вымагала, сказаў, што ў вайну хлапчуком, да таго, як пайсці ў 43-м годзе ў партызаны, я меў дачыненне да падпольнай «Звязды», што гэта, відаць, быў знак лёсу. Сказаў пра гэта, бо дужа мне хацелася, каб Пышкоў мяне ўзяў. Ён зірнуў здзіўлена, паціснуў плячыма. Знак лёсу? І спытаў, як у мяне з беларускай мовай, ці валодаю я ёю на пісьме гэтаксама свабодна, як размаўляю. Вы ж па-расейску пішаце. Я сказаў, што па пісьму ў школе мне заўсёды ставілі выдатна, хоць тое, калі па шчырасці, было няпраўдай.
Зазваніў тэлефон, Васіль Андрэевіч узяў слухаўку і, не падносячы яе да вуха, сказаў: «Добра, я вас бяру, але памятайце, не як паэта, як журналіста, з месячным выпрабавальным тэрмінам. Пабачым, што ў вас за пяро, заўтра прыступайце да работы». Я сумеўся: «Заўтра? А навошта адкладваць? У аддзеле нікога няма, шаўня прыступіць да работы праз некалькі тыдняў. Ёй пасля заканчэння акадэміі закон дае права на адпачынак. Хіба яна вам аб гэтым не сказала? Так што самі бярыце быка за рогі». «А як жа быць з ЦК?» – спытаў я разгублена. «Па размеркаванні я павінен ехаць у Ружаны, Рыгор Васильевич Канавалаў». Але Пышкоў, не даслухаўшы пра Канавалава, паднёс нарэшце слухаўку да вуха, адмахнуўся ад мяне вольнай рукой. «Гэта ўжо не ваша турбота». Канавалаў не быў для Пышкова начальствам. Наадварот, Пышкоў, паколькі ён уваходзіў у склад ЦК, быў у адпаведнасці з партыйнай іерархіяй начальствам Канавалава. Загадам па рэдакцыі ад 8 жніўня 1955 году я быў залічаны ў штат «Звязды». Выпрабавальны тэрмін мяне не палохаў, я ведаў, што спраўлюся. Сцяпан Гаўрусёў і Звездюкі. У тыя гады рабочы дзень у «Звяздзе», як у іншых рэдакцыях рэспубліканскіх газет, пачынаўся о 8 гадзіне раніцы, і я прыйшоў роўна о 8. Невялікі пакой з шырокім амаль ва ўсю сцяну акном, кактусы на падваконніку, 4 абшарпаныя сталы, 2 з левага боку, 2 з правага, драўляная, нядаўна памытая падлога. Пад столлю плавае, цягнецца шызым воблакам у адчыненую фортку папяросны дым. За другім з правага боку сталом сядзіць, гаротна падпёршы рукою падбародак, светла-русявы ускудлачаны хлапец у пакамечанай крэмава-ружовай кашулі з закасанымі па локаць рукавамі, пры скасабочаным аранжавым гальштуку пад вострым кадыком. На стале перад хлопцам стаіць шкляная зялёная попельніца з гарой недапалкаў, ляжаць скамечаная пустая пачка Беламор-каналу, стосік нейкіх кніжачак кішэннага фармату і стаіць распачатая бутэлька піва «Жыгулёўскае». Я паздароўкаўся, і хлапец узняў на мяне шэра-блакітныя, затуманеныя сумам вочы, якія глядзелі крыху ў розныя бакі, хоць і не скажаш, што касавуры, стоблена спытаў: «Вам каго? У рэдакцыі яшчэ нікога няма, але калі вы ў аддзел культуры, я вас слухаю». Я сказаў, што прыйшоў на работу, што я новы супрацоўнік, што мне было сказана прыходзіць о 8. Хлапец адрэагаваў абсалютна нечакана, устаў, высокі, шыракаплечы, ладны, узрушана схапіў левую рукою бутэльку з півам і з горлачка выпіў яго амаль да дна. Абцёр вусны рукавом, паставіў бутэльку, выйшаў за стала, праціснуўся ў вузенькі праход паміж ягоным сталом і суседнім, падышоў да мяне, заўсміхаўся, адчаго на шчоках у яго ўтварыліся мілыя, што ў дзяўчыны ямкі, падаў руку. «Вельмі прыемна, Сцяпан Гаўрусёў». Далонь у яго была шырачэзная, што лапата, поціск моцны ад усёй душы. Па поціску рукі, дарэчы, можна адчуць, што за чалавек з табою здароўкаецца, чаго ад яго можна чакаць, хоць, вядома, бывае, што і памыліся, але я памыляўся рэдка. Не падмануў і Сцяпана ў поціск. Сцяпан быў адным з самых шчырых, прастадушна адкрытых людзей, якіх мне давялося сустрэць. Не ўсе разумелі, не ўсе прымалі гэтую яго прастадушную адкрытасць, лічылі, што гэта нявыхаванасць, што гэта ад нявыхаванасці ён з усімі за панібрата, пачынаючы з таго ж здароўкання. Для Сцяпана тут, ды і наагул, не існавала ніякай субардынацыі. Ён ад усёй душы з нейкай дзіцячай радасцю падаваў сваю лапату і роўным сабе і любому начальству. Прычым падаваў першы. Памятаю, як аднойчы наведаў «Звязду» сакратар ЦК КПБ па прапагандзе Цімох Гарбуноў з цэлай світай. Пышкоў сустракаў высокіх гасцей унізе на ганку,
Звязда знаходзілася на 3-м паверсе старога яшчэ даваеннага дома друку. І вось падняліся па лесвіцы, ідуць па калідоры, а насустрач Сцяпан. Спыніўся, не саступаючы ў бок, радасна усміхнуўся і падае Гарбунову руку. «Добрый дзень, Тимох Сазонтович, рады вас бачыць». Той сумеўся, заміргаў сваімі белымі, што ў парасяці вейкамі, раскрыў рот, але разгублена ўсё ж падаў Сцяпану сваю пульхную вялую ручку. А людзі са світы глядзелі на Сцяпана як на блазна. Потым Пышкоў сярдзіта выгаворваў яму: «Ты што, зусім з глузду з'ехаў, знайшоў сябра?» А Сцяпан, ніколькі не прыдурваючыся, не разумеў, за што яго лаюць, вылупіў вочы. «Што я такога зрабіў?» Але я забег далёка наперад. Сцяпан патлумачыў мне, што хоць афіцыйна працоўны дзень пачынаецца о 8, звычайна ўсе прыходзяць о 9, а то і о 10, што ён, Сцяпан, прыйшоў сёння гэтак рана, таму што не начаваў дома. Дзе начаваў, не сказаў. Што учора замочваў з хлопцамі сваю кніжку, якая толькі што выйшла ў Белдзяржвыдзе. Асобнікаў з 20 гэтай яго першай кніжкі «Паходныя кастры» і ляжалі стосікам на ягоным стале. Ён тут жа надпісаў мне тую ж кніжачку Валянціну Тарасу на дружбу. Але не паспеў я яе разгарнуць, як ён сказаў, што трэба нам хуценька збегаць за жалезку, шалманы вось-вось адчыняцца, і ўзяць па 100 грамаў. Як ты на гэта глядзіш? На праспекце Сталіна, на які выходзілі вокны звязды, яшчэ хадзіў трамвай, і збегаць за жалезку азначала збегаць за трамвайную лінію, на супрацьлеглы бок вуліцы, дзе раскінулася цэлая слабодка піўных кіёскаў і закусачных, пафарбаваных у блакітны колер. Іх называлі шалманамі і блакітнымі дунаямі, што было адгалоскам зусім яшчэ недалёкай на тыя гады вайны. Я сказаў, што, відаць, не варта мне ў першы дзень выхаду на работу, ды яшчэ з самага рання, адзначацца за жалезкай, з чым Сцяпан, хоць і з вялікім засмучэннем, пагадзіўся і пачаў расказваць, якія тут у звяздзе парадкі, што за людзі працуюць у рэдакцыі. Я табе рады, ён адразу перайшоў на «ты», бо тут адны старыя ёлупні, маладых хлопцаў амаль няма. Газета «Нудота», железабетон, чытаць яе, што камень хрысці. Жывога слова не церпяць, пішы, як яны, звездюкі гэтыя. Яшчэ ён сказаў, што літаратурай і мастацтвам займаўся аддзел культуры, у якім ён, Сцяпан, і працуе. Але займаўся ад выпадку да выпадку, а так усё больш сельскімі клубамі, хатамі-чытальнямі, ну яшчэ мастацкай самадзейнасцю. Гэта добра, што цяпер будзе асобны аддзел літаратуры і мастацтва. Я, дарэчы, у яго прасіўся, але Пышкоў адмовіў. Ні чыпар яму на мяне наплявузгаў, ні чыпар мяне ўвесь час за вершы ўпікае. Кажа, што мне ўсё роўна, у якім аддзеле лайдачыць, вершыкі крэмзаць. Вершы для яго адмоўны раздражняльнік, такі гад печаны. І патлумачыў, што Нічыпар Пашкевіч — гэта адказны сакратар рэдакцыі. Сухар, прыдзіра, душу з усіх вымае, хутка сам убачыш. Зноў жа, забягаючы наперад, скажу, што Нічыпар Еўдакімавіч Пашкевіч і праўда быў чалавек сухі, педантычны, уедлівы, і сапраўды мог дастаць душу прыдзіркамі да падрыхтаванага табой матэрыялу, і прыдзіркі гэтыя даходзілі да садызму. Пакліча ў свой кабінет, пакладзе перад табой твой матэрыял і загадвае: «Прачытай уважліва тое, што здаў, бо тут не ўсё ў парадку». Перачытваеш, здаецца, ўсё нармальна, а ён патрабуе, каб яшчэ раз перачытаў і яшчэ раз. І калі сам не знойдзеш аніякага ляпу, аніякай недарэчнасці, ён з сарданічнай усмешкай тыцне алоўкам у пэўны радок. «Тут патрэбна коска, дык што, я павінен за цябе яе ставіць?» Аднак у паэзіі ён усё-ткі разбіраўся, і Сцяпана як паэта цаніў, хоць ніколі яму самому гэтага не казаў, а мне казаў неаднойчы, скрыпеў сваім наждачным голасам: «Ён не благі паэт, але кепскі газетчык». Сцяпан раздражняў яго сваёй пастаяннай узрушанасцю, палкай летуценнасцю, што і праўда перашкаджала яму рыхтаваць да друку такія далёкія ад паэзіі руцінныя матэрыялы пра хаты чытальні і клубную мастацкую самадзейнасць.
Для тагачаснай звязды з яе альбо грувасткай саліднасцю, альбо рытарычным казённым пафасам ён і сапраўды быў кепскі газетчык і не мог прыстасавацца да агульнага звяздоўскага безэмацыйнага тону. Толькі ў час хрушчоўскай адлігі пасля 20-га з'езду КПСС звязда стала мяняцца, загаварыла больш жывой мовай, пачала набліжацца да сапраўднага рэальнага жыцця, адыходзячы ад жыцця ўяўнага, якое існавала толькі ў пастановах ЦК і на старонках ягоных органаў. Але ў той звяздзе Сцяпан пабыў нядоўга. Ужо недзе, здаецца, на пачатку 57-га ён пайшоў з рэдакцыі. Ды вярнуся яшчэ раз у той першы дзень нашага знаёмства. Раптам Стёпа нечага спахапіўся, паляпаў па кішэнях памятых з пухірамі на каленях сініх бастонавых штаноў з шырачэзнымі калашынамі. Заклапочана прамармытаў, што халера папяросы скончыліся, недзе была яшчэ пара чырвонцаў, чорт іх ведае, дзе яны, можа, згубіў, і папрасіў пазычыць яму паўсотні, па папяросы збегаю. Я не мог адмовіць, даў яму грошы, і Сцяпан, сунуўшы купюры ў нагрудную кішэньку кашулі, імкліва падаўся ў дзверы. Я падышоў да акна і неўзабаве ўбачыў, як Сцяпан, па-вясковаму запалошана азіраючыся па баках, што той дзядзька ў Вільні, пераходзіць трамвайныя пуці. Адышоў ад вакна, прыткнуўшыся да Сцяпанавага стала, разгарнуў паходныя кастры. Да гэтага я не ведаў ягоных вершаў, акрамя 2-3 надрукаваных, здаецца, у чырвонай змене, даволі звычайных. А тут, памятаю, уразіў, спадабаўся адзін з першых у той кніжачцы. Ты выйдзеш з дзіцём на руках у сад пасля шумнага ліўня, і рдзяцца на дужых суках карамяныя яблыкі жніўня. Вісяць над тваёй галавой антонаўкі і медуніцы, і ветер гамоніць з ліствой, вільготны пасля навальніцы. І хоць не так ужо многа ў яго вершаў пра яблыкі, яблыні, тое маё першае ўражанне і сёння застаецца для мяне вызначальным у адчуванні ягонай паэзіі. Вобраз яблыка, яблыні, хай сабе нячасты, неназойлівы, аднак скразны ў ёй. Першапачатковая нота, камертон, на які настроена ўся сімфонія. Якія яблыкі, адно ўпадзе і за вярсту чуваць. Сёння можна сказаць, што чуваць і праз гады. Неўзабаве ён вярнуўся, вясёлы і разам з тым неяк дзелавіта сабраны. Шчокі ў яго былі ружовыя, што тыя яблыкі, нібы ён толькі што абмыўся сцюдзёнай крынічнай вадой, і такая юначая свежасць зыходзіла ад яго, як ад таго вільготнага пасля навальніцы ветру. Відаць, за жалезкай ён не толькі папяросамі абышоўся, але яшчэ здаровы быў, магутны, што волат, і 100-грамоўка ці куфаль піва толькі паліравалі кроў. Пазней гэта сталася бядой, на жаль, не яго аднаго, многіх і маёй у тым ліку, што тут прыкідвацца анёлам. І што тут апраўдвацца, апраўдання ў гэтаму няма, ёсць толькі тлумачэнне, хоць і ў тлумачэннях няма сэнсу, і ўсё ж, калі ты ў разладзе з рэчаіснасцю, з хадзячай мараллю, з прапіснымі ісцінамі, з дзяржавай, з грамадствам, хоць розумам гэтага не ўсведамляеш, а толькі душой, што тады? Усім дарагі ён, клопат чалавечы, у радасці бясслаўнай і бядзе, нарослыя альшыны, як на плечы, галіны ціха яблыня кладзе. Яблыня без гэтакай апоры загінуць можа ад сваіх пладоў. Што з ім і здарылася праз гады, падламіўся пад сваімі пладамі, пад цяжарам роздуму над разломам эпохі, якога не зразумеў, адно пакутваў. І апоры побач не аказалася, і хоць многія плакалі, калі ён адышоў, праўда і тое, што адзін з нашых жывых клясыкаў, дужа вялікі мараліст, безуважна сказаў, адным п'янюгам менш. Нібы не ведаў, а можа і не ведаў, радкоў паэта. І на нябёсах слізкая дарога, калдобіны свае ў сінявы. Зірніце, адстае ад хваставога, аслабшы жораў, мёртвы ці жывы.
Падбіла куля, ці самлелі крылы, ці напужаў размах далечыні. Губляючы з няцвёрдым пер'ем сілы, ён падае ў чароты з вышыні. Другім да пірамід данесці летуцені, а тут, сярод балотных астравоў, чуваць у трысняговым шалясценні журбу недаляцеўшых журавоў. Але тады яму было наканавана ляцець яшчэ доўга, яшчэ ён не адставаў, а быў адным з першых. Зноў вяртаюся ў першы дзень маіх звёздных гадоў. На лятутцы, на якой мяне прадставілі калектыву, я нарэшце ўбачыў усіх тых старых ёлупняў, пра якіх казаў Сцёпа. Аказалася, што не такія ўжо яны старыя. Большасці было гадоў пад 40, некаторым пад 45. І, вядома, не ўсе яны былі ёлупнямі, але ўсе былі старыя члены партыі з 20-25гадовым партыйным стажам, камуністы сталінскага гарту. Гэта не значыць, што ўсе яны былі кепскія людзі, нейкія змрочныя злыдні, якімі малююць сёння тагачасных камуністаў тыя ж нашы бескампрамісныя маладзёны. Як людзі, чалавекі яны былі самыя розныя, як у любой чалавечай суполцы. Аднак пры ўсёй іх рознасці ва ўсіх была яшчэ адна іпастась, адна сапраўды змрочная рыса. Усе яны былі рычагі. Слова гэтае набыло пераносны метафарычны сэнс пасля 20-го з'езду КПСС у 1956 годзе, калі ў Маскве выйшаў альманах «Літаратурная Масква», у якім было надрукавана невялічкае апавяданне вядомага ў той час расейскага пісьменніка Александра Яшына, якое так і называлася «Рычагі». Змест апавядання зусім просты. На лавацы каля праўлення калгасу сядзяць мужыкі, кураць, гутараць між сабой пра калгасныя справы. У прыватнасці пра тое, што гэта дурасць сеяць кукурузу, як загадвае Мікіта Хрушчоў, нават і там, дзе яна ніколі не расла і вырасці не можа, бо клімату насраць на Хрушчова. Адным словам, гавораць дзядзькі тое, што думаюць. Але вось іх запрашаюць у памяшканне, і аказваецца, што гэтыя мужыкі камуністы калгасу і прыйшлі на партыйны сход. І на сходзе, выступаючы адзін за адным, яны гавораць цалкам супрацьлеглае таму, што гаварылі толькі што на лавацы. Услаўляюць мудрыя ўказанні дарагога Мікіты Сяргеевіча, самакрытыкуюцца. Мала мы пасеялі кукурузы, трэба ўсе палеткі аддаць пад царыцу палёў. А ў канцы сходу парторг кажа: «Мы камуністы, перадусім ёсць хто? Мы рычагі партыі ў любой справе, рычагі». Так з таго апавядання, якое спецыяльнай пастановай ЦК КПСС было прызнана паклёпніцкім і шкодным, за што далейшы выхад літаратурнай Масквы быў забаронены, і пайшло: камуніст — гэта перш за ўсё рычаг. Тое самае, вядома, было і ў «Звяздзе». Але ў «Звяздзе», як наогул у рэдакцыях партыйных газет, у тагачасным журналісцкім асяродку, камуністы яшчэ ў большай ступені, чым дзе-небудзь, былі безадмоўнымі рычагамі партыі. А беспартыйных у рэдакцыі амаль не было, літаральна некалькі чалавек, у тым ліку мы са Сцёпам. Ды і тут ёсць агаворка. Па перакананнях і мы тады былі камуністамі. Шчыра і глыбока верылі ў неўміручае марксістска-ленінскае вучэнне ў вялікага Сталіна. Асабліва Сцяпан. У мяне ўжо былі сумневы, бо за плячыма быў партызанскі атрад, дзе бачыў я і бяссудныя расстрэлы, самаўпраўства і жорсткасць асобых аддзелаў, бязлітаснасць не толькі да старастаў і паліцаяў, але і да іх сем'яў, да іхніх малых дзяцей. Я памятаў партызанскія так званыя сельгасаперацыі, калі партызаны забіралі ў мужикоў кароў, свіней, збожжа, вопратку, абутак, і хоць і разумеў, што іншага выйсця не было, не разумеў, чаму ўсё гэта замоўчваецца, скажаецца, чаму партызанскую вайну ставяць на катурны, ператвараюць у параднае палатно, на якім няма ніводнага чорнага маска. Навошта столькі лаку? Не разумеў я і хвалі шалёнага антысемітызму, якая пракацілася па краіне Саветаў у 1949-51 годах пад выглядам барацьбы з касмапалітызмам.
Не разумеў, не прымаў, але яшчэ не звязваў са Сталіным, і гэта і многае іншае, што прымушала задумвацца. Не прымаў гэтага і Сцяпан. Тыя ж антысеміцкія выбрыкі прыводзілі яго літаральна ў ярасць. Глыбока абурала тое, што робіцца на вёсцы, такой самай гаротнай, няшчаснай, абсалютна бяспраўнай, як і ў гады вайны. Але ён не звязваў гэта са Сталіным, з сацыялізмам. Дарэчы, ад Сталіна ён не адхіснуўся нават і пасля 20-га з'езду КПСС і пасля 22-га. Калі выйшлі на паверхню ўсе сталінскія злачынствы, калі кожнаму, хто здольны мысліць, стала зразумелай сутнасць сталінскай дзяржавы як другой інтэрнацыянальнай іпастасі германскага нацызму з яго райхам, чырванеў ад злосці, рашуча сек рукою: «Сталіна не чапай!» І гэта для мяне дзіўна, таму што ўсімі сваімі чалавечымі паводзінамі, а галоўнае творчасцю, ён супрацьстаяў усяму ладу, усёй атмасферы партыйнай дзяржавы, савецкаму абывацелю, аглушанаму несупыннай прапагандай. Не, ён не пісаў ніякіх антыпартыйных вершаў, нічога такога, што магло б зрабіцца паэзіяй самвыдату. Ён пісаў проста вершы аб вечным спрадвечным, аб горы і шчасці, аб каханні, аб чэрвеньскіх травах, белагрудых ластаўках, пра гарлач бярозавіку ў жніўным полі, уцеху жней у звонкую сухмень, пра мігценне маланак і рокат грымотаў густы, пра тое, як гуляў сланечнік у шырокім полі, і пра самае страшнае ў жыцці таксама. Над лесам кружыцца груган, галодным выглядзеўшы вокам, што цьмяна блізкая наган перад хлапчынай смуглашчокім. Цень гругана, як чорны крыж, над юнаком даўно маячыць, і лёс свой не перахітрыш, і сонца болей не пабачыць. Пад хвояй дрэмлюць жарабкі, заслухаўшыся ў лес шумлівы, а сівер крочыць на прасткі і б'е ў свой бубен зігатлівы. І няважна, хто каго забівае, паліцай і партызана, ці партызаны паліцая, ці гэта габрэйскага юнака вось-вось застрэліць нелюдзь. Забіваюць чалавека. Сёння нехта скажа, ну і што тут такога асаблівага ў гэтым вершы? Гэта калі забыцца, што пісаўся гэты верш на фоне крыклівай рыторыкі, на фоне патрыятычнага пафасу ў самай казённай яго трактоўцы. Калі тая ж смерць апявалася толькі як гераічная, зноў жа пафасная, ненатуральная, у сэнсе штучная, смерць нейкіх манекенаў, а не людзей. Галоўная, асноўная рыса сцяпанавай паэзіі — натуральнасць, чалавечнасць. Кім, а рычагом ён не быў ні ў самай малой ступені пры ўсім сваім наіўным сталінізме. Так дзіця верыць у Бога, бескарысліва, без страху перад ім, без рабскіх дрыжыкаў у каленях, без самапрыніжэння. Вось чаму ён кепска ўпісваўся ў тагачасную звязду, дакладней, зусім не ўпісваўся, бо заўсёды быў самім сабою, заўсёды казаў тое, што думаў, што адчуваў. А самасць ягоная была ў вясковасці, але ў вясковасці без ценю забітасці, хутарской абмежаванасці. Для яго нічога вышэйшага за зямлю, за прыроду, за працу не было. Уся цывілізацыя ў ягоным уяўленні стаяла на хрыбце хлебароба. Уся, з усімі яе вяршынямі навукі, мастацтва, літаратуры і філазофіі. Хлеб на кляновых лістах — вось аснова свету. Хоць, вядома, ён ведаў цану і хлебу культуры і прагны быў да яго як мала хто. Чытаў запоем, праўда, без сістэмы, але ж горы кніг самі па сабе сістэма. І ўсё ж ніколі надбудова не была для яго вышэйшай за базіс. І ў гэтым сэнсе ён мог з дасціпным здзекам, схаваным у прастадушнасці, нагадаць пра сапраўдны парадак рэчаў на гэтым свеце і паставіць на месца тых, хто пра яго забыў. Неяк на адным ці то рэдакцыйным сходзе, ці то на лятутцы многа і доўга гаварылася пра ролю журналістаў у барацьбе за ўраджай. У выкананні пастаўленай партыяй чарговай задачы краіна павінна атрымаць сёлета 10 мільярдаў пудоў хлеба. Недзе пачатак 57-га.
І намеснік галоўнага рэдактара Вячаслаў Палескі пытаўся ў кожнага з нас, як мы разумеем сваю ролю асабістую ў бітве за будучыя мільярды пудоў. За ўраджай заўсёды была бітва замест нармальнага жніва. Дайшла чарга да Сцяпана. Ну а ты, Гаврусёў, як ты думаеш змагацца за 10 мільярдаў хлеба? Сцёпа заусміхаўся, залыбіўся ад вуха да вуха. У маёй роднай вёсцы ёсць такі дзядзька Лявон. Я, калі толькі ў звяздзе пачаў працаваць, камандзіроўку ў Дрыбінскі раён скарыстаў і заехаў да бацькоў. Ну і з дзядзькам тым сустрэўся на вуліцы. І ён у мяне пытаецца: «Дык гэта вы, Сцяпан Захарович, я чуў, у Менску цяпер жывяцё? Каля правительства уладкаваліся, у газетцы працуеце?» «Так, кажу, дзядзька Лявон, у газетцы, у звяздзе». А ён люльку сваю закурыў, галавой паківаў і кажа: «Ну што ж, Сцяпан Захарович, калі які чалавек здароўем слабы і да работы няздатны, дык можна і ў газетцы». Распавёў і засмяяўся, хітра пабліскваючы вачыма. Рагатнуў і Палескі, паблажліва, хоць і не дужа весела, зразумеў, што да чаго. І амаль усе засмяяліся, неяк крыху прысаромленыя, і толькі парторг звязды Казялецкі, чырванатвары чалавек у сталінцы, паўваенны фрэнч, такі самы, што насіў Сталін, пачырванеў ад гневу яшчэ больш і гыркнуў на Сцяпана: «Што ты сур'ёзную партыйную размову ператвараеш у хіханькі? Мы гаворым пра адказную, пачэсную, агульную справу». Не ведаў Казялецкі, што і наконт агульнай справы у Сцяпана таксама ёсць навэлка з цыклу пра капітана Пасохіна. Калі Сцёпа служыў у войску, гэты капітан Пасохін, які быў зампалітам у Сцёпавай часці, даўся яму ў знакі. Толькі і ведаў, што на кожным кроку выхоўваў Сцяпана. «Я из тебя, Гаврусёв, мечтательность твою выбью. Ты у меня капитал Маркса наизусть будешь знать, а не стишки всякие. Стальной пружины в тебе нет, Гаврусёв, а солдат без пружины. Шалтай-болтай, шагом марш в ленкомнату». А з агульнай справай навелка такая: загадалі Сцяпану і яшчэ аднаму салдату выкапаць яму для салдацкай прыбіральні і саму прыбіральню змайстраваць з дошак. І вось у разгар будаўніцтва капітан Пасохін падводзіць да будаўнікоў узвод новобранцаў і кажа: «Вот, товарищи солдаты, наглядный пример того, чем хороша наша родная советская власть. Рядовой Гаврусёв — поэт, стихи пишет, Хабибулин — плотник, а оба делают общее дело, строят сортир». І сказана гэта было, бажыўся Сцёпа, без теню гумару, на поўным сур'ёзе. А людзей без пачуцця гумару, абсалютных рычагоў, ён баяўся. Перад тым жа Казялецкім рабіўся бездапаможным, заікаўся, чырванеў як школьнік. Казаў: «Гэта страшна, калі чалавека ніякім жартам не проймеш». Дарэчы, тыя, што жартаў не разумеюць і не любяць вершаў, жахлівыя людзі. Сам ён быў поўны гумару, любіў весела пакпіць чыёй-небудзь дурасці альбо пыхі, але і самаіроніі ў яго хапала. І ўсё гэта таксама жыве ў вершах Сцёпы, іскрыцца смехам, нязлоснымі хітрынкамі побач, дакладней разам з сумам і журбою, глыбокім роздумам, болем і трывогай. Паэзія ягоная сапраўды палітра, на якой перамяшаліся ўсе фарбы з усімі іх адценнямі, усе пералівы душы з яе святлом і ценем. З асаблівай яскравасцю гэта адкрываецца сёння, калі яго даўно ўжо няма. Перачытваючы ягоны пасмяротны двухтомнік, што выйшаў у 93-м годзе ў мастацкай літаратуры, укладальнік Аляксандр Дракахруст, раптам падумаў, што калі б некаму трапіў у рукі не сам двухтомнік, а толькі некалькі апошніх старонак, на якіх надрукаваны змест, то нават па адных назвах вершаў, многія названы па першым радку, чалавек убачыў бы, што аўтар двухтомніка сапраўдны паэт. Многія гэтыя назвы самі па сабе каротенькія вершы аднарадкоўі, з якіх, дарэчы, можна скласці асобны твор, верлібр з самастойным унутраным сюжэтам, з цэласным малюнкам. Для мяне двухтомнік Сцяпана з'явіўся нібы першапачатковым адкрыццём паэта.
Таму што вось так цэласна я вершаў яго не чытаў гадоў 35, калі не болей. З таго часу, калі перакладаў на расейскую мову, яго даволі вялікі зборнік, лепшае, што ім было да той пары напісана. Пераклад быў зроблены для маскоўскага выдавецтва «Савецкі пісатель». Недзе ў жніўні 65-го я адпачываў у Кактыбеле ў доме творчасці, і там пазнаёміўся з рэдактарам Савпіса Мікалаем Мікалаевічам Сідарэнкам. Аднойчы на пляже ён у мяне пытается: «Вы такого поэта, Степана Гаврусева, знаете? Хороший он поэт». «Очень хороший, Николай Николаевич. А почему вы спрашиваете?» «Да вот заявка его на книгу у нас в издательстве лежит, в редакции поэзии народов СССР. Я ею заведую. Заявка в принципе принята, подбираем переводчиков. Может, вы переведете несколько стихотворений?» Я сказаў, што перакладу з радасцю, аднак лепш было б, каб я перакладаў усю кнігу цалкам, таму што калі перакладчыкаў шмат, то атрымліваецца страшэнны разнабой, разнастылёвасць, нейкая акрошка. Да таго ж большасць маскоўскіх паэтаў, акрамя 2-3, такіх як Якаў Хялемскі і Ігар Шклярэўскі, беларускай мовы не ведаюць, але самаўпэўнена лічаць, што тут і ведаць няма чаго, бо, маўляў, беларуская мова ледзь не тая ж расейская, можна нават у слоўнік не зазіраць, бо і так усё зразумела. І ў выніку певень на плоце ператвараецца ў певца на плату, конік у канюшыне ў каня в канюшне, вежы становяцца веждамі, павекамі, а сланечнік слановнікам. Прыклады гэтыя я не выдумаў, гэтыя пярліны мелі месца. Акрамя таго, трэба ведаць не толькі мову, але і агульны кантэкст, гістарычны, этнічны, культурны, той паэзіі, з якой перакладаеш. Добра бачыць і адчуваць месца таго ці іншага паэта ў гэтым кантэксце. Выслухаўшы мяне, Сідарэнка сказаў, што я маю рацыю, і ён гатовы рызыкнуць і даць мне на пераклад усю книжку. Но вы должны на пробу перевести 2-3 стихотворения. У меня с собой есть несколько сборников вашего Гаврусева. Специально захватил, чтобы познакомиться. Так что давайте посмотрим, как у вас получается». На спробу дык на спробу. За один вечер я пераклаў 3 вершы: «Станция «Темный лес», «Цирковые кони» и «Отправление ў палёт». Отдал пераклады Сідарэнку, и он, прочитавши, сказал: «Ну что ж, вы меня окончательно убедили, буду заключать с вами договор». Под назвой «Отправление в полет» книжка ў 1967 годзе выйшла ў свет. І хай мяне папракнуць за нясціпласць, сёння з вялікай ужо адлегласці часу бачу, што гэта была адна з найлепшых беларускіх кніг паэзіі ў расейскім перакладзе. А самае галоўнае, перакладам быў задаволены Сцяпан. Асабліва падабаўся яму пераклад «Цыркавых коней». На нейкай літаратурнай вечарыне, дзе мы выступалі разам, Сцёпа чытаў іх у арыгінале, а я ў перакладзе. Цяпер, перачытаўшы арыгінал і параўнаўшы яго з перакладам, зноў адчуў задавальненне і радасць, што дамогся адэквату. І балюча стала, што ўжо ніколі не раздзяліць гэтую радасць са Сцёпам, ніколі разам з ім не гнуць дугі. Ах, дугі! Светлы ўспамін пра тое, як аднойчы перад нейкім святам, ці то перад навагоднім, ці то кастрычніцкім, Пышкоў загадаў Сцяпану, каб той напісаў верш у святочны нумар «Звязды», высокаідэйны верш пра долю народу, пра тое, якой яна была даўней пры царызме і якой цудоўнай стала ў наш велічны час. Сцёпа сказаў мне пра заданне Пышкова, паскардзіўся, што няма асаблівай ахвоты пісаць з-пад палкі, і раптам: «Слухай, Валя, давай разам напішам. Удвух весялей, прыдумаем што-небудзь пра эксплуатацыю чалавека чалавекам, ды каб пастрашней, га? Ну, давай». Засталіся мы пасля работы ў рэдакцыі, піва купілі бутэлек з 5, запасліся папяросамі і пачалі ствараць. Уздымем верш на недасягальна высокі ідэйны ўзровень. Назаўтра Сцяпан занёс верш Пышкову, той яго ухваліў і загадаў паставіць на першую паласу. Увесь тэкст не памятаю, запомнілася толькі першая страфа. «Без кажуха у адной кашулі, парой зімовай у пургу, дзяды, бывала, дугі гнулі і самі гнуліся ў дугу». Каб хто спытаў, чаму дзяды гнулі дугі ў адной кашулі, ды яшчэ ў пургу, то мы наўрад ці маглі б растлумачыць,
але затое які выразны вобраз цяжкой долі, сагнутыя дугою спіны дзядоў. А адначасова мы, ствараючы гэты сур'ёзны верш, пад піва прыдумлялі не для друку. Буры-пургі адгудзелі, наступіў цудоўны час, і дзяды памаладзелі, бо ўступілі ў калгас. Прадалі музею дугі, распрамілася спіна, дзяды танчаць бугі-вугі, і цвяроза, і сп'яна. Маладыя былі, рыфмы пёрлі з нас, як тое піва з бутэлек, вось і дурэлі. Ды зрэшты, калі згадаць, якія вершы тады друкаваліся не толькі ў газетах, але і ў часопісах і ў кніжках, то з упэўненасцю можна сказаць, што каб прапанавалі мы гэты самапарадыйны вершык таму ж Пышкову, пайшоў бы за мілую душу. Адзін з апошніх маіх успамінаў пра Сцёпу, звязаных са звяздой, і смешны, і сумны. Недзе вясной 57-га паехаў ён у камандзіроўку, здаецца, у Слонім. Праз колькі дзён вярнуўся нейкі прыгнечаны, пануры. Пытаюся, што здарылася, Сцёпа. Ён памаўчаў, паўздыхаў і расказвае. Я там у камандзіроўцы крыху дзюбнуў з тамтэйшымі хлопцамі перад ад'ездам ужо на вакзальчыку. А там на пэроне звон вісіць, стары, мядзяны, яшчэ відаць з даваеннага часу. Настрой добры, надвор'е цудоўнае, коцікі на вярбе. І захацелася мне ў той звон зазваніць у гонар вясны. Ну і таргануў за вяроўку 3 разы, а на пуці цягнік стаяў. Машыніст вырашыў, што адпраўленне далі, і цягнік рушыў. Людзі з таго цягніка, што на пэроне квас пілі, перакусвалі каля кіёскаў у лямант, кінуліся даганяць цягнік. Ён, праўда, адразу спыніўся, а мяне міліцыя за каршэнь узяла, пратакол склалі, сказалі, што паведамяць у рэдакцыю. У рэдакцыю такі паведамілі, і праз дзень на чарговай лятуцы разглядалася Сцяпанова персанальная справа. Пачалося з таго, што Палескі, хмуры, што хмара, зачытаў паперу з міліцыі, напісаную той пачварнай канцылярскай, да таго ж страшэнна непісьменнай мовай, што і наўмысна не прыдумаеш. Означенный гражданин Гаврусев С.З. в нетрезвом виде произвел 3 произвольных отправления ударением в колокол отправления с нарушением графика подвижного состава, который по предъявлению требования предъявления паспорта предъявить отказался и заплатить штраф. Запомнилось тому, что такое не забывается, як и блескучие афоризмы. Дарэчы, гэтая папера, тое, што Палескі яе зачытаў, пайшло на карысць Сцяпану, бо папера насмяшыла амаль усіх і злагодзіла людзям настрой. На Сцёпу глядзелі хоць і з дакорам, але паблажлівым. Ён свой учынак патлумачыў тым жа, што казаў мне. Зазваніў у гонар вясны, хацеў пачуць, як сінь адгукнецца. Палескі хмура усміхнуўся. Адгукнулася тым, што мы цябе звольнім з работы. Пра гэта ты падумаў? Сцёпа крыху перамяніўся ў твары, пакусаў губы, паціснуў плячыма і сказаў: «Звальняйце». Палескі зноў усміхнуўся гэтак жа хмура. «Ну добра, мы цябе звольнім, а што ты тады будзеш есці?» І Сцёпа бездапаможна, абсалютна па-дзіцячы адказаў: «Нічога». Лятучка грымнула рогатам, нават парторг Казялецкі зарагатаў. Абмежаваліся тым, што вынеслі Сцяпану суровую вымову з апошнім папярэджаннем. Згадваючы сёння той эпізод, не сумняваюся, як не было ў мяне сумневаў і тады, што Сцёпа сапраўды зазваніў у станцыйны звон не з блазноты, а ў гонар вясны, каб пачуць, як яму адгукнецца сінь. Пасля таго, як ён пайшоў са звязды, мы сустракаліся нячаста. У кожнага склалася сваё кола бліжэйшых сяброў. А ў 1962 годзе са звязды пайшоў і я. Ідэйна гэта ўжо была не мая газета, не мой калектыў. Але не хачу кідаць камень у гарод, у якім узрос. Я ўдзячны лёсу, што ён яшчэ ў ваенным маім дзяцінстве наканаваў мне звязду, без якой не было б мяне сённяшняга. Бо менавіта ў звяздзе пачалі канчаткова выкрышталізоўвацца мае сённяшнія перакананні, бо менавіта ў звяздоўскай школе жыцця я зразумеў механізм таго ладу, які завецца таталітарнай сістэмай.
Зразумеў, убачыў у вачавіткі механізм яе прапаганды, злавесны механізм цэнзуры. Убачыў знутры, бо сам быў вінцікам гэтага механізму. Пакуль не сарвалася разьба папярэдняга яшчэ з дзіцячага садка марксістска-ленінскага выхавання і запрацавалі ўласныя звіліны. У многім, дзякуючы некаторым звяздоўцам, такім як Франц Ляпескі, Мікола Цімошак, Віктар Говор, Мікола Каралевіч, Эма Вяходка, бібліятэкарка Зоя Федченка і тым пісьменнікам, артыстам, мастакам, музыкантам, якія былі аўтарамі звязды, маімі аўтарамі. Бо я ж працаваў у аддзеле літаратуры і мастацтва, нават выконваў абавязкі загадчыка аддзелу цэлыя 3 гады. Праз мяне, так бы мовіць, прайшлі звяздоўскія публікацыі і Броўкі, і Глебкі, і Панчанкі, і Танка, і Куляшова, і Бялевіча, і Вялюгіна. Ды што там, амаль усіх беларускіх паэтаў, празаікаў, крытыкаў, чые імёны былі на грэбні літаратурнага жыцця той пары. А за публікацыямі гэтымі стаялі сустрэчы з аўтарамі, спрэчкі, часам гарачыя, роздум разам з імі. Што і было сапраўднай школай. Некаторыя мае аўтары сталі бліжэйшымі сябрамі. Дзякуй звяздзе за Рыгора Барадуліна, за Георгія Коласа, за Сергея Дзяргая. Дзякуй звяздзе і за Сцяпана Гаўрусёва, аднаго з самых светлых, незабыўных людзей, якіх падараваў мне мой звяздоўскі лёс. І дзякуй Сцяпану за дружбу, за ягоныя крамяныя, сакавітыя, свежыя, амытыя сонечнай радасцю і чыстай слязой яблыкі паэзіі. Розныя перуны бабахаюць над нашай галавой, і весныя, і злавесныя. Розныя дажджы вось ужо шмат гадоў плачуць над Сцяпанавай магілай. А яблыня ягоная цвіце і цвіце, і доўга яшчэ будзе цвісці і пладаносіць. У змрочную хвіліну з сумам і шчымлівай радасцю знаходзіш у душы ягоныя яблыкі. Лепш за мяне пішыце самі. Ідзе першы мой месяц у звяздзе, загадчыца аддзелу літаратуры і мастацтва Александра Александровна Шаўня ў адпачынку, і аддзел вяду я. Галава ў мяне крыху кружыцца і нос задзіраецца, са студэнцкай лавы трапіў адразу на такую вышыню. Яшчэ б не задзірацца носу, у аддзел амаль штодзень заходзяць людзі, чые імёны ведае ўся рэспубліка і нават увесь Савецкі Саюз. Звяртаюцца да мяне па бацьку, уважліва мяне слухаюць, калі я раблю нейкія заўвагі наконт іхніх артыкулаў, вершаў, апавяданняў, нарысаў, якія яны прапаноўваюць звяздзе. І я ўвесь перапоўнены усведамленнем уласнай значнасці, хоць і разумею ў глыбіні душы, што яны паважаюць не так мой аўтарытэт, няма яшчэ ніякага аўтарытэту, як аўтарытэт звязды. І вось аднойчы ў чарговы нумар ідуць вершы Петруся Броўкі. Я знаёмлюся з імі ўжо непасрэдна ў карэктуры, таму што іх здалі ў набор, мінаючы мяне. Броўка аддаў вершы непасрэдна галоўнаму рэдактару, той адказнаму сакратару звязды Нічыпару Пашкевічу, а Пашкевіч неадкладна паставіў іх у паласу. «Вычытай карэктуру, кажа мне Пашкевіч, і завязі паласу Пятру Устінавічу, ён адпачывае ў Каралішчавічах. Патрэбны яго подпіс на карэктуры, такі парадак, у Каралішчавічы цябе завязуць на рэдакцыйнай машыне». Сказаў і пайшоў, а я прачытаў вершы адзін раз, другі, трэці, потым узяў самапіску і пачаў іх правіць. Вельмі рашуча і адважна, цяпер ужо не памятаю, што гэта былі за вершы, але карэктуру, пярэстую ад маіх карамзоляў, бачу перад сабою і сёння. Пашкевічу я гэтых сваіх правак не паказаў, таму што быў абсалютна ўпэўнены, што цяпер вершы заігралі. Прыязджаю ў Каралішчавічы, афіцыйная назва «Дом творчасці пісьменнікаў імя Якуба Коласа», паблізу ад вёскі Каралішчавічы, з правага боку Магілёўскай шашы, здаецца, на 13-м кіляметры.
Пётр Устинович потискае мне руку, запрашае прысесці, я аддаю яму паласу, ён, уздзеўшы акуляры, садзіцца за стол, бярэ аловак і пачынае чытаць. Літаральна праз паўхвіліны чую ціхі і разам з тым злавесны, як мне падалося, голас. Што гэта такое? І броўка паказвае мне карэктуру. Як што? Я спалохана ўстаю з канапкі. Карэктура? А хто гэта тут накрэмсаў? Па-ранейшаму ціха і зласліва пытаецца броўка. Чаму накрэмсаў? Гэта праўкі. Я хацеў, бачыце? Я ўсё бачу, не сляпы. Ужо чырванеючы ад гневу узвышае голас Пётр Устинович. Таму і пытаюся, хто гэта зрабіў? Вы? Я? А хто вам дазволіў? Я пытаюся, хто вам дазволіў, малады чалавек? Гэта што, вашы вершы? Тут жа напісана, во, у версе, Пятрусь Броўка. Я хацеў, каб было лепш, прамармытаў я. Мне здавалася, і слухаць не жадаю, што вам здавалася, вы не маеце ніякага права перарабляць мае вершы, нават калі яны кепскія, я і сам не інвалід. Але Пятро Устинович, усё ж адважыўся запярэчыць я. Паглядзіце, так жа лепш. Я паспрабаваў узяць паласу з ягоных рук, але ён не даў. Усе вашы праўкі я закрэсліваю, бо гэта пісаў не я, а вы. Няхай будзе горш, але маё, разумееце? А лепш за мяне вы ўжо самі пішыце. Добра. Адклаўшы аловак і ўзяўшы аўтаручку, ён старанна затушаваў усе мае крамзолі, напісаў унізе паласы, чытаў Пятрусь Броўка і аддаў мне паласу, правёў да дзвярэй і каля парогу раптам абняў мяне за плечы, зірнуў у вочы, сказаў на вуха як сакрэт: «Не расказвайце нічога рэдактару, бо вам дастанецца на арэхі. Я ўсё-такі Пятрусь Броўка, а лепш за мяне, паўтараю, пішыце самі». Адчыніў дзверы, паціснуў мне руку, а ў самога ў вачах смех, і добры, і разам з тым іранічны. Пазней, недзе ў 59-м, мне давялося ездзіць з ім у адной пісьменніцкай брыгадзе па Віцебшчыне у дні дэкады расейскай літаратуры ў Беларусі. Ён ні разу не нагадаў мне, як я некалі ўзяўся правіць ягоныя вершы. Толькі позірк, скіраваны на мяне, кожны раз свяціўся тым жа смехам. Апошні раз я сустрэў яго ў парку Горкага, за якім у месяц да смерці. Ён прагульваўся па алеі з кіёчкам, слабенькі, сівенькі, зняможаны дзядок. Толькі вочы засталіся ранейшымі, жывымі, разумнымі. Я сказаў яму, што перакладаю на расейскую мову яго верш пра кнігу. У выдавецтве «Мастацкая літаратура» рыхтаваўся да друку зборнік вершаў паэтаў свету, прысвечаных кнізе. Толькі пакіньце ў сваім перакладзе што-небудзь і ад мяне самога, усміхнуўся Пётр Устинович, бо іначай не падпішу карэктуры. І як некалі ў Каралішчавічах абняў мяне адной рукою за плечы. Вядома, Броўка быў не раўня вялікім клясыкам нашай паэзіі Янку Купалу і Якубу Коласу. Ён, так бы мовіць, быў прызначаны клясыкам партыйнымі інстанцыямі і таму быў недатыкальны для крытыкі знізу і прывык да гэтага. А таму вельмі хваравіта рэагаваў на любыя спробы аб'ектыўна разабрацца ў ягонай творчасці. У прыватнасці, да канца жыцця не мог дараваць Алесю Адамовічу артыкулу, у якім грунтоўна крытыкаваўся раман Броўкі «Калі зліваюцца рэкі». Яго апаненты кпілі: «Калі зліваюцца рэкі, кладзецца сон на павекі». Але самым жорсткім крытыкам аказаўся час. Сёння выразна бачыш, перачытваючы тамы паэзіі Броўкі, як ягоны скасцянелы палітычны дагматызм, так званая партыйнасць, знявечыў талент паэта, а талент, безумоўна, быў. І добрая жменя залацінак яго засталася, лірыка. Чыстая, беспартыйная лірыка найлепшае ўвайшло ў пасмяротны зборнік «Істок маей судьбы». Ён выйшаў у перакладах на расейскую мову, у тым ліку і маіх, у якім чуваць нягучны, задушэўны, ласкавы голас паэта, дадзены яму Богам.
Яму спяваць бы заўсёды гэтым голасам, а ён усё жыццё фарсіраваў яго, надрываў, гвалціў, уздымаючы да грамападобнага пафасу. І выходзіла фальшыва, таму што не павінен лірычны тэнар раўці басам. Пра белы верш і рыфму. Звычайна масцітыя аўтары прыносілі свае творы не ў аддзел літаратуры і мастацтва, а ішлі да першага намесніка галоўнага рэдактара Вячаслава Палескага, які курыраваў аддзел, таму што быў не толькі газетчыкам, але і пісьменнікам. Лічылася, што Палескі дока ва ўсіх літаратурных пытаннях. Творы масцітых, аднак, ён не рэдагаваў, перадаваў праз сакратарку ў аддзел з рэзалюцыяй «Прашу неадкладна падрыхтаваць да друку». І я, засвоіўшы урок, атрыманы ад броўкі, да твораў гэтых не дакранаўся, хіба што чытаючы выпраўляў памылкі, зробленыя машыністкай. Недзе праз год я адважыўся нешта правіць у рукапісах знакамітых аўтараў, аднак потым узгадняў з імі кожную літарку. І вось аднойчы, мінуючы Палескага, непасрэдна ў аддзел заходзіць Максім Танк, рослы, шумны, румяны, з непакорлівым чубам на лбе, аддае водарам хорошага адэкалёну. Павеяла свежасцю, як ад першага снегу, з вялікім пацёртым жоўтым партфелем пад пахай азіраецца па баках. «Хто тут вершамі камандуе?» Адгукаюся «Я». Ён падыходзіць да майго стала, падае руку. «Максім Танк, можна папросту Яўген Іванович, а вы, здаецца, раней я вас тут не бачыў. Новы супрацоўнік? Ага, як вы сказалі, вас завуць? Валянцін Тарас?» Ён утрымлівае маю далоню сваёй, не адпускае. «Ці не сын мастака Яфіма Тараса? Сын? Ага, добра знаёмы з вашым бацькам, не ведаў, што ў яго такі дарослы хлопец». Я, толькі цяпер апамятаўшыся, што размаўляю з ім седзячы, усклікваю «Сядайце, калі ласка». «Расседжвацца няма часу», кажа ён, «спяшаюся ў ЦК, на нейкую засядалаўку выклікалі». Ага. Але ўсё ж прысаджваецца да стала, кладзе партфель на калені, расшпільвае, корпаецца ў ім і вымае некалькі старонак машынапісу, працягвае іх мне. Я тут некалькі верлібраў напісаў, паспрабаваў, ведаеш, гэтую форму. «Паглядзіш, браце, можа, звязда надрукуе, буду вельмі рады». Ага, а я пабег, машына чакае. Зашпільвае партфель, устае, падае на развітанне сваю моцную пяцярню. Прыемна было пазнаёміцца, Яфіму Мікалаевічу паклон ад мяне. І выходзіць з пакоя гэтаксама, як увайшоў, імкліва, шумна, нібы клён прашапацеў густой лістотай пад парывам ветру. А я доўга яшчэ не магу апамятацца, узрушаны тым, што ўпершыню убачыў жывога Максіма Танка і тым, як ён са мной размаўляў, зусім проста, без ценю сановнасці, як з роўняй. Пазней я неаднойчы мог пераканацца ў яго дэмакратычнасці, манеры папросту паводзіць сябе з усімі, хто б не быў на роўных. Аднак, кіруючы саюзам пісьменнікаў, афіцыйную партыйную лінію ён праводзіў не менш няўхільна і сурова, чым броўка. Ачомаўшыся, пачынаю чытаць танкаўскія верлібры. Асаблівага захаплення няма, я не люблю верлібр, гэта значыць нерыфмаваны верш, яшчэ яго называюць белым альбо свабодным, вольным, хоць белы і вольны не зусім тое самае, што верлібр, але гэта тонкасці, галоўнае, што вершы былі без рыфмы. Прачытаў, падклеіў да першай старонкі рэдакцыйны блянк, распісаўся ў графе, у якой указваецца, хто падрыхтаваў матэрыял для друку, і здаў у сакратарыят. Нічыпар Пашкевіч паставіў на блянку сваю візу, і вершы пайшлі да Палескага. А на наступны дзень мяне выклікаюць да яго, тэрмінова. Уваходжу ў яго кабінет, здароўкаюся. «Добры дзень, Вячаслаў Пятровіч, выклікалі?» Палескі на прывітанне не адказвае, сядзіць, што хмара, утаропіўшыся ў нейкія старонкі, пыхкае, не зацягваючыся папяросай. На рабоце ён амаль заўсёды быў хмуры і несупынна, папяроса за папяросай, дыміў беламорам. «Што ты вапшчэта здаеш?» Ён нарэшце падымае на мяне вочы. «Што гэта вапшчэта такое?» «Вапшчэта» было ў ягонай гаворцы словам паразітам, як у многіх людзей, так сказаць.
Падыходжу бліжэй і заўважаю, што перад ім ляжаць вершы Танка, гэта на іх ён надзьмуўся, як мыш на крупы. Што здарылася, здзіўляюся, вам не спадабаліся вершы? Палескі глядзіць на мяне з-пад ілба. Якія гэта вершы? Ты іх хоць прачытаў, перш чым здаваць? Тут жа нават рыфмы няма. Збянтэжаны я мармычу, дык гэта ж белы верш, Вячаслаў Пятровіч. У адказ Палескі забівае мяне на павал. А што, вапшчэта, беламу вершу рыфма пашкодзіла б? Я нямею, а ён, змрочна згасіўшы ў папельніцы беламорыну і тут жа прыкурыўшы новую, пачынае даваць мне дыхту. Вапшчэта, трэба больш сур'ёзна працаваць, Валянцін. Глядзець, што ты вапшчэта падпісваеш. Але гэта белыя вершы. Я адважваюся стаяць на сваім. Белы верш не рыфмаваны, як у Някрасава ў паэме «Каму на Русі жыць добра». Яна напісана свабодным, нерыфмаваным вершам. Палескі павольна чырванее, ужо разумеючы, напэўна, што даў маху, але таксама стаіць на сваім. Друкаваць не будзем, забяры. Ён ледзьве не кідае мне рукапіс. А што я скажу Танку? З Танкам я сам пагавару. Ставіць кропку Палескі. Я расказаў Танку пра гэты выпадак праз шмат гадоў, незадоўга да ягонай смерці ў стацыянары лечкамісіі, дзе ён ляжаў у адной палаце з Васілём Быкавым. Я прыйшоў у адведкі да Васіля, не ведаючы, што ён ляжыць разам з Танкам, і не звярнуў увагі на ложак каля супрацьлеглай ад Васіля сцяны. Дакладней, зірнуў на той ложак мімаходзь, бяздумна, і не пазнаў у худым, з жоўтым тварам старым чалавеку Танка. Васіль вачыма паказаў мне на ложак насупраць, ціхенька сказаў: «Паздароўкайся з Яўгенам Івановичам». Я не разумеў, пра каго ён, закруціў галавой, і тут Васіль паўтарыў гэтак жа ціхенька: «Падыдзі да Танка». І да мяне нарэшце дайшло, што гэты худы, змучаны, адны сківіцы тырчаць і нос, пергаментна-жоўты стары ў ложку насупраць Максім Танк. Падышоў да яго, напусціў на сябе вясёлы выгляд, сказаў бадзёрым голасам: «Добрый дзень, Яўген Іванович, я вас не пазнаў, багатым будзеце». Ён слаба усміхнуўся, прыплюшчыўшы вочы. «Ага, буду багатым, зямлі хопіць аж на вечнасць». Мне зрабілася няёмка, прыкра, моўчкі аблаяў сябе дурнем за гэтае сваё «багатым будзеце». І каб неяк развесяліць яго, пачаў расказваць пра розныя дробязі. І раптам прыгадаў, як некалі Палескі забракаваў яго верлібры. А што, беламу вершу рыфма зашкодзіла б? Яўген Іванович з ранейшай слабай усмешкай сказаў: «Мне пра гэта расказвалі, не памятаю хто, нехта з паэтаў. Быццам гэта з ім Вячаслаў меў размову пра белы верш. Ага, а Вячаслаў, аказваецца, мне даў адлуп». Ён прыўзняўся, паклаў галаву на спінку ложка, у вачах заскакалі гарэзлівыя іскаркі. Сапраўды, як гэта верш без рыфмы, ды яшчэ белы. Вось каб чырвоны быў, тады, можа, і не страшна. Ага. Гэта гісторыйка пра белы верш, якому рыфма не пашкодзіла б, даўно ўвайшла ў літаратурны фальклор. Многія выстаўляюць яе героем сябе, перайначваюць, і Бог з імі. Для мяне важна, што яна звязана з Максімам Танкам, а не з кімсьці іншым. Калі дапісваў гэтую старонку, самі сабой згадаліся 6 танкавых радкоў, якія я некалі пераклаў на расейскую мову, яшчэ калі ён быў жывы і здаровы, яны, дарэчы, без рыфмы. С топлёным маслом, с кислотой лимонной, с мукой обжаренной, с желтком яснее солнца, с голландским сыром, что натерт на терке, с толченым сухарем и с листиком лавровым. Такой для рыбы сделан чудный соус, а рыба глупая, печально почему-то. Ці не пра сябе ён думаў, калі ствараў гэтыя радкі, пра свае званні, рэгаліі, высокія пасады, пра соус славы, які яму шчодра падлівала ўлада. Так і карціць паставіць у канцы апошняга радка яго нязменнае «Ага».
Коля Лупсякоў. У 50-е гады мінулага стагоддзя слова «бомж» ужывалася зрэдку, калі, дай бог памяці, нагул існавала. Бамжы тады яшчэ не былі паўсядзённай з'явай, як цяпер, тым больш бамжы-інтэлігенты. Праўда, пра Колю Лупсякова цяжка сказаць, што ён быў інтэлігент, хіба што паводле роду занятку. А бомж ён быў клясычны, ён начаваў на вакзалах, у кацельнях, у грамадскіх прыбіральнях, на гарышчах, у пад'ездах, хадзіў у страшэнных лахманах, непаголены, нямыты, нечасаны, смярдзючы. Ад яго несла смуродам асяродку, у якім ён абітал, застарэлым перагарам таннага віна, пахам танных цыгарэт. Рот у яго быў агідны, слюнявы, з чорнымі гнілымі зубамі. Сінія вочы, як у вар'ята, скіраваныя і на цябе, і некуды ў бок. Грошай у яго ніколі не было, і з'явіўшыся ў доме друку, ён абыходзіў літаральна ўсе рэдакцыі, страляў рублі. Каго не сустрэне, адразу, не здароўкаючыся: «Слухай, будь чалавекам, пазыч рубель». Янка Брыль расказвае, што аднойчы быў сведкам таго, як Лупсякоў у пакоі адной з рэдакцый вываліў з кішэні на стол кіпу настраляных рублёў, акуратна палічыў і захіхікаў. «Во, колькі ў доме друку дурняў, столькі ж колькі рубельчыкаў, ведаюць, што ніколі не аддам, аддаюць». Ці быў Лупсякоў і сапраўды вар'ятам, юродзівым, ці толькі прыкідваўся, у чым упэўнены Іван Антонович? На маю думку, ён свядома абраў спосабам жыцця бадзяжніцтва, таму што гэта давала яму поўную свабоду, пазбаўляла ад усіх забавязанняў перад людзьмі, у тым ліку і перад сям'ёй. У яго некалі была сям'я, жонка і дзеці, на якіх ён проста забыўся альбо пастараўся забыцца. Аднак, думаю, ён хоць і не быў вар'ятам у поўным сэнсе слова, усё ж быў псіхічна нездаровы. Тут трэба памятаць, што ён быў цяжка паранены на фронце ў 43-м, асколак снараду прадзіравіў яму галаву і застрэміўся глыбока ў мозгу, што з гадамі, відаць, і зрабілася прычынай псіхічнай хваробы. Характэрна, дакладней адметна, што стукнутасць Лупсякова выявілася ў шпіёнаманіі. Ён жа быў савецкі чалавек, і вар'яцтва 1937-га, відаць, хавалася ў ягонай душы, як у мозгу той асколак. Шпіёна Коля знайшоў у «Звяздзе», а шпіёнам гэтым быў першы намеснік галоўнага рэдактара Вячаслаў Пятровіч Палескі. Чаму Коля выйшаў менавіта на Палескага, Бог ведае, можа таму, што ў Вячаслава Пятровіча быў не наш выгляд. Выпешчаны пародны панскі твар, крыху пагардлівы, імпазантная постаць, унушальны і разам з тым іранічна паблажлівы голас. Нічога ад вяскоўца, хоць паходзіў ён з сялянскай пляшуцкай сям'і. Лупсякоў яго баяўся, ніколі не заходзіў да яго ў кабінет, толькі зрэдку п'яны прыадчыняў дзверы, прасоўваў у шчыліну голаў і выкрыкваў: «Ты шпіён! Шпіён!» і ўцякаў, як хлапчук-шкоднік, спалохана азіраючыся. Пра тое, што Палескі шпіён, варожы дыверсант, Коля кожны раз, калі заходзіў у рэдакцыю, расказваў па чарзе ўсім звяздоўцам. Зойдзе ў аддзел, моўчкі пастаіць, падыміць смярдзючай прымай і раптам сцішана кажа: «Слухай, кінь сваю работу, давай выйдзем у калідор, я табе нешта скажу». Навошта ў калідор? Мы ж тут адны, расказвай. Азірнецца па баках, падыдзе да стала, нахінецца, наблізіць да цябе зарослы брудна-рудым шчаціннем твар, таямніча шэпча: «Ты ведаеш, што Палескі шпіён? Не ведаеш? А я ведаю, я ж на фронте разведчыкам быў, я яго наскрозь бачу». Чый жа ён шпіён, Коля? Чый, шпіён і ўсё. Палескі хоць і пасмейваўся з колевых падазрэнняў, аднак пачуваў сябе неякавата. Нават нейкая дзіўная разгубленасць ценем прабягала па твары. Не так ужо было яму і смешна, бо ў 38-м Вячаслаў Пятровіч быў арыштаваны як вораг народу. Праседзеў, праўда, нядоўга, некалькі месяцаў, яго выпусцілі, калі быў абвешчаны ворагам народу Яжоў, кіраўнік НКВД. І ў гэтым злавесным наркамаце пачалі нібыта змагацца з яжоўскімі перагінамі ды вызвалілі частку ўяўных ворагаў. І вось гэты стукнуты бомж, брудны, нямыты і нечасаны, апрануты ў смярдзючыя лахманы бадзяга, пісаў выдатныя апавяданні і нарысы.
У іх не было і ценю вар'яцтва, калі, вядома, забыцца на тое, што пісьменніцтва само па сабе ёсць род вар'яцтва, без вар'яцінкі няма пісьменніка, наагул творцы. Не было неахайнасці ў мове, ніякай штучнасці, ясная, жывая, разумная проза. І хоць з тых далёкіх часоў я яго не перачытваў, яскравае ўражанне засталося, а я давяраю першаму ўражанню, якое выклікае прачытаная кніга альбо той ці іншы чалавек. Праўда, калі гаворыш пра Лупсякова, ўражанне, якое ён пакінуў як чалавек, не састыкоўваецца з уражаннем ад ягоных апавяданняў і нарысаў. Чымсьці блізкіх, як мне тады здавалася, да апавяданняў і нарысаў вядомага расейскага пісьменніка пазамінулага стагоддзя Мікалая Памялоўскага, які, дарэчы, таксама быў у пэўнай ступені бамжом, асабліва напрыканцы жыцця, калі співаўся. Усе свае рукапісы Коля Лупсякоў меў пры сабе, але што гэта былі за рукапісы? Брудны, зашмальцаваны тоўсты сшытак, распіханыя па розных кішэнях блякноты і блякноцікі, асобныя аркушыкі і проста кавалкі паперы, адарваныя ад газет палі, пакрытыя колевымі крэмзаламі. Почерк здаваўся абсалютна незразумелым, але пачнеш чытаць, і, аказваецца, усё разборліва. Заходзячы ў аддзел літаратуры і мастацтва з нарысам альбо апавяданнем для звязды, Коля прасіў даць яму тузін чыстых лістоў паперы, выкладываў усе свае блякноты і блякноцікі, папяровыя шматкі і, зазіраючы ў іх, перапісываў апавяданне на чыставік, чарнілам вельмі акуратна, ніколі не рабіў кляксаў, хоць да чарніла і ручкі быў нязвыклы, пісаў толькі алоўкам. Перапісваючы, час ад часу ўздыхаў. Отже, адвык я працаваць за сталом, спіна баліць і рука, я ж пішу ў стозе сена, на пузе лежачы, альбо на лавацы, на свежым паветры. Любата! Як ён піша на лавацы, на свежым паветры, я аднойчы бачыў у Купалаўскім скверы. Была восень, здаецца, сярэдзіна кастрычніка, накропваў дождж. Мы з паэтам Навумам Кіслікам ішлі некуды праз сквер і раптам убачылі Лупсякова. Ён сядзеў на лавацы, загарнуўшыся ці то ў нейкі пастухоўскі балахон, ці то ў салдацкую плашч-палатку з капюшонам, і пісаў блякноціку, нізенька апусціўшы галаву, трымаючы блякноцік на калене. Побач з Колем на лавацы стаяла бутэлька нейкага таннага віна, закаркаваная кавалкам газетнай паперы. Мы не сталі перашкаджаць і нават не паздароўкаліся, хоць ён, калі мы наблізіліся да лавачкі, падняў галаву і паглядзеў на нас невідушчымі вар'яцкімі вачыма. А лежачы на пузе ў стозе сена, ён пісаў у вёсцы Папаратнае на Жлобеншчыне, дзе была яго родная хата і дзе ён гасцяваў у асноўным летам у сваіх старэнькіх бацькоў. Многія спрабавалі час ад часу неяк паўздзейнічаць на Лупсякова. Жыць у грамадстве і быць ад яго свабодным немагчыма, асабліва ў савецкім грамадстве. Вялі з ім размовы за пратунак душы, каб вярнуць Колю ва ўлонне цывілізацыі. Аднак нарываліся ў адказ на адборныя мацюкі. Таму вярнуць Колю ў тое ўлонне паспрабавалі хітрасцю, а пасадзейнічалі гэтаму Колевы ж грошы, і немалыя. У 57-м ці 58-м годзе, дакладна не памятаю, у Лупсякова выйшла ў беларускім дзяржаўным выдавецтве даволі аб'ёмістая кніга, здаецца, «Дняпроўская чайка» ці «Вераб'іная ноч», таксама дакладна не памятаю, за якую ён павінен быў атрымаць салідны ганарар. Чвэрць заробку ў яго вылічвалі на аліменты, але ўсё адно грошай ад таго ганарару заставалася шмат. І вось некалькі чалавек-звяздоўцаў, у тым ліку і я, таксама Уладзімір Жыжэнка, які ў той час працаваў у Белдзяржвыдавецтве і быў рэдактарам Колевай кнігі, утварылі нешта накшталт камісіі па выратаванні Лупсякова. Узначаліла гэтую камісію бібліятэкарка звязды Зоя Фетченка. Мы дамовіліся з бухгалтэрыяй выдавецтва, каб Лупсякову ганарар на рукі не выдавалі. Ён павінен быў толькі распісацца ў ведамасці, а выдалі нам. Мы на атрыманыя грошы прывядзем Колю ў божы выгляд. Апранём з ног да галавы, але спачатку адправім у лазню. Сказана, зроблена.
Володя Жыжэнка павёз Лупсякова ў лазню, там жа ў цырульні пры лазні яго перад мыццём пастрыглі, пагалілі, зрэзалі чорныя пазногці і на руках, і на нагах. А потым Володя Жыжэнка прывёз Колю ў ГУМ, дзе за яго ўзялася Зоя Федченка, купіла яму бялізну, падабрала прыгожы элегантны касцюм сталёва-шэры з блёстачкай, кашулю светла-блакітнага колеру, светла-шэры гальштук, шкарпэткі, чорныя пантофлі, фэтравы капялюш і лёгкі шэра-зялёны плашч. Ува ўсё гэта Коля апрануўся там жа, у ГУМе, у прымерачнай кабіне, адкуль выйшаў не пазнаць. Сапраўдны джентльмен, пра што сказаў сам, гледзячы на сябе ў люстэрка. Ты глядзі, які я зрабіўся жальтмен. З ГУМу Колю прывезлі ў дом друку, дзе паглядзець на яго збегліся ўсе рэдакцыі. Захапляліся, ахалі, а Роза Аронаўна Цвік, стыль-рэдактарка «Звязды», старая дзева, якая на кожнага глядзела як на патэнцыяльнага жаніха, сказала, чырванеючы як паненка: «О, які прыстойны мужчына! Я б і за яго выйшла!» З тыдзень Коля хадзіў па ўсіх паверхах дома друку ў вобразе прыстойнага мужчыны, а потым знік. І паявіўся месяцы праз 2 ужо ўвосень у сваім ранейшым выглядзе. У смярдзючых лахманах, у нейкіх апорках на босую нагу, зарослы ранейшым брудна-рудым шчаціннем. З колішніх абноваў на ім была толькі кашуля, даўно ўжо не светла-блакітная, а шэрая, як пыл, з зашмальцаваным каўняром. Яе ні разу не пралі з таго часу, як апранулі. Калі спыталі, што ж ты, Коля, зноў так апусціўся, ён агрызнуўся: «Я нікога не прасіў, каб мяне прычэсвалі, не лезьце да мяне». Ён часам мог злосна агрызнуцца. Неяк Александра Шаўня, загадчыца аддзелу літаратуры і мастацтва, доўга і нудна рабіла яму заўвагі наконт нейкага ягонага апавядання. Ён слухаў і раптам гаркнуў, вылупіўшы страшныя вочы: «Пізда дурная!» Выхапіў рукапіс з рук Шаўні і выйшаў, бразнуўшы дзвярыма. Уся наша камісія па вяртанні Лупсякова ва ўлонне цывілізацыі была засмучана. Разлік жа быў на тое, што Лупсякоў, прыведзены намі ў нармальны выгляд, не захоча разбураць свайго новага аблічча, пасвятлее розумам і сам жахнецца розніцай паміж сабою бадзягам і сабою элегантным мужчынам у капелюшы. Але ён даказаў, што проста не можа быць такім, як усе, ва ўсім. Калі я ўбачыў яго ў ранейшым выглядзе, то паверыў байцы, якую пра яго расказвалі, пра тое, як ён аднойчы ехаў цягніком на даху вагона. На нейкай станцыі міліцыянер запатрабаваў, каб Коля злез з даху і паказаў дакументы. Коля не стаў спрачацца, злез і паказаў міліцыянеру пашпарт і білет у той жа вагон. Міліцыянт вылупіў вочы: «Навошта ж вы ўскараскаліся на дах, калі ў вас ёсць білет?» На што Коля адказаў: «А там дыхаецца вольна, не тое, што ў тым купе, дзе і не павернешся». Дыхаецца вольна, у гэтым відаць разгадка недарэчнай на першы погляд асобы Міколы Лупсякова. Ён не выносіў ні свабоды, хоць, магчыма, я яго рамантызую. Наш выдатны літаратурны крытык, нябожчык Рыгор Бярозкін, выказваўся наконт Колі жорстка. Люб, але пісьменнік добры. Вось і я упэўнены, што добры, і думаю, многія яго апавяданні, асабліва аповесць Пабераха, вытрымалі выпрабаванне часам і да нашых дзён прыйшліся б якраз дарэчы. Ёсць у іх перазоў з нашым сённяшнім жыццём-быццём. Еўдакія Лось. У лютым 59-го году аддзел літаратуры і мастацтва «Звязды» застаўся без загадчыка. Александра Шаўня звольнілася, пайшла працаваць у настаўніцкую газету, а прызначанага замест Шаўні Мікалая Матукоўскага зваліў цяжкі інфаркт. І аддзел зваліўся на мяне. У тым жа лютым з загадам па рэдакцыі я быў прызначаны выконваючым абавязкі загадчыка аддзелу.
Месяцаў 6 працаваў адзін без літработніка, і мяне заядала бягучка, асабліва незлічоныя матэрыялы добраахвотных карэспандэнтаў з усіх гарадоў, мястэчак і вёсак Беларусі. Пісаць адказы аўтарам на іх допісы, прычым адказы падрабязныя, было маім абавязкам. За марынаванне чытацкай карэспандэнцыі галоўны рэдактар «Звязды» Пышкоў караў сурова. Строга ставіўся да гэтага і адказны сакратар рэдакцыі Нічыпар Пашкевіч. Так што я марыў, каб мне далі літработніка, які зоймецца менавіта бягучкай. І нарэшце мая мара здзейснілася. У аддзел прыйшоў літработнік, паэтка Еўдакія Лось. Нейкі час вельмі кароткі, паміж намі была згода, хоць за бягучку Еўдакія Яковлевна ўзялася без усялякай радасці. Тым не менш, усё ішло нармальна, без узбрыкванняў з боку Дусі. Да таго дня, пакуль яна не даведалася, што я беспартыйны. Даведалася выпадкова, мы сядзелі кожны за сваім сталом, я нешта вычытваў, правіў, Дуся адказвала на пісьмы, як раптам адчыніліся дзверы, і сакратарка Пышкова абвясціла: «На партсход у кабінет Васіля Андрэевіча». Дуся хутенька прыбрала паперы ў стол, падфарбавала губы, паправіла валасы, паглядзелася ў люстэрачка і паднялася. «Ну, пайшлі?» А я ёй кажу: «Мяне гэта не тычыцца, я беспартыйны». Дуся жахнулася, высока ўскінула бровы. «Вы беспартыйны?» Такім тонам, нібы я прызнаўся ёй у цяжкім злачынстве. З таго дня Дусю як падмянілі, прыйдзе раніцай на работу, буркне «Добры дзень», сядзе за стол і доўга сядзіць моўчкі, задумліва глядзіць некуды ў столь, барабаніць па стале пальцамі. Нарэшце, цяжка ўздыхнуўшы, бярэцца за чытанне бягучкі, але амаль адразу страчвае да яе цікавасць, зноў глядзіць у столь. Аднойчы, калі я паклаў перад ёю чарговы стос чытацкіх лістоў, успыхнула, пачырванела, надзьмула губы. «Што вы мне ўвесь час падсоўваеце гэтую муць? Гэта не мой маштаб. Я ўсё-такі паэтка, скончыла вышэйшыя літаратурныя курсы». Раззлавана паднялася і пайшла з пакоя сваёй грузнаватай хадой. Твар у яе быў прыгожы, з правільнымі рысамі, а вось фігура нейкая цяжкаватая, да ўсяго яе псавала прыгорбленасць. Праз колькі хвілінаў я выглянуў у калідор, Дуся прахаджвалася па ім, заклаўшы рукі за спіну, як мужчына. У Дусіным абліччы, дарэчы, і было нешта мужчынскае, грубаватае, і голас часам быў мужчынскі, глухаваты. Калі што якое, дык Дуся, як кажуць, не цырымонілася. Я нейкі час не разумеў, хоць і здагадваўся, якая муха яе ўкусіла. Здагадку маю пацвердзіла яна сама, без дыпламатыі. Настаў дзень, калі яна, з паўгадзіны пасядзеўшы моўчкі і задумліва гледзячы ў столь, раптам спытала: «Валянцін, вам не здаецца, што гэта няправільна, тое, што загадчык аддзелу вы? Таму што вы беспартыйны і нават не член саюзу пісьменнікаў, а я ў саюзе ўжо 4 гады. Я сапраўды яшчэ не быў членам саюзу, мяне прынялі ў 61-м. Усміхаюся ў адказ: вы хочаце сказаць, Еўдакія Яковлевна, што загадваць аддзелам павінны вы, а не я? Калі ласка, скажыце пра гэта Пышкову, калі ён прызначыць вас на маё месца, я, даль бог, пярэчыць не буду». «А што?» – загарэлася Дуся. «Пагавару з Пышковым, вы не крыўдуйце, але гэта ненармальна. Чаму я, камуністка, член саюзу пісьменнікаў, павінна вам падпарадкоўвацца?» Сказана гэта было з такой прастадушнай упэўненасцю і па-дзіцячаму наіўнай шчырасцю, што я і сапраўды не адчуў ніякай крыўды. Засмяяўся: «З Богам, Дуся!» Не ведаю, што ёй сказаў Пышкоў, але пасля размовы з ім Дуся гэтай балючай для яе тэмы больш не закранала. Аднак і падпарадкоўвацца мне было звыш яе сіл. Яна пачала прыходзіць на работу, калі захоча, магла на агул не прыйсці, а назаўтра не лічыла патрэбным патлумачыць, чаму яе учора не было. І па-ранейшаму гадзінамі задумліва глядзела ў столь. Я цярпеў, не рабіў ёй аніякіх заўваг, здагадваючыся, што, напэўна, яна неўзабаве пойдзе з рэдакцыі.
выпатрабуе сабе ў высокіх інстанцыях адпаведнае яе партыйнаму і членсаюзаўскаму рангу месца і пойдзе. Гэтак мы і суіснавалі яшчэ месяцы 2. Дуся, праўда, старалася быць са мною ветлівай, часам пыталася, што яна павінна рабіць. Пытаецца, а ў самой твар пыхліва пакрыўджаны, вочы чужыя. Таму я быў дужа здзіўлены, калі яна запрасіла мяне да сябе на ўлазіны. Саюз пісьменнікаў даў ёй кватэру ў зялёным лузе. Вырашыў пайсці, падумаў, што, магчыма, яна хоча ўлагодзіць нашы адносіны. Аўтобусы ў першы тады мікрараён зялёнага лугу хадзілі рэдка, тралейбуснай лініі яшчэ не было і заваду. Не было і вулічных ліхтароў, увечары цяжка было знайсці патрэбны табе дом. Цемра, толькі асобныя вокны светяцца. Да таго ж дадому няпроста падысці, усюды траншэі, ямы, горы будаўнічага смецця. А яшчэ надвор'е ў той вечар было жахлівае, ішоў праліўны халодны дождж. Я паблукаў з гадзіну, пакуль знайшоў Дусін дом. Дзверы мне адчыніла святочна апранутая Дуся. Атласная шэра-залацістая сукенка з шырокім дэкальтэ, на шыі матава-белыя шкляныя каралі, у вушах кліпсы таксама матава-белыя шарыкі, пышная завіўка, на пальцах светла-ружовы манікюр. І ўся яна пахла нейкімі дарагімі духамі, узрадвана гасцінна заўсміхалася і тут жа жахнулася. «Божа, у вас наскрозь мокрыя ногі, у што ж мне вас пераабуць, мужчыны ж у хаце няма». Я ўручыў ёй свой падарунак, невялічкую настольную лямпу, коробку цукерак чырвоны мак, бутэльку добрага масандраўскага партвейну. Прымаючы ўсё гэта, Дуся сарамліва сказала: «Вялікі дзякуй, Валентин Ефімович, але віно навошта, выпіўкі хапае». Для мяне знайшліся нейкія тапкі, жаночыя, але аказаліся якраз па назе, і мы з Дусяй прайшлі ў пакой, дзе быў накрыты стол персон на 15. Каля стала стаяла Дусіна маці, нешта на ім перастаўляла. Цёмнавалосая, з ніцямі сівізны, зусім яшчэ не старая жанчына з грубаватым сялянскім тварам, цёмна-карычневым ад вечнага загару. І больш у пакоі нікога не было, я аказаўся першым госцем, а праз паўгадзіны стала ясна, што я адзіным. Дуся ўвесь час прыслухоўвалася, ці не прыйшоў хто-небудзь, ці не грукаюць у дзверы, званок яшчэ не паставілі. І скісала на вачах, пахмурняла. Я сказаў, каб яна не перажывала, раён далёкі, аўтобусы ходзяць кепска, а яшчэ цемра, дождж як з вядра, таму нікога і няма да гэтай пары. Шукалі, ды і паехалі да хаты. Дусіна маці падхапіла маю думку, сказала, што, відаць, так яно і ёсць, і чакаць больш не будзем. Давайце вячэраць, есці хочацца. Але нельга было не заўважыць, што яна перажывае не менш за Дусю. Столькі ўсяго на стол панастаўлялі, куды гэта цяпер падзець. А думку маю падхапіла, спачуваючы дачцэ. Сталі вячэраць, выпілі па чарцы, па другой, я гарэлкі, Дуся з маці віна. А закусіць, дзякуй Богу, было чым, і салаты, і чырвоная рыба, і бутэрброды з ікрой, і шынка, і хатняе духмянае сала, а яшчэ гарачая бульба з вялізнымі сакавітымі катлетамі. Дуся крыху павесялела, расчырванелася, мы з ёй нават патанчылі пад патэфон. Яна паставіла танга. І я пераканаўся, што яна можа быць абаяльнай, мілай, што яна не без гумару. Танцуючы са мной расказала, як была аднойчы на прыёме ў нямецкім консульстве ГДРаўскім, і консул запрасіў яе на вальс. Танчым, кружымся, а мне хочацца сказаць яму што-небудзь прыемнае па-нямецку, але нічога, акрамя хэнды-хох, рукі ўгору, не магу ўспомніць. Потым мы пілі гарбату з тортам, выпівалі пакрысе, і Дуся расказвала пра сябе, чытала вершы. Добрыя вершы, і мне было дзіўна, што тая Дуся, якую я да гэтага вечара ведаў, хваравіта-амбіцыёзная, грубаватая, па-мужыцку прасталінейная, піша такую пранікнёную лірыку, так тонка адчувае прыроду, што ў яе наогул высокая культура пачуццяў. Над гэтымі старонкамі пра яе аднавіў у памяці па адной з Дусіных кніжак маленечкі верш «Кропля», які тады хораша ўразіў. Хадзіла ля кустоў сцяжынкай і не заўважыла, калі
На іх разложыстых галінках буйныя кроплі зацвілі. Адна, налітая як вока, вось-вось прольецца. Што рабіць? Я абыходжу куст далёка, каб вочка гэта не разбіць. І ў думках чыстае цалую, хацеў таго ці не хацеў. На гэту кропельку малую мой сёння дзень пабагацеў. Над вершам гэтым зноў падумалася, што дарэмна многія цяперашнія маладыя паэты адкідваюць, закрэсліваюць усю беларускую савецкую паэзію, лічаць яе цалкам ангажаванай, цалкам заняволенай сацрэалізмам, яго догмамі. Гэта ідзе ад невуцтва, ад няведання, ад моды на мадэрн. Паэзія як такая, проста паэзія, існавала, жыла, трапятала і ў савецкі час, прабівалася праз догмы, як трава праз асфальт. А казённыя, кепскія, графаманскія ды і заангажаваныя вершы існавалі і існуюць пры любой уладзе. Карацей кажучы, перш чым адмаўляць усю беларускую паэзію савецкага часу, яе трэба ведаць, у тым ліку і вершы Еўдакіі Лось. На жаль, той наш давяральны сяброўскі вечар аказаўся першым і апошнім. Пасля яго яна яшчэ больш мяне занелюбіла. Ледзь-ледзь здароўкалася, холадна ківала, у адказ на любую заўвагу фыркала злосна. Псіхалагічна гэта няцяжка растлумачыць. Яна пакутавала ад таго, што ніхто, акрамя мяне, не прыйшоў да яе на наваселле, бачыла ўва мне сведку ейнай, як ёй здавалася, ганьбы, і, напэўна, думала, што я зласліва радуюся гэтаму і ўсім пра гэта распавядаю. Але бог сведка, ніякай зласлівай радасці ў мяне не было, наадварот, я спачуваў ёй. Хоць, вядома, мяне не магла не ўразіць такая яўна жорсткая дэманстрацыя нядобрага стаўлення да Дусі з боку тых людзей, якіх яна ў той вечар чакала. І нікому пра той вечар не расказваў, хіба што самым блізкім сябрам, ды і тое пасля ейнай смерці. Яна памерла ад раку летам 1977 году. Яшчэ пры ейным жыцці я пераклаў на расейскую мову нізку Дусіных вершаў, сярод якіх быў такі: «Не родись красивой, а родись счастливой, поговорка старая по сердцу крапивой. Век уплыл мой девичий песней лебединой, не была последней меж девчат девчиной. Была небогатой, да всего хватало, долю даже в горе я не проклинала. Время пробегает, лебедь уплывает, отражение белое речка вспоминает. Слишком много камня, вьюги слишком много, под ноги швырнула мне дальняя дорога. Не сойду с дороги и не заплутаю, но присловие старое часто вспоминаю. Поговорку эту, что сечет крапивой: не родись красивой, а родись счастливой. Паэтка Еўдакія Лось застаецца ў памяці белым адлюстраваннем адплываючай лебедзі. А тая пыхлівая, дужа партыйная Дуся — гэта нехта зусім іншы. Роза Цвік. Не памятаю ні назову, ні прозвішча аўтара артыкулу, які мне даручылі падрыхтаваць да друку ў першы мой працоўны дзень у «Звяздзе». Цьмяна памятаю адно з мест, нешта цягамотнае пра асаблівасці творчасці Міхаіла Шолахава, якому ў 55-м споўнілася 50 гадоў. І хоць нарадзіўся ён у траўні, усе партыйныя газеты Савецкага Саюзу надалей працягвалі адзначаць ягоны юбілей, такое было ўказанне ЦК КПСС. Напісаны быў той артыкул на расейскай мове, што мяне здзівіла, чаму для беларускай газеты чалавек напісаў па-расейску. Я не ведаў яшчэ, што гэта ў парадку рэчаў, што па-расейску напісаныя амаль усе матэрыялы, якія паступаюць у «Звязду». Нават з вёскі, і каб жа толькі гэта, у той жа першы мой звяздоўскі дзень я выявіў, што многія супрацоўнікі рэдакцыі паміж сабою з наведвальнікамі на рэдакцыйнай лятутцы гавораць па-расейску.
На беларускую мову матэрыялы перакладалі машыністкі, і праца іх была катаржнай. Кожны матэрыял ім даводзілася друкаваць двойчы, а то і тройчы. Таму што спачатку матэрыял, напісаны па-расейску, правіўся ў аддзеле на мове арыгіналу, пасля чаго яго аддавалі на пераклад. Але машыністкі, нават найлепшыя, самыя кваліфікаваныя, не былі журналісткамі, і пераклады іхнія былі даслоўныя, уяўлялі з сябе кальку з расейскай мовы. Таму ў аддзеле пераклад зноў правіўся, даводзіўся да ладу і здаваўся на перадрук. Аднак перадрукаваны матэрыял нельга было здаваць адказнаму сакратару рэдакцыі без візы стыль рэдактара. А стыль рэдактар так яго крэмзаў, што патрабаваўся яшчэ адзін перадрук, амаль заўсёды. Стыль рэдактарам тагачаснай звязды была Роза Аронаўна Цвік, кабета неабдымных габарытаў. Твар у яе заўсёды быў ружовы, нібы распараны, быццам яна толькі што з лазні. І заўсёды яна нешта жавала, хрумкала, то сухарык, то моркаўку, то мятную шкляную цукерачку. На абед у сталоўку Роза Аронаўна не хадзіла, пры яе грузнасці ёй было цяжка спускацца і падымацца па лесвіцы, і яна абедала на сваім рабочым месцы. 2 каструлькі з абедам, першая і другая стравы, яна прыносіла з дому і ў абед разагравала на электраплітцы. Калі надаралася зайсці ў пакойчык стылі рэдактуры ў абедзены перапынак, Роза Аронаўна ўзрадавана прапаноўвала пакаштаваць яе боршч. Боршч! Картавіла яна жахліва, і акцэнт быў той яшчэ. Альбо рыбную котлетку, альбо цымес, тушаную моркву. Прастадушна шкадавала, што няма каму ацаніць і пахваліць яе талент гаспадыні, ейнае ўменне гатаваць. Калі б вы былі мой мужик, вы б ведалі, што лепш за мяне боршч ніхто не згатуе. Самотная старая дзеўка Роза Аронаўна была крыху чокнутая на замужжы, гэта быў ейны пункцік. І як толькі скажаш ёй камплімент, вы сёння цудоўна выглядаеце, ці «О, якая ў вас прыгожая сукенка!», дыханне яе станавілася ўсхваляваным, круглы, што блін твар з ружовага ператвараўся ў пунцовы, і закатваючы пад лоб маленькія шэра-зялёныя вочкі, што, мабыць, уяўлялася ёй какетствам. Яна гулліва пыталася: «Я вам падабаюся? Вы мне таксама, вы вельмі прыемны мужчына, я б і за вас пайшла». Колькі ёй гадоў, а колькі табе, яна не задумвалася, а ёй было пад 50. Рэдзенькія валасы, сабраныя на макаўцы ў куксачку з блакітным бантикам, былі зусім сівыя. Час ад часу замест куксачкі яна заплятала валасы ў 2 караценькія коскі і таксама з бантикамі. Гэта было камічна, таўшчэзная, як бегемотіха Роза Аронаўна і бантики. Праўда, са сваіх габарытаў яна сама пасмейвалася. «Я нішто сабе Цвік, га?» Я неяк пацікавіўся, адкуль у яе такое прозвішча Цвік. Можа, дзед альбо прадзед працаваў на фабрыцы, дзе выраблялі цвікі. Але Роза Аронаўна сказала, што нічога падобнага. Прозвішча ейнага дзеда было Цві, і не проста Цві, а Бен Цві, што на старажытна-габрэйскай мове азначае «сын аленя». І не проста аленя, а высакароднага. На іўрыце Цві гэта высакародны алень. Але калі дзед атрымліваў пашпарт, царскія чыноўнікі запісалі яго Цвіком. Так што на самай справе яна аляніха, а ніякі не Цвік. Але з іншага боку яна не супраць, прозвішча атрымалася чыста беларускае, і гэта правільна, бо яна, Роза Аронаўна, хоць і габрэйка, але таксама і беларуска. Беларуская мова для мяне родная. Мову яна ведала дасканала, глыбінна, чаго не скажаш пра большасць тагачасных звяздоўцаў, якія мала таго, што пісалі шэра, казённа, дык яшчэ і з беларускай граматыкай, з правапісам былі не ў ладах. Колькі худасочных артыкулаў, нарысаў, рэпартажаў, прайшоўшы праз рукі Розы Аронаўны, хоць з боку элементарнай пісьменнасці не выклікалі нараканняў. Бываюць жа такія парадоксы. Картавая габрэйка з глухога мястэчка, з якога менавіта, на жаль, не памятаю, зрабілася стражніцай чысціні беларускай мовы.
Часам моўны пурызм Розы Аронаўны прыводзіў да кур'ёзаў, пра адзін з якіх не магу не расказаць. Неяк ішла ў нумар караценькая інфармацыя ТАСС, у якой паведамлялася, што амбасадар ЗША ў Маскве Чарльз фон Болен адбыў у Вашынгтон для кансультацыяў са сваім урадам. Але назаўтра чытачы «Звязды» даведаліся, што з Масквы ў Вашынгтон адбыў амбасадар Чарльз фон Хворы. Прозвішча амбасадара памяняла, візуючы інфармацыю яшчэ да набору, Роза Аронаўна, а дзяжурныя па нумары гэтага не заўважылі. Смех смехам, аднак на гэты раз Роза Аронаўна атрымала за сваю моўную пільнасць строгую вымову. У тыя часы нават самая дробязная недакладнасць у падачы афіцыйнай тасаўскай інфармацыі разглядалася як надзвычайнае здарэнне. А тут не дробязь высокапастаўленага замежнага дыпламата фон Болена перахрысцілі ў Хворага. І хто, Роза Аронаўна Цвік, ці ненаўмысная гэта сіянісцкая правакацыя? Я не перабольшваю, былі ў «Звездзе» людзі, якія маглі так падумаць. Напрыклад, Міхаіл В., цяжка хворы на антысемітызм чалавек. У яго нават габрэйскія імёны выклікалі юродскае хіхіканне. Як пачуе імя Хаім альбо Гірш, пачынае хіхікаць і пры гэтым густа чырванее, нібы пачуў нешта непрыстойнае. Аднак я схлусіў бы, калі б сказаў, што ўвесь калектыў «Звязды» быў атручаны гэткага кшталту антысемітызмам. Большасць ставілася да сваіх калегаў-габрэяў нармальна. Праўда, на побытавым узроўні палітычнае мысленне ў дачыненні да габрэйскага пытання нагул было ва ўсіх КПССаўскае. Ніхто не сумняваўся ў варожай сутнасці бязроднага касмапалітызму і сусветнага сіянізму. Аднак гэтыя азначэнні не распаўсюджваліся на сваіх звяздоўскіх габрэяў. Ну якая Роза Цвік, касмапалітка ці сіяністка, яшчэ адзін дзіўны савецкі феномен. Зрэшты, тое самае было ўласціва і многім немцам у нацысцкай Германіі. Габрэі, вядома, свінні, з імі трэба змагацца, але мой сусед габрэй хорошы чалавек, нібы і не габрэй нават. Што да Розы Аронаўны, то яна ставілася да антысеміцкіх выбрыкаў спакойна. «Заві мяне гаршком, толькі ў печ не засоўвай, як у Асвенціме». Абуралася яна адно тады, калі той жа В. ці яшчэ хто-небудзь задаваўся адным з вечных антысеміцкіх пытанняў. Чаму ўсе габрэі ў гады вайны адседжваліся ў Ташкенце? «Я не біла ў Ташкенце», злавалася Роза Аронаўна. «Я біла ў партызанскай зоне, і Навум Юшпрах не біў у Ташкенце, ён біў на фронте». Дарэчы, Навум Юшпрах, літработнік аддзелу партыйнага жыцця, быў яшчэ больш характэрны габрэй, чым Роза Аронаўна габрэйка. Ён картавіў, як усе габрэі свету разам узятыя, і не толькі на «Р», а здавалася, на ўсе літары. Тварам Юшпрах быў падобны, як Барыс Пастарнак, паводле азначэння Маяковскага, адначасова да араба і ягонага каня. Праўда, Навум быў падобны не да пароднага скакуна, а на каня аратага. Цікава, што ў часе вайны гэты беларускі габрэй з конскім тварам служыў у кавалерыі у казацкім корпусе. Ды вярнуся да Розы Аронаўны. У сваім змаганні за чысціню мовы яна не магла яе змяніць і пакутавала ад таго, што ў 1933 годзе адмянілі Тарашкевіча. Ні розумам, ні тым больш сэрцам яна не прымала наркамаўкі. «Я вам скажу, цяперашняя мова нейкая нясмачная, як сушаная бульба, з яе выціснулі сокі. Паспрабуй зрабіць з такой бульбы пюрэ». Не ведаю чаму, але мне Роза Аронаўна давярала і вяла са мной крамольныя, небяспечныя на той час размовы пра тое, што стары правапіс, якому навучаў Браніслаў Тарашкевіч у сваёй беларускай граматыцы для школ, быў заснаваны на фанетыцы народнай мовы, на ейных унутраных адно ёй уласцівых законах. А наркамаўка мову зрусіфікавала, штучна змяніла ейнае прыроднае гучанне. Народ так не гаворыць, як цяпер пішуць. Яшчэ большай крамолай быў сумнеў у слушнасці палітычнай ацэнкі старога правапісу. І Роза Аронаўна выказвалася на гэты конт таямнічым паўшэптам.
Вы подумайте, правопис обвясцілі Клясава варожым, Тарашкевіча шпіёнам. Значыць, ягоная граматыка шпіёнская можа такое біць? Я не ведаю. І яна шматзначна падціскала губы. Нішто не ўзнікае з нічога. У далёкім мінулым, у дзяцінстве альбо ў юнацтве заўсёды адшукаецца каліўца семені, з якога праз многія гады вырастае дрэва сталых тваіх перакананняў. У маёй душы каліўца трывожнай думкі пра лёс беларускай мовы пасеяла Роза Аронаўна Цвік. Але толькі цяпер я гэта да канца разумею, а тады што тут хлусіць, ейны клопат не быў па-сапраўднаму маім клопатам. Я быў далёкі ад нацыянальна свядомага асяродку, спакойна ставіўся да таго ж дзвюхмоўя. У звязде маю руку вяло беларускае слова, а па-за рэдакцыяй я пісаў расейскія вершы і апавяданні, гаварыў па-расейску. Толькі праз 3 дзесяцігоддзі выліўся з душы верш. У бубны дахаў вецер б'е, о мова, я знайшоў цябе на Богдановічавай глебе. Грамы гурчаць у хмарным небе, каменне бруку дождь дзяўбе, ратуе горад ад спякоты, і ні з грызоты, ні самоты, і даспадобы мне грымоты важкіх разважлівых грамоў. Я чую ў іх грымоты слоў, немітуслівай ёмкай мовы, мне родны ейны гул вясновы, гамонка прашчураў дзядоў. Мой шлях да іх, шлях да сябе, вяртанне да сябе самога, па вулках гораду старога, о мова, я знайшоў цябе. У Траецкім прадмесці, 1986 год. Скажуць, дык што, ты цалкам адхрышчваешся ад расейскай мовы, на якой пісаў столькі гадоў, на якой выйшлі амаль усе твае кнігі? Не адхрышчваюся, але стаю сёння на тым, пра што пісаў у 95-м годзе на старонках тады яшчэ прыстойнай народнай газеты. Русский язык для меня такой же родной, что и белорусский. Но в беде ныне белорусский. Вот почему нельзя просто преступно придавать русскому языку статус государственного, вводить государственное двуязычие. Это было бы правомерно, находясь оба языка в равном положении, если бы русский не подавлял, не вытеснял, не обрекал на немоту своего собрата, если бы белорусской мове не отводили место Золушки в ее собственной хате. Шкадую, што ні гэтых слоў, ні маіх беларускіх вершаў ніколі не пачуе Роза Аронаўна Цвік. Яна даўно памерла, так і не зведаўшы радасці гатаваць боршч для свайго мужика. Выразна бачу перад сабою яе круглы, што румяны блін дабрадушны твар, сівенькія коскі з бантикамі, чую ейны голас. Таварыш Тарас, вездольны журналіст, мне падабаюцца вашыя артыкулы, але вы не ведаеце беларускіх канчаткаў. На жаль, беларускіх канчаткаў я не ведаю і сёння. Не столькі граматычных, хоць і тут было б што паправіць Розе Аронаўне, колькі гістарычных. Страшна, калі спраўдзіцца тое, што прадказаў гараскоп Беларусі Францішку Скарыну 500 гадоў таму. На куски Беларусь разорвут, нашлют кровососов ораву, будут прятать под спут слово ее и славу. Гэтыя радкі Рыгора Барадуліна з ягонай ліра-паэмы «Самота паломніка» прагучалі ў 1990 годзе на старонках Нёману. Але гэта і мае радкі, мой боль, таму што пераклад паэмы на расейскую мову зрабіў я. Сёння тая паэма, натхнёнае слова пра Скарыну, глыбокі роздум пра лёс роднай мовы, роздум і трывожны, і суровы, і шчымлівы, згадалася ўся разам з успамінам пра смешную, картавую беларускую габрэйку Розу Цвік. Хоць яна ніякі не Цвік, а высакародная аляніха. Якуб Колас і Былінка.
Якуба Коласа я неаднойчы бачыў у калідоры рэдакцыі «Звязды», а ў той дзень, калі ўбачыў яго ўпершыню, нават паздароўкаўся з ім за руку. У тым жа калідоры іду, а насустрач Колас. У саламяным капелюшы, у шэрым касцюме, у навюткіх жоўтых сандалях. Я слупянеў, спыніўся, разявіў рот, і Колас спыніўся, дакладней прыпыніўся, прыўзняў капялюш. Машынальна па звычцы здароўкацца нават з незнаёмым чалавекам, як гэта даўней было прынята ў вясковых беларусаў, а можа, па звычцы знакамітага чалавека, на якога ўсе звяртаюць увагу, вылупліваюць вочы, вось і ён аказвае табе знак увагі. Я, памятаю, не прамовіў, а крыкнуў ад разгубленасці: «Добрый дзень, Константин Михайлович!» Ён здзіўлена зірнуў на мяне і падаў мне руку таксама машынальна, каротка. Рука не доўжылася імгненне, толькі кончыкамі пальцаў я адчуў ягоныя, цёплыя і мяккія. Ён пайшоў далей, а я глядзеў, куды ён накіраваўся, у які аддзел. Няўжо ў мой літаратуры і мастацтва? Але ён спыніўся каля дзвярэй бухгалтэрыі, прыадчыніў іх, і амаль адразу да яго выйшла маленькага росту жанчынка ў белай блузачцы, сіняй спадніцы, у чорных пантофельках-лодачках. Фігурка ў яе была точаная, вытанчаная, гэткая статуэтачка. Колас пацалаваў жанчыне руку, прыціснуў ейную далоньку да сваіх грудзей і, пастаяўшы так якую хвіліну, узяў жанчыну пад ручку. Павольна, нібы на шпацары ў скверы, яны пайшлі ў самы канец калідору да вакна і доўга там стаялі, размаўлялі, і ўвесь час Колас трымаў жанчыну за руку. Звяздоўцы, якія шасталі па калідоры з кабінету ў кабінет па розных справах, не звярталі на парачку ўвагі. Альбо рабілі выгляд, што не звяртаюць, паважалі чарговае спатканне старога паэта з ягонай пасіяй, хоць потым бяскрыўдна з яе падсмейваліся. Але хамаваты бабнік Мікола Бутрымовіч мог і ашарашыць непрыстойным пытаннем: «Ну і як ваш стары Рамеа, палку яшчэ можа паставіць, ці толькі вершы чытае?» Звалі тую жанчыну Аляксандра Антонаўна, прозвішча па мужу Кетлер. У «Звяздзе» яна працавала ці то старшым бухгалтарам, ці то намеснікам галоўнага, дакладна не памятаю. У 55-м годзе ёй было ўжо пад 40 ці нават за 40, але яна захавала не адно точаную фігурку, тварыкам таксама выглядала маладзейшай за свае гады. Губачкі ў яе былі, іначай не скажаш, бантикам, усмешка яркая, зубкі дробненькія, што ў коткі, мілыя ямінкі на шчочках. Нават сівізна не старыла яе, здавалася, што ў цёмна-русыя валасы дзеля прыгажосці уплеценыя срэбраныя павуцінкі, якія накідваюць на навагоднюю ёлку. А вось шэра-блакітныя вочы былі халодныя, нават нядобрыя, так ва ўсякім выпадку мне бачылася. Голас у яе быў прыгожы, грудны, але крыху хрыплы. Аляксандра Антонаўна курыла. Многім жанчынам папяроса ў зубах надае адценне вульгарнасці, а вось Аляксандре Антонаўне надавала яшчэ большы шарм. У курылцы, то бок ля вакна ў канцы звяздоўскага калідору, мы і пазнаёміліся бліжэй, чым службова. Размаўлялі на розныя побытавыя тэмы, абмяркоўвалі новыя кінафільмы і кнігі. Аляксандра Антонаўна была начытаная жанчына. Аднак ейныя разважанні аб тым ці іншым новым рамане альбо кінафільме не вызначаліся арыгінальнасцю, нейкім неардынарным поглядам. Як ейныя меркаванні аб жыцці і людзях наагул, звычайны сярэдні розум, сярэднестатыстычная адукаванасць і эрудыцыя, так мне здавалася, і было дзіўна, што ёю захапіўся вялікі пісьменнік. Мне чамусьці не прыходзіла ў галаву, што і мая абранніца ў чыіхсьці вачах можа выглядаць ардынарнай асобай. Яшчэ больш здружыў нас забаўны эпізод, пра які па просьбе Аляксандры Антонаўны я нікому ніколі не распавядаў. Пра мой з ёю візіт да нейкага балгарскага пісьменніка, прозвішча выпала з памяці, які прыехаў у Менск для наладжвання балгарска-беларускіх літаратурных сувязяў. Я павінен быў узяць у гэтага пісьменніка інтэрв'ю,
А дачка Александры Антонаўны жыла ў баўгарскай сталіцы, у Сафіі, выйшла замуж за баўгарскага хлопца. Ездзіць да дачкі ў госці, нават у сацыялістычнае замежжа, было ў тыя гады складана. Кожнага разу трэба было запаўняць падрабязную анкету, браць характарыстыкі ў парткамі і правкамі, праходзіць праз розныя грамадскія камісіі, атрымліваць дазвол КГБ. Словам, віза афармлялася месяцамі. І даведаўшыся, што я збіраюся да баўгарскага госця па інтэрв'ю, Александра Антонаўна напрасілася пайсці са мною да яго ў гатэль, перадаць заказе і ліст дачцэ і пасылачку. Прыехалі, уваходзім у нумар, нас гасцінна сустракаюць пісьменнік і ягоная жонка, запрашаюць да накрытага століка, віно, кава, пячэнне. Сядзім, частуемся. Александра Антонаўна распавядае пра дачку, хваліцца, што тая ўжо няблага размаўляе па-баўгарску. Кажа, што і яна сама таксама пачала вучыць баўгарскую мову, што гэта, аказваецца, не так ужо і цяжка. Баўгарская мова вельмі падобная да расейскай і беларускай, хоць некаторыя словы, якія гучаць аднолькава, маюць у расейскай мове зусім іншае значэнне, чым у баўгарскай. І тут я пахаладзеў, няўжо яна ляпне? Пахаладзеў таму, што адразу здагадаўся, якое слова яна прывядзе ў якасці прыкладу — спічкі. Якраз карабок запалак яна трымала ў руцэ, толькі што запаліўшы баўгарскую цыгарету, якую ёй прапанаваў пісьменнік. І яна такі ляпнула, міла усміхаючыся, например, спічкі. А па-баўгарску спічка — пахабнае слова на літару «П». Баўгарын і ягоная жонка крыва усміхнуліся, а Александра Антонаўна раптам успыхнула, пачырванела, што мак, у вачах задрыжэлі слёзы. Але пісьменнік тактоўна зняў няёмкасць, загаварыў пра Менск, пра тое, што горад яму дужа спадабаўся і людзі падабаюцца, сказаў, может быть, дамы немного поболтают без нас, пока мы с молодым человеком поговорим о деле. Мы з ім пераселі на канапу, пакінуўшы дам за столікам, і я пачаў задаваць пытанні, што было зусім проста. Пісьменнік, ніяк не магу ўспомніць ягонае прозвішча, Паптонеў, Методіеў, выдатна размаўляў па-расейску. Калі выйшлі з гатэля, Александра Антонаўна, усё яшчэ пунцовая, разгубленная, сказала: «Чёрт меня дернул за язык с этими спичками», и попросила: «Пожалуйста, не рассказывайте никому, так стыдно, Господи!» И раптам разрыдалася, як дзяўчынка. Мы ішлі пешшу аж да самай плошчы Перамогі, якая тады яшчэ называлася Круглай. Добры кавалак дарогі ад пачатку вуліцы Кірава, дзе знаходзіўся гатэль. І ўпершыню за ўвесь час, што былі знаёмыя, разгаварыліся па-сапраўднаму, з усёй шчырасцю. Размаўлялі па-расейску, Александра Антонаўна не карысталася беларускай мовай, што таксама мяне здзіўляла. Няўжо яна і з Коласам размаўляе па-расейску? Аказалася, што так, па-расейску, і ён з ёй таксама. Тады я і адважыўся спытаць: «У вас с Коласом роман или что-то другое?» Яна усмехнулася: «Очень похоже на роман, но, знаете, без последствий. У меня муж, дети, что-нибудь менять мне никогда и в голову не приходило. А Константин Михайлович, что-то я для него значу». Што яна значыла для яго, сказаў сам Якуб Колас. У нумары 11 часопіса «Полымя» за 1998 год былі апублікаваны ягоныя вершы, прысвечаныя Александре Антонаўне, якую ён называў «былінкай». Публікацыя так і называлася «Вершы да былінкі». А яшчэ ў той публікацыі прыводзіліся радкі з ліста паэта да Александры Антонаўны, напісанага па-расейску. Усяго ён напісаў ёй 176 листов. «Я знаю, что ваша дружба, ваше доброе слово, весь ваш облик чудесной былинки — это то, что связывает меня с жизнью и служит мне в ней опорой. Вот почему я дорожу вами, как самой высокой святыней, и это мой символ веры. Скажу, Олеська, вам на вухо, а вы никому не гугу. Вам не признаться не могу, я покахал кого? Глаўбуха.
Не смейцеся з майго прызнання, глаўбух не ён, глаўбух яна. Яшчэ адна моя вясна, ты толькі ў ёй цяпла нізвання. Якуб Колас, 22 снежня 45-го года. Дзіўна, што ён напісаў нізвання, верш датаваны 45-м годам, а памёр Колас 13 жніўня 56-го, і не можа быць, каб на працягу 11 гадоў ягонае пачуццё да былінкі не знаходзіла ўзаемнасці, хоць бы крыху цеплыні ў адказ. Думаю, знаходзіла, згадваючы, як пацяплелі заўсёды халодныя вочы Александры Антонаўны, калі я загаварыў з ёю пра Коласа, калі спытаў, раман у яе з ім ці нешта іншае. У дні развітання з нябожчыкам Александра Антонаўна не змагла пабыць каля яго ў ягоным доме на правах блізкага чалавека. Сям'я паставілася да яе варожа, асабліва нявестка Канстанціна Михайловича, чарнавокая прыгажуня Зарына. Хадзілі чуткі, што Колас завяшчаў былінцы нейкія свае рэчы, нейкія грошы, але Зарына зрабіла ўсё, каб гэтай фіфатцы нічога не дасталося. Праўда тое ці не ведаю. Пасля смерці Коласа Александра Антонаўна доўга хадзіла ў чорнай касыначцы, самотна курыла ў канцы звяздоўскага калідора, ля таго вакна, дзе столькі разоў стаяла са старым паэтам, і ён прыціскаў да сэрца ейную маленечкую далоньку. Амаль паўстагоддзя прайшло з таго часу, а ў мяне такое адчуванне, што бачыў гэта літаральна учора, гэтую простую сцэнку з маіх звёздных гадоў. Трубадуры звязды. Пастаўшчыкамі аператыўнай паэтычнай прадукцыі, то бок вершаў, прысвечаных дзяржаўным святам, юбілеям, барацьбе за мір, барацьбе з п'янствам і хуліганствам, сяўбе, жніву, нарыхтоўцы кармоў, уборцы бульбы, а таксама якім-небудзь экстраардынарным падзеям былі паэты Антон Бялевіч, Рыгор Няхай і Пятро Прыходзька. Вершы на згаданыя тэмы ім не трэба было заказваць, і яны прыносілі іх самі. За тыдзень да маючага адбыцца свята і назаўтра пасля той ці іншай падзеі. Самы пісучы быў Антон Бялевіч, прысадзісты, поўны дзядзька, можна сказаць, таўстун, аднак не квашня, не пульхнае цеста, дзябёлы, дужы. Быў чысцюля, заўсёды ў свежай, бездакорна белай, бездакорна адпрасаванай кашулі пры гальштуку, заўсёды чысцютка паголены і апырсканы добрая дэкалёнай. Праз моцную блізарукасць насіў акуляры і, калі быў цвярозы, выглядаў дужа важна, быццам які-небудзь высокі начальнік. Але цвярозы ён быў зрэдку, найчасцей быў паддаты, што не перашкаджала яму пісаць для звязды вершаваныя сатырычныя фельетоны пра п'янтосаў і самагоншчыкаў. Фельетоны ягоныя былі напісаны сакавіта, смачна, дасціпна, выдатна ведаў прадмет. Адзін толькі недахоп быў тых фельетонаў, як і ў іншых бялевічавых вершаў, яны былі надта даўгія. Антон Пятровіч сам называў свае вершы пугамі, аднак скарачаць ні ў якім разе не згаджаўся, прастадушна тлумачыў: «Я не маю права пісаць карацей, бо чвэрць майго ганарару адбіраюць аліменты, а я ж павінен сваіх дзяцей карміць, не толькі той паскуды, з якой усяго адну ноч правёў». Паскудай была дзяўчына з нейкай заходнебеларускай вёскі, куды Бялевіч прыехаў на некалькі дзён перад самай вайною ў якасці карэспандэнта звязды, у якой працаваў з 39-го году. Ён меўся напісаць нарыс пра жыццё заходнебеларускіх сялян, якіх чырвоная армія ў верасні 39-го вызваліла з-пад ярма панскай Польшчы, а савецкая ўлада ашчаслівіла калгасам. Калгасная тэма з даваенных часоў зрабілася асноўнай у творчасці паэта, ён быў натхнёны пясняр калгаснага ладу. Збіраючы матэрыял для нарысу, Антон Пятровіч трапіў на гулянку, што адбывалася ў хаце той дзяўчыны. Добра ўзяў, ну і зацягнула яго спрытная гулёна ў свой ложак. А на другі дзень, калі Бялевіч яшчэ мала што цяміў пасля бурнай ночы, пахмяліла яго паўлітэркам самагонкі і павяла ў сельсавет распісвацца.
У тыя часы распісацца можна было адразу, без папярэдняй заявы. Распісаўся і паехаў. Тут пачалася вайна, Бялевіч эвакуяваўся ў Маскву, дзе і заставаўся да вызвалення Менску. Тут пачалася вайна, Бялевіч эвакуяваўся ў Маскву, дзе і заставаўся да вызвалення Менску. У войска яго не ўзялі, бо ён быў белабілетнік з прычыны моцнай блізарукасці. Але пораху крыху панюхаў, двойчы у 1942 і ў 43 годах перапраўляўся ў складзе спецгрупы беларускага штабу партызанскага руху ў тылу ворага ў партызанскую зону на Віцебшчыне у якасці журналіста, што пазней адазвалася ў ягонай творчасці шэрагам вершаў на партызанскую тэму. Не ведаю, як чытаюцца, як гучаць тыя вершы сёння, ніколі іх не перачытваў, але тады, 40 з гакам гадоў таму, калі я пазнаёміўся з імі, яны здаваліся неблагімі. Ва ўсякім разе, наколькі памятаю, залішняга ура-патрыятычнага пафасу ў іх не было. Гучаў шчыры народны матыў, народны плач партызанскай вайны. Хоць і тыя вершы былі даўгімі пугамі, аліменты гэтага патрабавалі, дзіця патрабавала, здаецца, дачушка, якую Антон Пятровіч паспеў зрабіць у тую сваю адзіную ноч з першай жонкай. Хоць якая яна была яму жонка, так, мімалётная прыгода. У Маскве ён ажаніўся з масквічкай, якую пакахаў, пра выпадковую каханку адной ночы нават і не згадваў. Вайна выкрасліла яе з ягонай памяці. А дзяўчына, калі ён у 44-м годзе вярнуўся ў Менск разам са сваёю масквічкай, раптам з'явілася да яго з 2гадовым дзіцяткам на руках і заявіла, што дзіцятка ягонае, і паклала на стол пасведчанне аб шлюбе. За дваяжэнства прадугледжвалася па закону крымінальная адказнасць, але неяк Бялевіч з той кабеткай паладзіў, разышліся ціха мірна. Таму што дзіця ён прызнаў, хоць за чаркай і наракаў на жарт лёсу, які напаткаў яго ў асобе той спрытнай дзеўкі. Праўда, наракаў з гумарам, ён наагул глядзеў на сваё жыццё з гумарам, умеў пасмяяцца з сябе самога. Аднойчы, калі Антон Пятровіч у чарговы раз распавёў пра сваю донжуанскую прыгоду кампаніі сабутэльнікаў, Рыгор Саламонович Бярозкін сказаў: «Вельмі доўгая песня ў цябе атрымліваецца, Антоша. Можна карацей, бо ўся твая гісторыя месціцца ў адной расейскай частушцы. Во дворе стоит туман, сушится пеленка, вся любовь твоя обман, акрамя ребенка». Бялевіч паглядзеў на Бярозкіна з павагай. «Здорова, сабака, сам прыдумаў». І засмяяўся. Невядома толькі, хто каго падмануў, я дзеўку ці дзеўка мяне. Сабака было любімае ягонае слова, у ягоных вуснах яно гучала як найвялікшая пахвала. Калі хто-небудзь чытаў Бялевічу свой новы верш, і верш яму падабаўся, ён зажмурваўся ад задавальнення: «У, сабака, цаны табе няма». А калі верш быў яму не даспадобы, змрочна казаў: «Гаўно». Ён наагул быў хамаваты, а як перабярэ, мог выйсці за ўсе рамкі прыстойнасці, паводзіў сябе скандальна. Пра адзін са скандальных бялевічавых учынкаў распавядаў Анатоль Вялюгін. У купалаўскім тэатры праводзіўся нейкі святочны вечар, імпрэза, як цяпер кажуць, падчас якой Бялевіч у асноўным сядзеў у буфеце, піў гарэлку і накачваўся півам. Ну і пагнала яго тое піва ў туалет. У пошуках туалета Антон Пятровіч заблукаў і нейкім чынам апынуўся за кулісамі, у калідоры, дзе знаходзяцца грымёрні артыстаў. Прыняў адну з грымёрняў за туалет, увайшоў і пачаў рабіць сваю пільную справу, нічога ў гэты момант перад сабою не бачачы. Прыпёрла, як раптам чуе поўны жаху жаночы голас: «Што вы робіце?» Падняў галаву і ўбачыў, што перад ім стаіць народная артыстка БССР Вольга Владзіміраўна Галіна і разгублена глядзіць, як ён робіць сваю пільную справу ёй на пантофлі. Вядома, потым Бялевіч дужа перажываў і папрасіў Вялюгіна, каб той дапамог яму сустрэцца з Галінай, каб пакаяцца. Анатоль Сцяпанович стэлефанаваўся з артысткай, сказаў, што паэт Антон Пятровіч Бялевіч, той самы, што зблытаў ейную грымёрню з туалетам, хоча папрасіць у яе прабачэння.
Ці можна мне наведаць вас разам з Антонам Петровичам, бо сам ён не адважваецца. Галіна не адмовіла, і праз некалькі дзён Бялевіч, цвярозы як шкельца, адправіўся з Вялюгіным да Галіны, купілі букет кветак, бутэльку шампанскага, коробку цукерак. Бялевіч паклаў у кішэню зборнічак сваіх вершаў, каб падараваць артыстцы, усё, як той казаў, чын-чынам. Прыйшлі, Галіна сустрэла іх ветліва, без ніякай пыхі. Яна была кабета выхаваная, надзвычай інтэлігентная і перажывала за Бялевіча болей, чым ён сам. Пра тое, што менавіта адбылося ў грымёрні, гаворкі, вядома, не было, і так зразумела, за што Антон Петрович просіць прабачэння. Селі за стол, адкаркавалі шампанскае, Вольга Владимировна ледзь прыгубіла келіх, а Бялевіч з Вялюгіным выпілі ўсю бутэльку. На тым і спыніцца б, але Галіна на сваю галаву прапанавала гасцям па кілішачку каньяку, а дзе кілішачак, там і другі, і трэці. І Бялевіч хутенька захмялеў, стаў адпускаць двухсэнсоўныя жарты, лапаць артыстку за калені. Яна мякка зрабіла яму заўвагу: «Ну, Антон Петрович, я вас не разумею, так нядобра». Але Бялевіч ужо страціў самакантроль і ляпнуў: «Маўчы, баба, бо зноў абасцу». Вялюгін, распавядаючы пра гэта, весела рагатаў, і ўсе мы, тыя, хто слухаў, весела рагаталі. Нікому не прыходзіла ў галаву, што рагатаць няма з чаго, што выбрыкі Бялевіча зусім не смешныя, а хамскія. І не так хмель у тым вінаваты, як страшэнная нявыхаванасць, бескультурнасць. Выхаваны чалавек, нават калі п'яны, не ператвараецца ў грубага хама, ён на гэта не запраграмаваны. У яго ёсць маральныя тармазы, якія спрацоўваюць аўтаматычна і не даюць сарвацца з катушак. П'яны ён можа паводзіць сябе камічна, недарэчна, казаць глупствы, можа быць агрэсіўным, дзёрзкім, але ногі на стол, як свіння, ніколі не пакладзе. Гэта, дарэчы, цэлая тэма, нявыхаванасць, хамаватасць вельмі многіх беларускіх літаратараў той генерацыі, якая зрабілася паноўнай пасля сталінскіх рэпрэсій 30-х гадоў мінулага стагоддзя. Калі амаль цалкам вынішчылі старую беларускую творчую інтэлігенцыю, што вяла свой радавод ад Багушевіча, Богдановича, ад асяродку да рэвалюцыйнай нашай нівы, ад культурных традыцый віленскай беларускай гімназіі, а таксама маладую творчую інтэлігенцыю, народжаную першым паслярэвалюцыйным дзесяцігоддзям, з ейнай прагай ведаў, прагай культуры, у тым ліку і побытавай. На месца вынішчаных прыйшлі людзі без ніякіх культурных каранёў, без ценю высакароднай шляхетнасці, якой вызначаліся беларускія інтэлігенты да рэвалюцыйнай закваскі і закваскі 1920-х гадоў. Такія, як, да прыкладу, Уладзімір Дубоўка, шматгадовы вязень сталінскіх канцлагераў. Мне пашчасціла з ім пазнаёміцца, здаецца, у 59-м годзе, калі Белдзяржвыд попрасіў мяне перакласці на расейскую мову казку Дубоўкі «Мілавіца». Ён уразіў мяне менавіта шляхетнасцю, культурай мыслення, усім тым, што вызначае сапраўдную інтэлігентнасць. У ім, сялянскім сыне, не было нічога ад грубага мужика, які хоць і выбіўся ў людзі і капялюш носіць, і гальштук, можа харкнуць альбо высмаркацца на падлогу двума пальцамі, як рабіў гэта паэт Захар Бірала. Такая сцэнка. Выступалі мы, група паэтаў, у адным з райцэнтраў, здаецца, ў Браславе, куды прыехалі па лініі бюро прапаганды мастацкай літаратуры беларускага літфонду. Адно з выступленняў было перад маладзенькімі настаўніцамі райцэнтру і навакольных сельскіх школ. Дзяўчат склікалі на курсы, на якіх выкладалі ім асновы эстэтычнага і этычнага выхавання вучняў. У той час гэта была новая дысцыпліна. Пасля адной з лекцый, што чыталіся дзяўчатам, мы і выступалі ў гарадскім клубе. Сядзім за сталом на сцэне, хлопцы па чарзе чытаюць вершы, я сяджу побач з Біралам, час ад часу ўстаю, прадстаўляю чарговага выступоўца. У той паездцы я быў за старшага брыгады паэтаў і вёў усе вечарыны. Дзяўчаткі слухаюць уважліва, дружна пляскаюць у ладкі пасля кожнага верша.
І раптам Берала бярэцца двума пальцамі за свой нос і гучна высморкваецца пад стол на падлогу, выцірае пальцы аб штаны. Заля на Бералава сморканне адрэагавала перахіхікваннем і зноў зрабілася уважлівай. Няблага былі выхаваны дзяўчаткі. І Бералу таксама, як і ўсім, весела пляскалі ўладкі, калі ён адбубніў свае нудныя вершы, наколькі памятаю сатырычныя, нешта пра гультаёў і абібокаў. Калі прыйшлі ў гатэльчык, у якім спыніліся, я сказаў Бералу: «Захар Яковлевич, вам прыйдзецца заўтра ж вяртацца ў Менск. Я буду тэлефанаваць у саюз пісьменнікаў Броўку, каб вас адклікалі з камандзіроўкі». «За што? За тое, што вы смаркаецеся на падлогу прылюдна на вачах у настаўніц. Нішто сабе паэт, у вас што, насоўкі няма?» Берала разгублена, вінавата, як школьнік, сказаў: «Ага, няма». Я доўга не мог супакоіцца, адчытываў Бералу, не зважаючы, што ён стары чалавек, на 24 гады за мяне старэйшы. Вядома, я не збіраўся нікуды тэлефанаваць, проста быў дужа раззлаваны на Бералу. Мяне трэсла ад успаміну, як ён шваркнуў свае соплі пад стол. Павячэралі ў буфеце гатэльчыку і пайшлі спаць, як раптам глыбокай ноччу, недзе о 3 гадзіне, нехта пастукаў да мяне ў дзверы. Устаў, адчыніў, на парозе стаіць Берала, даўгі, што жардзіна, у кальсонах, босы, і сарамліва кажа: «Ефімавіч, я гэта, прашу, не трэба тэлефанаваць у саюз. Я заўтра, куплю насоўку. У мяне раней былі насоўкі, але праз іх грошы губляюцца і ключы. Як вынаеш насоўку, дык яны выпадаюць. Але калі гэта, усё-такі трэба мець, дык куплю». Я ледзь стрымліваў смех, а як Берала пайшоў, даў смеху волю. Хоць які гэта быў смех, і грэх. Ды вяртаюся да Бялевіча. Ён, праўда, на падлогу не смаркаўся, карыстаўся чысцюткімі насоўкамі, але іншымі прыкладамі сваёй этыкі намнога пераўзыходзіў Бералу. Ды ён хоць пачуццём гумару быў надзелены і пры ўсіх сваіх чалавечых недахопах быў здольны паэт. Дарэчы, як паэта яго ўсебакова і аб'ектыўна паказаў Рыгор Бярозкін у сваёй кнізе літаратурнай крытыкі «Спадарожніца часу». А я, згадваючы звязду часоў хрушчоўскай адлігі, калі газета пачала адыходзіць ад казёншчыны, калі на ейным, раней строга афіцыйным твары стала паяўляцца усмешка, бачу, што вельмі часта гэта была усмешка Антона Бялевіча. Рыгор Няхай, на маю думку, быў у параўнанні з Бялевічам паэт нецікавы, ардынарны, пісаў цалкам газетныя дзяжурныя вершы, бледныя і кволыя, што матылькі падзёнкі. Раніцай нарадзіліся, вечарам мёртвыя. Кажуць, праўда, што ў яго ёсць неблагая проза. Каюся, не чытаў. Помню толькі, што нарысы, якія Няхай друкаваў у звязде, таксама былі казённыя, хоць і аздобленыя літаратурнымі адступленнямі, гэтакая саламяная сечка з сыропам. Зрэшты, на вкус і на цвет, таварыщей, нет. І не ўсё тое, што мне не падабаецца, кепскае. Як і наадварот, аднак Няхай запомніўся мне, і не адно мне, не так сваімі творамі, як тым забаўным, што з ім звязана. Вось адна гісторыйка. Няхай распавядае эпізод са свайго партызанства. У час вайны ён партызаніў недзе на ўкраіне, пра тое, як ноччу пайшоў у разведку, а як развіднела, вымушаны быў схавацца ў чыстым поле ў стозе сена. Сяджу ў тым стозе, дрыжу, надвор'е паганае, дождж, халадэча, вакол немцы, выпіць хочацца, а грошай ні капейкі. Па асацыяцыі з Бялевічам, якому трэба было карміць дзяцей, згадваецца такая самая турбота Няхая. Быў час, калі ў Менску пайшла мода на так званыя рюмачныя, у якіх да 50-грамовага кілішка гарэлкі ў абавязковым парадку прыкладваўся бутэрброд. Без бутэрброду гарэлку не адпускалі. Гэта каб чалавек закусваў, а галоўнае, каб біць выпівохаў па кішэні. Бутэрброд каштаваў даражэй, чым тыя 50 грамаў. І вось ідём аднойчы кампаніяй па праспекце Сталіна якраз у тую рюмачную. Яна знаходзілася на цокальным паверсе рэстарану «Нёман».
А насустрач, пахістваючыся, ідзе няхай, і на левай далоні ў яго цэлая піраміда бутербродаў, якую ён прытрымлівае зверху правай рукой. Піраміда ледзь не ў чвэрць ягонага росту, ён быў не вышэйшы за 12гадовага падлетка, гэткі шчуплы хлапчук з маршчыністым тварам. Мы здзівіліся: Рыгор Восіпавіч, куды гэта вы несеце столькі бутербродаў? Як гэта куды? Таксама здзіўлена кажа няхай. Дадому, мне ж дзяцей карміць трэба. Даволі яхідны, нават жоўчны, ён, узяўшы добрую чарку, станавіўся сентыментальным, застаючыся, аднак, высокаідэйным камуністам, выпіваючы з маладымі паэтамі, задушэўна, са слязьмі замілавання на вачах, казаў: «Хлопчыкі мае дарагія, вы ж нашая змена. Мы, старыя, памрэм, а вам несці сцяг нашай роднай савецкай літаратуры далей, у камунізм. За гэта трэба выпіць яшчэ па чарцы». Напэўна, ён быў не адно такі, якім запомніўся мне. Відаць, блізкія яму людзі, родзічы і сябры, маглі б распавесці пра зусім іншага няхая. Ды што зробіш, я іншым яго не бачыў. Усхвалявана, горача адгукаўся на падзеі ў жыцці краіны і ў свеце Пятро Прыходзька. Як толькі што-небудзь здарыцца ў глябальным маштабе, Пятро Фёдорович ужо з раніцы ў рэдакцыі ў аддзеле літаратуры і мастацтва. Учора ўвечары напісаў верш, сёння, як прачнуўся, перачытаў, і, ведаеш, самому спадабалася, вось паслухай. І пачынаў манатонна і разам з тым паэтычна бубніць свае радкі. Памятаю, як узрушыў яго выпадак з групай савецкіх салдат, якіх недзе на ціхаакіянскім узбярэжжы магутны шторм занёс на плыце ў адкрытае мора і насіў па хвалях ледзь не цэлы месяц. За гэты час салдаты нагараваліся без прэснай вады і ежы, каб не памерці з голаду, яны елі падэшвы сваіх ботаў. Выручыў бедалагаў амерыканскі крэйсер, што асабліва не падкрэслівалася. Халодная вайна была ў разгары, і пра амерыканскіх маракоў, якія выратавалі нашых салдат, газеты напісалі мімаходзь. Галоўным быў, як пісала «Правда», беспримерный подвиг рядового Зиганшина и его товарищей, мужественных сынов нашей советской родины, не дрогнувших перед лицом разъяренной морской стихии. З усёй сваёй шчырасцю і непасрэднасцю апеў гэты подзвіг і Пятро Фёдорович Прыходзька. Свой верш пра Зіганшына і ягоных сяброў ён, як заўсёды, спачатку стаў чытаць мне ўслых, але дачытаць да канца не змог. Голас у яго перасмыкнуўся, на вочы набеглі слёзы, і ён абарваў чытанне на паўслове, аддаў мне лісток з вершам. «Не магу далей чытаць, чытай сам». І выцер вочы вялікай насоўкай, высмаркаўся ў яе, як смаркаецца выплакаўшыся чалавек, у якога вялікае гора альбо шчасце. Не памятаю даслоўна той верш, блізка паўстагоддзя прайшло з таго часу, але ў ім былі прыкладна такія радкі. Хвалі грозна шумяць, ветер свішча, ужо няма чаго есці ані. Мусяць есці яны галянішчы, гімнасцёрак сваіх рамяні. Аддаў Пётр Фёдорович належнае і амерыканскаму крэйсеру. Вось і крэйсер да іх падыходзіць, сваім сцягам махаючы ім. Верш не дужа мне спадабаўся, і я зрабіў аўтару шэраг заўваг, у прыватнасці указаў на тое, што галянішчы непрымальныя, бо па-беларуску трэба пісаць халявы. І яшчэ я спытаў, як гэта крэйсер махае сцягам. Махаць, сігналіць могуць матросы, а не сам крэйсер. Пятро Фёдорович са мной пагадзіўся, патлумачыў, што ўсе агрэхі праз тое, што ён вельмі хваляваўся, калі пісаў верш, і што зараз ён усё паправіць, выйдзе ў калідор, паходзіць па ім і паправіць. І сапраўды, хвілінаў праз 15 ён прачытаў мне новы варыянт, у якім замест галянішчаў паявіліся халявы і падэшвы, а радок з крэйсерам загучаў так. Вось і крэйсер да іх падыходзіць, сцяг стракаты трапеча над ім. Здаецца, надрукавалі. У 1990 годзе выйшла кніга выбраных вершаў Пятра Прыходзькі «Споведь любові», якая прыемна мяне здзівіла.
У ёй ёсць нямала добрых, простых, натуральных, як дыханне вершаў пра каханне, родную прыроду, пранізлівая ваенная лірыка. Паэт прайшоў вялікую айчынную ад званка да званка. І не ўпершыню падумалася, як жа ламала, скажала паэтычныя таленты і вялікія і сціплыя догма сацрэалізму. Самацэнзура, якая прымушала амаль усіх савецкіх паэтаў станавіцца на горла ўласнай песні. Сапраўдная, натуральная, арганічная, толькі асобныя залацінкі ў тонах пустой пароды, не выключаю, вядома, сябе самога. Мы напладзілі безліч вершаў агітак, асуджаных на імгненную смерць, як толькі мяняўся гістарычны час. Былі не так творцамі вершаў, як зборшчыкамі іх з шаблонных дэталяў, якія лёгка замяняюцца на новыя шаблоны. У сувязі з гэтым не магу не згадаць, як з нагоды чарговай гадавіны перамогі, здаецца, у траўні 59-го году, мы, некалькі паэтаў-удзельнікаў вайны, выступалі па беларускім тэлебачанні. Відэазапісу тады не было, усе перадачы ішлі ў жывым этэры, і вось прачыталі свае вершы Анатоль Вялюгін, Навум Кіслік, Антон Бялевіч, я і яшчэ нехта. Дайшла чарга да Прыходзькі, і ён, як заўсёды патэтычна, пачаў: «Дзе прайшлі салдаты, Сталіна сыны!» І тут жа спахапіўся, замахаў, адхрышчваючыся рукамі: Леніна, Леніна, Леніна сыны!» Вельмі быў потым засмучаны, нават спалоханы, спытаў у нас пасля перадачы: «Што мне цяпер будзе за Сталіна?» Навум Кіслік змрочна сказаў: «Расстраляюць». Прыходзька не прыняў жарту, пахлапечы надзьмуў губы: «Ну ты скажаш, расстраляюць, цяпер за такое не расстрэльваюць, хіба што вымову дадуць». Вельмі слаўны, прастадушны чалавек быў Петя Прыходзька. Куратор «Звезды» Тимох Горбунов, нетрезвый вид состояния. У кабинете Пышкова проводится планерка, абмяркоўваюцца бліжэйшыя нумары газеты, вызначаюцца тэмы перадавых артыкулаў. Загадчыкі аддзелаў правіваюць матэрыялы сваіх аўтараў, аспрэчваюць скарачэнні, лаюцца з адказным сакратаром Нечыпарам Пашкевічам, які дужа любіць скарачаць. Звычайная рэдакцыйная цякучка. Раптам звоніць тэлефон, але не той, што стаіць на стале Пышкова, а вяртушка, то бок тэлефон спецсувязі, па якім галоўнаму рэдактару могуць патэлефанаваць толькі іншыя галоўныя і яшчэ больш галоўныя. Сакратары ЦК, першыя сакратары абкомаў, міністры, старшыня КГБ і гэтак далей. Ну вось звоніць вяртушка, і вальяжнай, поўнай саліднасці і ўласнай годнасці, бывае, што і пыхлівы Васіль Андрэевіч Пышкоў ператвараецца ў звычайнага смяротнага. Хуценька, неяк паслужліва, подбегам накіроўваецца да вяртушкі, якая чамусьці стаіць на асобным століку ў кутку, нібы нейкі культавы прадмет. Трубку Пышкоў бярэ з вялікай павагай, быццам здароўкаецца за руку са сваім нябачным абанентам, кажа па-расейску: «Слушаю. Да, Тимофей Сазонович, это я. Чем занят? Провожу планерку. Что в завтрашнем номере? Минуточку». Пышкоў свабоднай рукою паказвае Пашкевічу, каб той даў яму вёрстку заўтрашняга нумару, і пачынае падрабязна пералічваць матэрыялы, якія ў ім стаяць, называе прозвішчы аўтараў, іхнія пасады, коратка пераказвае змест найбольш важных артыкулаў. Запэўнівае свайго суразмоўцу, што ўсе факты, якія падаюцца ў матэрыялах, правераныя, як і аўтары. Ператварэнне Васіля Андрэевіча ў простага смяротнага, ягоны голас, які з важка начальніцкага зрабіўся нейкім ціхмяным, зразумелыя. Тимофей Сазонович, гэта сакратар ЦК КПБ па прапагандзе Гарбуноў, вярхоўны куратар усіх рэспубліканскіх газет, іхні галоўны цэнзар і дарадца. Праўда, старыя журналісты без ніякай павагі называюць яго Тимохам і пасмейваюцца пры ўпамінанні ягонага прозвішча. Але толькі з іхніх словаў ведаю, чаму яны пасмейваюцца. Сам я яшчэ ні разу не меў гонару з ім абщацца.
Але вось размова нашага галоўнага з Цімохам заканчваецца, і Пышкоў абвяшчае нешта, што павінна запоўніць вышэйназваны прабел у маёй журналісцкай практыцы. Заўтра я буду мець шчасце паабщацца з Тимофеем Сазонавічам і не дзе-небудзь, а ў ЦК. Тимофей Сазонавіч, кажа Пышкоў, прызначыў на заўтра сустрэчу з загадчыкамі ідэалагічных аддзелаў «Звязды», «Савецкай Беларусіі» і «Калгаснай праўды». А паколькі аддзел літаратуры і мастацтва таксама ідэалагічны, а я, хоць і не з'яўляюся членам партыі, выконваю абавязкі загадчыка аддзелу, то і мне заўтра трэба з'явіцца ў цыкоўскі кабінет Гарбунова. Раніцай наступнага дня о 10 гадзіне збіраемся ў вестыбюлі будынку ЦК. Усе мае калегі прад'яўляюць афіцэру міліцыі, які стаіць пры ўваходзе, свае партбілеты, а я прад'яўляю аднаразовы пропуск. Беспартыйны таварыш, што, вядома, нонсенс у дачыненні да звяздоўца, аб чым мне час ад часу нагадваюць у рэдакцыі, здзіўляючыся, чаму я не ўступаю ў светлыя ряды. Даўгі стол, пакрыты зялёным сукном, нібы більярдны, толькі лузаў няма. Зручныя крэслы з высокімі спінкамі, рассаджваемся. Перад кожным стосік шыкоўнай мелаванай паперы і новенькі завостраны аловак. Сядзім, чакаем. Нарэшце ўваходзіць неяк па-бабску распаўнелы мужчына з бабскім чырвоным, нібы ашпараным тварам, з двайным падбароддзем, з маленькімі бантикам губкамі. Вочы таксама маленькія, што ў парсюка, з белымі альбіноснымі вейкамі. Усе ўстаюць, ён паказвае пульхнай жаночай рукой: «Садитесь, товарищи, садитесь». Садится на чале стола, некалькі хвілін маўчыць, шавеліць губкамі, відаць, збіраецца з думкамі. Нарэшце пачынае тихим, нейкім расслабленным голосом: «Мы в Центральном комитете решили вас созвать с целью заострить внимание. Вопрос наглядной агитации. Возьмите узду. Товарищи там поработали добросовестно. Задачи, лозунги, маяки производства. Наглядно, так сказать, мы в Центральном комитете сочли. Узда — районный центр, но есть чему, так сказать, поучиться. Вам и карты в руки». Далі бог, я нічога не выдумляю, я запісаў гэтыя эканні Гарбунова за тым зялёным сталом на аркушы шыкоўнай цыкоўскай паперы на вюткім цыкоўскім алоўкам, слова ў слова. З цяжкасцю, але ўсё ж датумкаў, чаго хоча ад нас Гарбуноў. Газеты павінны звярнуць асаблівую ўвагу на такі важны сродак ідэйнага выхавання працоўных, як наглядная агітацыя і прапаганда. Плакаты, транспаранты, дошкі гонару, дыяграмы і дыярамы і іншыя прапагандысцкія атрыбуты. І яшчэ я датумкаў, што ў райцэнтры УЗДА справа нагляднай агітацыі пастаўлена на небывалую вышыню. Таму рэспубліканскія газеты павінны азнаёміцца з вопытам УЗДы і зрабіць яго здабыткам усіх гарадоў і вёсак БССР. Напісаць пра вяршыні уздзенскай нагляднай агітацыі Пышкоў даручыў мне. Тэрміновая камандзіроўка, праўда, працягвалася яна адзін няпоўны дзень, ды і тое асноўны час адабрала паездка туды і назад. А для азнаямлення з уздзенскай нагляднай агітацыяй мне хапіла паўгадзіны. Пашпацыраваў па галоўнай вуліцы, любуючыся велізарнымі плакатамі і транспарантамі, шматлікімі дыяграмамі і графікамі, якія інфармавалі пра няўхільнае павелічэнне на Уздзеншчыне пагалоўя буйной рагатай жывёлы, адлюстроўвалі няўхільны рост надояў ад кожнай каровы, паведамлялі, колькі уздзенцы спажываюць на душу насельніцтва мяса, масла і хлебабулачных вырабаў, колькі на Уздзеншчыне аптэк, школ і спартовых пляцовак у параўнанні з 1913 годам. Каюся, нішто мяне не натхніла на напісанне палымянай публіцыстыкі на тэму уздзенскай ідэалагічнай наглядкі, і я зусім быў зажурыўся, як раптам убачыў велізарны фанерны шчыт ДАІ. На ім быў намаляваны кашмарны момант дарожна-транспартнага здарэння. Пад коламі грузавіка ляжыць дзядзька з зялёным тварам. З галавы ягонай нацякла на брук бурачнага колеру лужына крыві,
А побач валяецца бутэлька з-пад гарэлкі, такая самая зялёная, што і твар пацярпелага. Пад гэтай жудаснай выявай быў накрэслены чорнымі літарамі такі тэкст. Граждане, имеющие нетрезвый вид состояния, чаще других оказываются под колесами движущегося транспорта. Уважайте свое здоровье, избегайте ненужной смерти в стадии алкогольного опьянения, госавтоинспекция. І сапраўды недасяжная вяршыня нагляднай агітацыі. Нездарма ёю да глыбіні душы быў узрушаны сакратар ЦК Тимофей Сазонович Гарбуноў. Узрушаны настолькі, што амаль страціў дар маўлення і стаў толькі экаць. Жарты жартамі, але лицезрение Гарбунова з'явілася для мяне яшчэ адным тормазам, які не даваў мне уступіць у партыю. Што гэта за партыя, калі ў яе такія сакратары? Коснаязыкасць і прымітыўнасць мыслення Гарбунова не проста засмучалі, яны выклікалі нервовы смех. Як такі чалавек мог стаць сакратаром ЦК? У дадатак згадвалася і яшчэ тое-сёе. Калі я вучыўся ва ўніверсітэце, недзе ў 52-м ці 53-м годзе, прачытаў у газеце «Правда» фельетон Андрэя Макаёнка і Міхася Чавускага, не памятаю, як той фельетон называўся, пра злоўжыванні высокапастаўленых партыйных і дзяржаўных бонзаў Беларусі, якія ўкралі, прысвоілі тысячы метраў, кіляметры дарагой тканіны, адпушчанай для пашыву парадных спартовых касцюмаў спартоўцам і фізкультурнікам рэспублікі, удзельнікам спартакіяды народаў СССР. Касцюмы ім пашылі зусім іншай таннай тканіны, здаецца, з паркалю, а дарагую, здаецца, белы шевіёт ці бастон забралі сабе. У ліку удзельнікаў гэтай махінацыі называўся і Ц.С. Гарбуноў. Пасля апублікавання фельетону некаторых махляроў судзілі, а некаторых адправілі нібы ў ссылку на вучобу ў Акадэміі грамадскіх навук пры ЦК КПСС. Такі вось партыйны метад перавыхавання таварышаў, якія аказаліся зладзеямі. У ліку тых, каго адправілі на вучобу, быў і Гарбуноў. Павучыўся, адвучыўся і зноў сеў у крэсла сакратара ЦК КПБ і стаў на кожным кроку помсціць Макаёнку, дамагаўся забароны спектакляў паводле п'ес Андрэя, арганізаваў цкаванне Макаёнка ў друку. А калі яго ўрэшце выгналі з ЦК і зрабілі дырэктарам Інстытута гісторыі Акадэміі навук БССР, ён на гэтай пасадзе вельмі хутка спёкся, паказаўшы поўную сваю нікчэмнасць і абмежаванасць, і яго ушлі на пенсію. Кажуць, не ведаю, ці праўда тое, але магу паверыць, што і на пенсіі ён быў нячысты на руку, прадаваў букіністам рэдкія кнігі са штампам бібліятэкі Акадэміі навук, на чым яго і злавілі, пасля чаго ён канчаткова знік са сцэны грамадскага жыцця. Голас Эльзы. Набліжаўся Новы год, не памятаю дакладна які, здаецца, 1959, і звязда вырашыла ўпрыгожыць свой навагодні нумар неардынарным матэрыялам, надрукаваць інтэрв'ю з вядомым французскім паэтам Луі Арагонам. Гэта была ідэя аддзелу літаратуры і мастацтва, якую галоўны рэдактар газеты Пышкоў падтрымаў. Арагон, сябра ЦК французскай кампартыі, аўтара выдадзенага ў Савецкім Саюзе на рускай мове рамана «Камуністы», тое, што трэба. Але перадусім з Арагонам неабходна было звязацца. Гэта цяпер проста. Зняў слухаўку, набраў код любой еўрапейскай сталіцы і нумар абанента і размаўляй колькі хочаш, былі б грошы. А ў тыя часы званок у капіталістычную краіну быў цэлай праблемай. Размову трэба было замаўляць за суткі, а то і болей. Тэлефаністкі з міжгародняй станцыі па 10 разоў на дзень тэлефанавалі табе, удакладнялі нумар, адрас і прозвішча твайго абанента, а ў дзень размовы твой тэлефон гадзіны за 2 да яе адключаўся і заставаўся нямым гадзіну пасля размовы. Усе разумелі, чаму. Недзе нехта наладжваў падслухоўваючую апаратуру, а потым яе адключаў.
Але з Арагонам была яшчэ адна складанасць. Мы не ведалі нумару ягонага тэлефона і патэлефанавалі ў Маскву ў рэдакцыю газеты «Правда», каб яна дала нам той нумар. Таварышы з «Правды» доўга распытвалі, навошта нам спатрэбіўся Арагон, пра што мы збіраемся з ім размаўляць, і нарэшце далі нам нумар тэлефону рэдакцыі газеты французскай кампартыі «Юманіте». Некалькі дзён мы патрацілі на тое, каб з ёю звязацца, а калі звязаліся, для размовы з Парыжам была запрошана перакладчыца. Юманісты таксама доўга задавалі пытанні. Па-першае, хто бы такія, што гэта за газета «Звязда», дзе яна выходзіць, у Менску? Дзе гэта? У Беларусі? Ах, у Беларусі! Па-другое, навошта нам спатрэбіўся Арагон? І чаму мы шукаем яго ў Юманіте? Арагон там не працуе. Ах, вам патрэбны нумар яго тэлефона? Зараз пашукаем. Нарэшце ўсе клопаты ўлягліся, і 30 снежня мы сядзім у кабінеце Пышкова, сам Васіль Андрэевіч, я і перакладчыца, цярпліва чакаем званка міжгародняй. Пытанне Арагону праз перакладчыцу павінен быў задаваць я. «Ты паэт, ты і размаўляй», — сказаў Пышкоў, «а я, можа, што-небудзь падкажу». І вось працяглы залівісты званок, міжгародняя. Перакладчыца бярэ слухаўку, гаворыць нейкую фразу, у якой мне зразумелыя толькі словы «бонсуар» і «Луі Арагон», і тут жа замаўкае, слухае, і твар яе становіцца здзіўленым. Там нейкая жанчына ўзяла трубку, кажа яна мне і Пышкову. Яна размаўляе па-руску. Я імгненна здагадваюся, што гэта за жанчына. Гэта Эльза Трэале, знакамітая французская пісьменніца, жонка Арагона, родная сястра Лілі Брык, сяброўка Владзіміра Маяковскага. Хапаю слухаўку з рук перакладчыцы і взрушана крычу: «Это Эльза Юрьевна? Здравствуйте! С вами говорят из Минска, столицы Белоруссии, из редакции газеты «Звезда». Пригласите, пожалуйста, к телефону товарища Арагона. Мы хотим взять у него интервью для нашего новогоднего номера». У адказ чую выразный мелагучный голос, самую крышечку хрипловатый. «Почему вы так кричите? Я слышу вас хорошо». Пауза, у слухаўцы нешта патрэсквае. Напэўна, думаю, Трэале перадае слухаўку Арагону. И тут же чую: «К сожалению, Арагона нет в Париже. Но если бы был, вы зря позвонили. Арагон очень занят и никому не дает интервью». Я вздыхаю, збіраюся попросить прабачэння за тое, что потурбовали, але яна кажа: «Не огорчайтесь, скажите лучше, какая там у вас в Минске погода». «Погода?» Я гляджу в окно, за яким густо терусить снег. «Погода славная, снег идет, легкий морозец». «Завидую вам», — гучить голос у слухаўцы. «У нас в Париже слякоть». Зноў короткая пауза, пасля якой чую: «Вы не представились, с кем я разговариваю, как вас зовут». Я чамусьці губляюся, як юнак, які знаёміцца з недасяжнай для яго кабетай. Збянтэжана называю сябе: «Меня зовут Валентин». Прозвішча я праглынуў ад хвалявання. «Очень приятно, а я Эльза Трэале, как вы догадались». Молчание, а потом: «Поздравляю вас с Новым годом, Валентин. Поклонитесь, пожалуйста, от меня снегу». И отбой. Кладу слухаўку, тлумачу Пышкову, што Арагона няма ў Парыжы, а калі б і быў, то ўсё адно інтэрв'ю ён нікому не дае. Але, кажу, тэлефанавалі мы недарэмна, я зраблю невялічкі матэрыял са сваёй размовы з Трэале, ізюмінку. «А што яна яшчэ сказала?» — пытаецца Пышкоў. «Попросила поклониться ад яе снегу». «Снегу?» Твар у Пышкова становіцца пакрыўджана сярдзіты. «І з гэтага ты зробіш матэрыял? Не гарадзі глупства». «Вядома, скажи я, что Эльза Трэале попросила передать поклон нашей великой советской краине, нашему великому народу и пожадала ему далейшых поспехаў у будаўніцтве камунізму, мне было б загадана неадкладна садиться за стол. Але поклон снегу?» Эльзы Трэале даўным-даўно няма на свеце, даўным-даўно няма і Арагона. Засталася ягоная кніга «Вочы Эльзы», шэдэўр сусветнай паэзіі кахання, а для мяне застаўся яшчэ і голас Эльзы, мілагучны, хвалюючы, ледзь-ледзь хрыплаваты. «Поклоніцеся ад мяне снегу».
Бывай, звязда. Дуся Лось, безумоўна, мела рацыю, калі казала, што гэта ненармальна. Беспартыйны Валянцін Тарас узначальвае аддзел літаратуры і мастацтва у партыйнай газеце. З цягам часу мне ўсё часцей сталі напамінаць аб гэтым то Пышкоў, то Казялецкі, то Палескі. Пора ўступаць у партыю, Валянцін. У ЦК нас даўно ўжо не разумеюць, пытаюцца, чаму аддзелам літаратуры і мастацтва кіруе беспартыйны. Недзе напрыканцы 60-го году мяне выклікаў да сябе Пышкоў і паставіў пытанне рубам. Чаму ты марудзіш з уступленнем у партыю? Я патрабую, каб ты сказаў шчыра, душой, сэрцам, ты з партыяй ці не? Калі з партыяй, я сам дам табе рэкамендацыю. Я стаў выкручвацца, як выкручваўся ўжо неаднойчы. Маўляў, я не гатовы, не саспеў. Гэта дужа адказны крок, мне трэба падумаць. Пышкоў мяне не даслухаў, перабіў. Не фінці, а падумаць падумай, толькі хутка. Не ведаю, ці адчуваў ён, што якраз душой, сэрцам я ў вельмі многім даўно ўжо не з партыяй, што поўны сумневаў у ейнай бязгрэшнасці у тым, што яна ум, честь і совесть нашай эпохі. Думаю, што адчуваў, здагадваўся, таму і вырашыў паставіць усе кропкі над «і». І я завагаўся, а можа ўступіць? Сапраўды, колькі можна заставацца выконваючым абавязкі загадчыка аддзелу, трэба прымаць рашэнне. Праз некалькі дзён на кватэры ў Навума Кісліка я раіўся з бліжэйшымі сябрамі, з ім, з Алесем Адамовічам і Міколам Крукоўскім, як мне быць, што рабіць. Навум сказаў, што ў гэтым пытанні ён мне не дарацца. Если у тебя еще есть сомнения, вступать или не вступать в эту партию, решай сам, тебе жить. Тое самае сказаў і Алесь, адзін Коля Крукоўскі пусціўся ў разважанні. А может, Валентину стоит вступить, да и всем нам, сделать карьеру, дойти до самых верхов, до депутатства в Верховном Совете, а там выйти на трибуну и сказать всю правду и о КПСС, и обо всей системе. Вот это была бы бомба. Адамович хмыкнуў, стаў старанна праціраць насоўкай акуляры. Ён заўсёды, калі злаваўся, старанна праціраў акуляры, каб утаймаваць злосць і заставацца спакойным. Сказал насмешливо: «Дорогой Коля, к тому времени, когда ты дойдешь до трибуны Верховного Совета, ты превратишься в такого же партийного бонзу, что и те, которые будут сидеть в зале, и скажешь то же самое, что и они. Слава КПСС и родному советскому правительству. Потому что по дороге наверх 1000 раз должен будешь вступать в сделку с совестью, поступаться убеждениями. Иначе система сразу отшвырнет тебя, как инородное тело». И резко звернулся до меня. «Та история с репликой твоей звезды литературной газете ничему тебя не научила? Собираешься и дальше ехать на телеге сомнительного компромисса, сидеть на 2 стульях? Так не бывает. Или». Алесіў напамін пра рэпліку звезды літаратурнай газеце патрапіў мне не ў брыво, а ў вока. Простую рэпліку я ледзь не страціў сваіх сяброў. Было гэта недзе ў 59-м годзе, калі літаратурная газета надрукавала артыкул Рыгора Бярозкіна пра сучасную беларускую паэзію, у якім былі раскрытыкаваны вершы Петруся Броўкі і Пятра Глебкі, вершы многіх іншых зуброў за палітычную траскатню, дэкларацыйнасць, за алілуйшчыну. Бярозкін у той час быў адным з самых аўтарытэтных беларускіх літаратурных крытыкаў, высока каціраваўся ў Маскве, супрацоўнічаў з Новым мірам, галоўным рэдактарам якога быў Александр Твардоўскі. А быць аўтарам тагачаснага Новага міра, таксама як і аўтарам тагачаснай літаратуркі, азначала займець у вачах высокага партыйнага начальства, у вачах літаратурных бонзаў, рэпутацыю не нашага чалавека, рэвізіяніста, ды што там, антысаветчыка, які, вядома ж, пяе з чужога голасу. Прачытаўшы артыкул, нашыя літаратурныя генералы, якія даўно ўжо зрабіліся недатыкальнымі, якіх дазвалялася адно хваліць, пабеглі скардзіцца на Бярозкіна ў ЦК КПБ. Адтуль паступіла каманда «Звязде» даць водпаведь літаратурнай газете, паставіць на месца зарвавшегося критикана.
Звязда вырашыла выступіць з кароткай, але знішчальнай рэплікай, а напісаць рэпліку Пышкоў загадаў мне. Адкруціцца не ўдалося, хоць я і спрабаваў. Сказаў Пышкову, што Бярозкін мой блізкі друг, як жа я магу яго бэсціць. А галоўнае, я рашуча не згодны з ацэнкай ягонага артыкулу як крытыканскага, рэвізіянісцкага. Гэта грунтоўны, высокапрафесійны артыкул аб паэтычным майстэрстве, аб неаспрэчных крытэрах сапраўднай паэзіі, аб тым, што кан'юнктурная палітычная рыторыка, як і алілуйшчына, ёй не ўласцівыя. Яшчэ я сказаў, што Рыгор Бярозкін, удзельнік Вялікай Айчыннай вайны, франтавік, ваяваў пад Масквою і Сталінградам, што пасля вайны 9 гадоў ні за што адседзеў у лягеры з кляймом ворага народу, і цяпер, калі ён цалкам рэабілітаваны, навешваць на яго ярлык рэвізіяніста і антысаветчыка удвая несправядліва. Але Пышкоў сказаў: «А ты не навешвай, не ўжывай гэтыя страшныя словы, знайдзі іншыя, на тое ты і журналіст, ды яшчэ паэт. А прамаўчаць мы не можам, ёсць указанне ЦК. А тое, што Бярозкін твой друг, ну добра, рэпліка будзе надрукавана без подпісу, як рэдакцыйная». Я і суцешыўся тым, што рэпліка будзе без подпісу, і накатаў нешта аморфнае, без ніякіх палітычных абвінавачванняў, адно што указаў Бярозкіну на ягоны залішне рэзкі тон, крыўдны для старых паэтаў. Надрукаваў рэпліку на машынцы 2 асобнікі, адзін здаў Пышкову, другі паклаў у сваю папачку, патэлефанаваў Адамовічу, Крукоўскаму і самому Рыгору Саламонавічу, папрасіў іх увечары зайсці да Кісліка. Я адразу пасля работы да яго прыеду, ёсць непрыемная навіна. І вось сабраліся ў Навума, я распавёў, у чым справа, даў хлопцам прачытаць рэпліку. Адамовіч, прачытаўшы, скептычна фыркнуў: «Крутишься, как уж на сковороде. Но это ладно, пусть. А вот уверен ли ты, что так и пойдет, что твой Пышков или Полесский ничего не добавят? Уверен? Ну-ну, посмотрим». Навум і Крукоўскі таксама сумняваліся, што рэпліка будзе надрукавана ў тым выглядзе, што выйшаў з-пад майго пяра. Рыгор Саламонович, чытаючы, паблажліва усміхаўся і раптам папрасіў аловак, стаў выпраўляць нейкія мае няўдалыя фразы. Дні праз 3 звязда выйшла з рэплікай, якая так і называлася «Рэпліка літаратурнай газеце» і займала 3 калонкі падвала. То бок яна была ў 2 разы даўжэйшая за тую, што я напісаў. Ад майго тэксту ў ёй засталося адно шмёцце. Я чытаў і халадзеў, мярцвеў, як мярцвее чалавек, які атрымаў раптоўную звестку аб няшчасці, якое здарылася з ягонымі блізкімі. У рэпліцы, якая там рэпліка, цяпер гэта быў цэлы артыкул. Бярозкіна называлі і бессаромным крытыканам, і рэвізіяністам, і антысаветчыкам, чалавекам, які не любіць і не паважае нашу савецкую паэзію. Першым памкненнем было неадкладна зараз жа напісаць заяву аб звальненні, пайсці да Пышкова і кінуць яму гэтую заяву ў твар. Але я гэтага не зрабіў, быў не гатовы парваць з рэдакцыяй з многіх матываў, у тым ліку і матэрыяльных. Ды і проста з боязі, што тут утоіваць, перажываў, кусаў губы, ледзь не плакаў ад бяссільнага гневу. А наперадзе было самае цяжкае — сустрэча з Бярозкіным, з Навумам, з Сашам і з Колем, з Алегам Сурскім. Што я ім скажу? Ці павераць мне, што гэтую надрукаваную рэпліку пісаў не я? Што з таго, што яна без подпісу? Сустрэліся зноў жа ў Навума. Ягоная кватэра ў доме нумар 3 на вуліцы Фрунзе заставалася нашым нязменным штабам, клубам, рэстарацыяй. Ну што, дапісаўся? Спакойна, але так, што ў мяне абарвалася сэрца, спытаў Адамовіч. Вочы ў яго былі бязлітасныя, чужыя. Ніколі раней я не бачыў, каб у Сашы былі такія вочы. Усе астатнія доўга маўчалі, а потым Навум сказаў, што я, калі лічу сябе прыстойным чалавекам, павінен заўтра ж расплівацца з рэдакцыяй. Калі, вядома, не я аўтар гэтай брыдоты. Алесь і Коля падтрымалі Навума, але тут умяшаўся Бярозкін.
Ребята, так нельзя. Что за максимализм? Легко сказать, расплеваться с редакцией. А как он жить будет? Ведь у него семья. И вообще, Валя ведь мог ничего нам не говорить, что готовится какая-то реплика. Но он сказал. Хотел как-то смягчить уготованную мне затрещину. Мы же все прочли, что он написал. Что ж вы на него напали, ребята? Але Саша был непримиримый, сказал сухо. То, что он написал, тоже было подловатым. Трусливый компромисс, и нашим, и вашим хотел угодить. На мяне не глядзеў, нібы мяне тут не было, нібы размова ішла пра кагосьці, хто не мае дачынення да прысутных, не ўваходзіць у іхняе кола. Вось што згадалася мне, калі Саша спытаў: «Та история с репликой твоей звезды ничему тебя не научила?» И мае ваганні уступаць у партыю ці застацца самім сабой улятучыліся ў момант. Праз некалькі дзён я падаў Пышкову заяву, прашу вызваліць мяне ад выканання абавязкаў загадчыка аддзелу літаратуры і мастацтва і перавесці ў аддзел пісьмаў на пасаду літработніка. На словах патлумачыў, што добра падумаўшы, прыйшоў да высновы, да ўступлення ў партыю я не гатовы і таму не адчуваю за сабой маральнага права надалей кіраваць аддзелам. У аддзел пісьмаў прашуся таму, што адчуваю патрэбу быць бліжэй да жыцця. У аддзеле літаратуры і мастацтва маю справу толькі з інтэлігенцыяй, з элітай, а трэба ведаць жыццё народу. Сказаў, што маю намер грунтоўна вывучаць рэдакцыйную пошту, часцей выязджаць у камандзіроўкі ў глыбінку, разбірацца са скаргамі і праблемамі аўтараў лістоў на месцы, пісаць на падставе найбольш цікавых лістоў аналітычную публіцыстыку. Пышкоў слухаў іранічна, разумеў, што ў аддзел пісьмаў я ўцякаю толькі таму, што не жадаю ўступаць у партыю, аднак просьбу маю задаволіў. У аддзеле пісьмаў я працаваў роўна год, з лютага 61 да лютага 62, і гэта быў апошні мой год на арбіце звязды. З таго дня, як пайшоў з рэдакцыі на вольны хлеб, не пераступаў ейны парог 30 з гакам гадоў, да траўня 95, калі адзначаліся 50-тыя ўгодкі перамогі. З гэтай нагоды звязда запрасіла мяне і яшчэ некалькі былых звяздоўцаў, удзельнікаў вайны, на шклянку гарбаты. Уручылі сціплыя падарункі, мне вельмі сімпатычны кававы сервізік на 3 персоны. За шклянкай гарбаты папрасілі гасцей падзяліцца ўспамінамі пра добрую старую звязду, аб якой постсавецкае пакаленне звяздоўцаў мала што ведае. Я ў сваім слове распавёў пра тых сваіх калегаў па старой звяздзе, якіх даўно няма на свеце. Пра Сцёпу Гаўрусёва, пра сарамлівага як дзяўчына, наіўнага як дзіця, паэта-летуценніка Сямёна Блатуна, пра бабніка і выпівоху Міколу Бутрымовіча, пра Міколу Ціможыка, гэтакага вясёлага звяздоўскага Дон Кіхота, які вечна псаваў настрой начальству, таму што рэзаў праўду ў вочы, усе рэчы называючы сваімі імёнамі. Пра мілую, абаяльную, светлую жанчыну Эму Вяхотку, пра старэйшую журналістку звязды, мудрую Соф'ю Садоўскую і, вядома ж, пра Розу Аронаўну Цвік з ейным баршчом і прагай сямейнага шчасця. Згадаў пасядзелкі маладых звяздоўцаў, Ігар Дылеўскі, Коля Каралевіч, Віктар Говор, Сцёпа, я у бібліятэцы звязды, дзе гаспадарыла вялікая модніца і разам з тым разумніца, вострая на язычок Зоя Фетченка. Нехта з хлопцаў назваў бібліятэку нашай выспай свабоды. Там вяліся размовы, немагчымыя ў рэдакцыйных кабінетах, у прысутнасці закарэлых у партыйнай догме звяздзюкоў. Але перадусім я згадаў Надзею Міхайлаўну Баўбель, якая ніколі не працавала ў звяздзе, наагул не была журналісткай і партыйкай ніколі не была. Але менавіта яна запаліла звязду на маім небе, маленечкую, як улётка звязду 1942 году, за якую я мог заплаціць жыццём, калі б цёця Гіта здала мяне немцам. Дзіўна, тая падпольная звязда і звязда пасляваенная, у якой я працаваў 6,5 гадоў, не ўяўляюцца мне адной і той газетай. Для мяне яны розныя, нібы з розных вымярэнняў.
Зрэшты, яны насамрэч з розных вымярэнняў. Адна з таго, дзе слова і жыццё былі непадзельныя, бо слова вынікала з жыцця, з супраціву гітлераўскім захопнікам, дыктавалася сэрцам. Другая з таго, дзе слова зрабілася лукавым, часта лжывым, лунала ў падманнай вышыні бальшавіцкай утопіі, а жыццё курчылася ў пакутах нематы з кляпам цэнзуры ў роце. На жаль, гэта праўда, але праўда і тое, што ўсё-такі мы, маладыя звяздоўцы 50-х гадоў мінулага стагоддзя, ды і не толькі маладыя, пакінулі на старонках звязды не адно пустазелле. Калі пагартаць падшыўкі газеты таго перыяду, які наступіў пасля 20-го з'езду КПСС, можна пераканацца, што ў ёй было нямала сур'ёзных, смелых матэрыялаў, напісаных сумленна і яскрава, раскавана. Як толькі хоць крыху прыўздымалася чыгунная пліта таталітарнага ціску на ўсё існае, абуджалася жывое, шчырае слова, спяшалася прарасці. Не прадузяты, не зашораны аніякай догмай, аніякай палітычнай кан'юнктурай, аб'ектыўны гісторык яшчэ адшукае гэтае наша слова, якое працавала на далёкую будучыню. Постскрыптум. Спахапіўся, што не завяршыў расповеду пра Надзею Міхайлаўну. Я выпадкова сустрэўся з ёй увосень 55-го году на Камароўскім рынку, дзе яна працавала кантралёрам санэпідэмстанцыі. Купляў нешта і раптам бачу, што побач стаіць цётка Надзя Баўбель, правярае ў адной з гандлярак нейкія даведкі. Я пазнаў яе адразу, а яна мяне не пазнала, амаль нічога не засталося ў маім абліччы ад худзенькага 12гадовага хлопчыка-абарванца часоў акупацыі. 25гадовы мужчына ў рацінавым паліто, у капелюшы, у дабротных чаравіках. Я назваўся, і яна, угледзеўшыся ў мяне, войкнула, як тады, зімой 42-го, калі ўпершыню за ўвесь час акупацыі нечакана прыйшоў да яе ў ейны домік над Снянскай са спадзевам, што пакормяць. А божа, Валік, ні за што не пазнала б. Мы пайшлі ў службовае памяшканне рынку ў нейкую канторку, і там размаўлялі цэлую гадзіну. Перадусім я спытаў, як пажывае дзядзька Костя, як Ліля, і Надзея Міхайлаўна заплакала. Ліля памерла ў 43-м годзе ў лесе ад запалення лёгкіх. Там у лесе і пахавана. Уцёрла слёзы, уздыхнула. Дачушка памерла шчаслівай, яна ж не разумела, што ідзе вайна, была нібы немаўлятка, а што немаўлятку трэба, каб маці заўсёды была побач. А Костя... І яна распавяла, што калі вызвалілі Менск, калі яны з Косцем вярнуліся з лесу, яна з дзіцем на руках з сынам, які нарадзіўся неўзабаве пасля смерці Лілі, вярнуўся з фронту і ейны муж, міліцыянт Пётра Баўбель. І ёй трэба было вырашаць, з кім яна застанецца, засталася з мужам, з першым сваім каханнем. Муж дараваў ёй здраду, калі гэта можна назваць здрадай, улічваючы акалічнасці, у якіх яна апынулася ў першыя месяцы вайны. Сына ейнага Пётра прыняў як свайго, будзем гадаваць. А Костя паехаў на сваю радзіму, піша час ад часу, дасылае грошы на сына. Сын да яго нядаўна ездзіў з Пецем. Петя і тады, калі вярнуўся, на Костю з кулакамі не кідаўся, а цяпер дык і пасябравалі. А яна не хоча сустракацца з Косцем, ён звязаны для яе з вайной, з акупацыяй. Не хачу ўспамінаць пра ўсё гэта, было, і з вадою сплыло, дай Бог, каб ніколі не паўтарылася. А я не мог спыніцца, згадваючы вайну, акупаваны Менск, і, вядома ж, згадваў падпольную звязду. Тое, як яна, Надзея Міхайлаўна, дала мне яе прачытаць, як я хадзіў з гэтай газетай улёткай за пазухай да людзей, да якіх Надзея Міхайлаўна мяне пасылала, як у гета мяне схапіла цёця Гіта.
Сказаў, што тая падпольная звязда аказалася для мяне вяшчуваннем лёсу, прадракла маю будучыню, бо вось ужо 3 месяцы, скончыўшы універсітэт, я працую менавіта ў газеце «Звязда». І яшчэ сказаў, што, атрымліваецца, гэта яна, Надзея Міхайлаўна, была тады, у 42-м годзе, даверанай асобай майго лёсу. Але Надзея Міхайлаўна паставілася да гэтых маіх успамінаў вельмі стрымана, спахмурняла і паўтарыла, што не любіць і не хоча пра ўсё гэта згадваць. І ўразіла мяне просьбай не распавядаць пра яе, пра ейны ўдзел у падполлі. Ты, пэўна, ведаеш, у чым справа. Цяпер пра падполле чаго толькі не гавораць, лепш маўчаць пра тое, што меў да яго дачынення. Над менскім падполлем яшчэ ў час вайны навіснуў цень змрочнага падазрэння. Яно было абвешчана правакацыйным, створаным гестапа з мэтай заманіваць, уцягваць у гэтае нібы падполле савецкіх патрыётаў, каб потым знішчыць. І цяпер як растлумачыць, чаму ты, калі быў у падполлі, застаўся жывым? Чаму гестапа цябе не схапіла? Маўляў, сапраўдныя савецкія патрыёты ўсе як адзін загінулі? Але і пазней, калі падполле, здаецца, у 57-м годзе было рэабілітавана, Надзея Міхайлаўна не стала дамагацца, каб яе ўнеслі ў спісы ягоных удзельнікаў. Не пнулася ў гераіні, казала, я сваю справу зрабіла, хопіць з мяне і таго, што жывая засталася. Я страціў яе з відавоку гадоў 40 таму, цяпер, відаць, яе ўжо няма на свеце, яна была 1908 году нараджэння. Бывайце, Надзея Міхайлаўна, бывай, звязда. Хоць распавёў пра цябе далёка не ўсё пра добрае і пра кепскае. Не хачу кідаць лішні камень у агарод, у якім узрос як журналіст і асоба, таму што менавіта ты разбурыла мае ілюзіі і сфармавала мае сённяшнія перакананні шматлікімі доказамі ад процілеглага.